Сонны, і пакуль вы можете нас глядзець праз талерку, а таксама на Ютубе. На жаль, наш сайт belsat.eu заблакаваны на тэрыторыі Беларусі паводле распараджэння міністра інфармацыі, гэтаксама як яшчэ 7 дзясяткаў іншых інфармацыйных ресурсаў. Сайты блокуюцца, доступ да інфармацыі таксама, поэтому самая бяспечная гэта безумоўна спадарожнікавая сувязь, праз якую нас можна глядзець. YouTube таксама у Беларусі пакуль што працуе, часам абмежаваная хуткасць гэтага не дазваляе рабіць, але спадзяемся, што інфармацыя даходзіць. Хаця вы, спадарства, пішыце ў сваіх паведамленнях, заклікаем таксама пісаць, як выглядаюць праблемы з сувяззю у вас, у вашых мясцовасцях, гарадах. Калі вы нас глядзіце, пішыце і SMS-паведамленні, і таксама Viber-паведамленні, будзем іх абавязкова агучваць. Аднак вось менавіта такое блакаванне інфармацыйных ресурсаў не абыходзіцца без стратаў для эканомікі краіны. Адкрываю наш сайт belsat.eu, які, на жаль, зараз пакуль недаступны на тэрыторыі Беларусі, і чытаю там, што гендырэктар Viber заявіў, што яны вырашылі эвакуяваць офіс з Беларусі дзеля бяспекі. А таксама гендырэктар Viber Джамел Агауа кажа, што ўсё ж такі сітуацыя такая, што калі ў краіне ёсць страх, калі ў краіне людзі ўсяго баяцца, то ніякія інвестыцыі ў гэтую краіну не пойдуць. І ён заявіў, што Viber збіраўся падвоіць уласна свае ўкладанні на тэрыторыі Беларусі, аднак зараз гэтае рашэнне адмененае. Таксама іншыя кампаніі думаюць пра тое, каб зачыніць, прынамсі часова, і будзем спадзявацца, што часова свае офісы ў Беларусі. А як гэта ўплывае на гаспадарку, ўжо, мяркуем, кожны адчуў на тым, як скача курс долара і еўра ў нашай краіне апошнімі днямі. Эканамісты заяўлялі яшчэ нават да 9 жніўня, да дня прэзідэнцкіх выбараў, што ўрад штучна пампуе эканоміку, штучна павышае выплаты пенсій, заробкаў, і гэта ўсё можа дрэнна скончыцца пасля гэтага дня X, дня выбараў. Палітолагі казалі, што гэта было зроблена з такім разлікам, каб насельніцтва, каб грамадзяне Беларусі не пратэставалі з-за кепскага эканамічнага стану да выбараў, ну а пасля выбараў настолькі закруцяць гайкі, што гэта будзе немагчыма. Аднак, як пакуль бачым, сістэма пралічылася. Сістэма таксама разлічвае на застрашванне і сілу, і пра гэта пишете вы, один из наших глядачоў з Берасці. Привет из автобуса. Если вы сегодня планируете протестовать на том же месте, что и все дни, то это очень плохая идея. Результат будет тот же, что и всегда, потому что эти маршруты отработаны от и до, и что у нас запасов людей, боеприпасов и спецухи хватит очень надолго. Крыніца з праваахоўных органаў паведамляе. Поэтому либо сегодня на тех же местах народа должно быть больше в 3 раза, либо нужно передвигаться в другие места, совсем в другие, там, где больше деревьев, машин и узкие улицы. Из моего автобуса ни один человек не голосовал за Лукашенко, а в автобусе были разговоры о том, когда, наконец, включат интернет, и быстрее бы все закончилось, чтобы уволиться, потому что никого не отпускают с работы по собственному желанию. Но, тем не менее, ни с кем договариваться мы не собираемся. Если мы сдадим позицию, нам светит 10 лет тюрьмы. Так что все ваши уговоры — это просто пустые звуки. Либо вы получите 10 лет, либо мы. Вось такія паведамленні таксама ідуць. А спадарства, ужо цяпер давайте паглядзім каментар кіраўніка нашай рэдакцыі інфармацыі наконт блакавання інтэрнэт-рэсурсаў у Беларусі. Сайт Белсата і сайт Вот Так ТВ ўжо афіцыйна вядома, што яны блакуюцца ў Беларусі, доступ да іх цалкам закрыты, магчыма гэта зрабіць толькі праз VPN. Чаму ўлады пайшлі на такі крок? Ну, зразумела, што усяляк хочуць абмежаваць доступ да свабоднай праўдзівай інфармацыі, крыніцай якой з'яўляецца у тым ліку Белсат і іншыя незалежныя медыі. І вось гэта такі крок, які мае абмежаваць доступ да інфармацыі для звычайных, для шараговых беларусаў і для ўсіх, хто знаходзіцца цяпер у Беларусі. А між тым інфармацыя незалежная, правераная, гэта вельмі важна. Гэтай блакіроўкі можна абыходзіць, інструкцыі вы можете знайсці на нашых сацыяльных сетках. Дзеля гэтага зайдзіце на Facebook альбо на Telegram, і там вы знойдзеце такія пасты. Ну, але калі коротка сказаць, то цяпер на наш сайт можна зайсці з дапамогай VPN, адмысловую праграму трэба спампаваць, усталяваць і з яе карыстацца.
Альбо як варыянт гэта подписываться на наши сацыяльныя сеткі. Гэта цяпер адзін з таксама з асноўных каналаў перадачы інфармацыі ад Белсат, ад незалежных журналістаў, якія працуюць у Беларусі. Подписывайтеся таксама на наш YouTube, на Facebook, на Telegram, там все з'яўляецца максімальна аператыўна. Нагадываю, таксама у каго ёсць магчымасць глядзець нас праз спадарожнікавыя талеркі, Белсат таксама там ёсць, спадарожнік выключыць немагчыма. Ну і запрашаю на усе наши эфиры, якія адбываюцца на канале YouTube Белсат News. Сайт Белсат.ЕУ заблокаваны, вот так ТВ таксама, аднак праз космос, як то кажуць, праз спадарожнікавую талерку можна нас усцяж глядзець, гэтаксама як і на Ютубе. Адзін з нашых гледачоў з Лондану заклікае не падаваць аднабокія меркаванні. Па гэтаму прачытаю гэтае паведамленне, каб вы не думалі, што нас тут цэнзуруюць, стаяць з пісталетам і кажуць, што трэба казаць у эфіры. Галасавал против всех, я против этих протестов, от них толку нет и ни к чему хорошему они не приведут. Скажите людям, чтобы они перестали глупо себя вести и дали власти время провести плавные изменения. Спадар Валер з Лондона. Хочется тут сказать, что улады мелі 26 гадоў на тое, каб плавно, нават вельмі плавно провести реформы и змены. И калі большасць людзей супраць таго, што уласна кажучы, нарабілі улады, то цяпер застаецца толькі пратэст. Справа ў тым, што вось усе гэтыя пратэсты і тое, чаго дамагаюцца людзі, гэта абсалютна законна. Людзі не вымагаюць нічога надзвычайнага, нейкіх цудаў. Людзі, якія выходзяць масава на вуліцы Беларусі, проста хочуць, каб у Беларусі працавала Канстытуцыя, каб выбары былі сапраўднымі і каб беларусы мелі законнае канстытуцыйнае права мяняць уладу. І гэта абсалютна нармальна. Нормально для кожнай дэмакратычнай краіны, і калі б на выбары пусцілі назіральнікаў міжнародных з розных бакоў, хай гэта будуць і расійскія назіральнікі, і замежныя назіральнікі, каб гэтыя выбары адбыліся проста празрыста для ўсіх. І калі б у гэтых выбарах сапраўды перамог Александр Лукашенко, то чаму ж тады было б так баяцца гэтага падліку галасоў, таго, каб назіральнікі сачылі за гэтымі выбарамі? Хай пераможа, і мы павіншуем пераможцу таксама. Ну, бачым, што ўлады, на жаль, адыходзяць ад законнасці кожны дзень праяўляюць сваё стаўленне да закону, што ім абсалютна на гэта ўсё пляваць. І наконт, вось, зноў-такі вярнуся да тэмы блакавання інтэрнэт-рэсурсаў, у тым ліку нашага сайту. Мы запыталі у Барыса Гарэцкага, намесніка старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, у яго ацэнцы, наколькі гэта ўсё законна і што рабіць вось у сувязі з гэтым абмежаваннем канстытуцыйнага права на інфармацыю. На жаль, змены, якія былі внесеныя ў заканадаўства ў 2018 годзе, даюць права Мінінфарма без якіх-кольвек судовых працэдур блакаваць сайты любыя. Мы пра гэта казалі яшчэ тады, калі гэтыя змены ўносіліся. Зараз улада актыўна карыстаецца гэтым сваім правам. Гэта пачалося яшчэ да выбараў, калі быў заблакаваны сайт Агентства фінансавых навінаў. Гэта абсалютна незаконна з пункту гледжання міжнароднага права, потому што адбываецца пазасудовае блакаванне. Вось гэта кардынальным чынам парушае права грамадзянаў на доступ да інфармацыі. Беларусы паводле Канстытуцыі маюць права збіраць, захоўваць, атрымліваць і перадаваць інфармацыю. І парушаюцца канстытуцыйныя правы саміх журналістаў, якія тыя ж самыя права маюць інфармацыю распаўсюджваць. А вось тут бай азначае, што спіс гэтых заблакаваных сайтаў не бачны звычайным карыстальнікам, а бачны толькі інтэрнэт-правайдерам. Ці гэта законна? Хаця бы паводле цяперашняга заканадаўства. Да, гэта ідзе ў ключы з беларускім заканадаўствам. Міністэрства інфармацыі, калі яна блакуе вялікі спіс сайтаў, яно звычайна не паведамляе гэты спіс, а проста інфармуе правайдераў пра гэты спіс, якія павінны заблакаваць правайдеры. Вельмі часта да саміх карыстальнікаў на сайце Міністэрства інфармацыі гэта інфармацыя не распаўсюджваецца. То бок, у прынцыпе, правайдер можа заблакаваць, а можа і не заблакаваць. Ну, чыста фізічна. Правайдер абавязаны на працягу 3 сутак заблакаваць доступ да тых рэсурсаў, якія вызначаныя Мінінфармам. Гэта абавязак паводле заканадаўства. А што будзе, калі не заблакуе? У такім выпадку правайдер можа пазбавіцца сваёй ліцэнзіі.
Угу. Чаму менавіта цяпер, на вашу думку, улады пайшлі на аблакаванне вось там паўсотні сайтаў? Я скажу так, в нейкім сэнсе гэта нават пазітыўны крок, што ўлады нарэшце прызналі факт блакіроўкі, якая была са дня выбараў. До сённяшняга дня, до сённяшняй ночы заставалася нейкая такая шэрая зона. Улады адмаўляюць блакіроўку, замежным розным міжнародным медыйным арганізацыям сайты даступныя. І увесь час вітала пытанне, як ці заблакавалі, ці не заблакавалі, адкрыты, закрыты. Цяпер всему свету абсолютно зразумела, што улады прадпрымаюць жорсткія рэпрэсіўныя метады па абмежаванні інфармацыі ў Беларусі. Улады афіцыйна заблакавалі такія вялізныя сусветныя медыйныя карпорацыі, якія працуюць па жорсткіх журналісцкіх стандартах. Это не просто нейкія сайты з заклікамі, нейкія палітычныя блогі і гэтак далей. Гэта сайт Радыё Свабода, напрыклад, які з'яўляецца стандартам свабоды слова ва ўсім свеце. Гэта сайты зарэгістраваных вялізных медыа, такія як Белсат, Еўрапейскае радыё для Беларусі, іншых выданняў. Таму гэта знакавая падзея. Цяпер многім міжнародным арганізацыям абсалютна афіцыйна сказалі, што Беларусь вядзе афіцыйную вайну са свабодай слова. І яшчэ одно пытанне. Ці БАШ у сувязі з блакаваннем сайтаў плануе нейкія захады? Беларуская асацыяцыя журналістаў ад першага дня, калі адбылося гэта блакаванне, патрабавалі ад Міністэрства інфармацыі спыніць блакіроўку сайтаў. Мы неаднаразова звярталіся ў Міністэрства інфармацыі наконт свайго сайту, бо сайт Беларускай асацыяцыі журналістаў таксама заблакаваны, наконт сайтаў іншых медыа. Вось гэты зварот, які мы сёння прынялі, ён разасланы не толькі па беларускіх структурах афіцыйных, але і па ўсей нашай міжнароднай рассылцы нашых партнёраў. Гэта міжнародная і Еўрапейская федэрацыя журналістаў, ООН, АВСЕ. І мы зробім всё магчымае, каб гэтыя сайты зноў сталі даступныя ў Беларусі. Нашы юрысты ўжо працуюць з журналістамі тых рэсурсаў, якія заблакаваныя. Уладальнікі рэсурсаў, журналісты збіраюцца звяртацца з пазовамі ў суд, і мы будзем рабіць і дапамагаць нашым калегам зрабіць всё магчымае, каб гэтыя сайты зноў вярнуліся у нармальны доступ. Барыс Гарэцкі, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, размаўляў з нашай калегай Ірынай Дарафейчук. Між тым, спадарства, сёння, вось ужо о 14-й гадзіне, то бок практычна праз 47 хвілінаў, анансавана акцыя на менскім камароўскім рынку. Жанчыны ў белым зноў выйдуць, каб пратэставаць супраць гвалту і будуць патрабаваць спыніць гвалт сілавікоў, вызваліць усіх палітвязняў, расследаваць усе забойствы і катаванні ў турмах, а таксама знікненне людзей, і пакараць кіраўніцтва спецслужбаў і міністэрстваў. О 14-й гадзіне на менскім камароўскім рынку, калі там не дадуць сабрацца, то заклікаюць выходзіць на праспект, накіроўвацца да праспекту Незалежнасці. А ў іншых гарадах выходзяць у белым жанчын з кветкамі на цэнтральныя вуліцы. Будзем, безумоўна, злучацца з рознымі месцамі і сачыць за тым, што будзе адбывацца і ў сталіцы, і ў рэгіёнах таксама. Яшчэ спадар Валер з Лондану працягвае дыялог з намі і кажа пра тое, што сутнасць у тым, што Лукашенка і так усё зацісне, а гэты тэатр ён сам справакаваў. Тым часам спадара Валера ў гэты тэатр з Лондану наш глядач з Берасці запрашае вярнуцца ў Беларусь і на месцы паназіраць за працэсам і тады зрабіць пэўныя высновы. Хіба чаго не мог гэты галоўны правакатар краіны запланаваць, гэта тое, што сотні тысяч беларусаў, як тыдзень таму, выйдуць у сталіцы, ну і ў іншых месцах таксама з бел-чырвона-белымі сцягамі, з нацыянальнай сімволікай і скажуць сваё
не узурпацыі ўлады. Спадарства, пакуль мы чакаем на пачатак акцыі жанчын у белым, а 14 гадзіне прапаноўваем вам абсалютна эксклюзіўнае інтэрв'ю Святланы Ціханоўскай, якое яна дала ў Вільні нашаму тэлеканалу. Гэта незвычайнае інтэрв'ю. Я перадусім буду вам задаваць пытанні, якія задаюць гледачы Белсату, которые нам пішуць увесь час. Ну і некалькі сваіх. Ну і хацеў бы пачаць з таго, каб вы расказалі пра сваю сям'ю. Дзе вы раслі? Мікашевічы і Пінск, я з Пінску, мы амаль што землякі. Ну і праўда гэта, што бабуля з вамі размаўляла шмат па-беларуску ў дзяцінстве? Да, гэта праўда. Я нарадзілася ў Мікашевічах, в Брэскай вобласці. І кожнае лета мы праводзілі ў бабулю ў вёсцы, і яна заўсёды размаўляла, ну, ведаеце, не на чыста беларускай мове, але на такой трасянцы, але мы з самага дзяцінства чулі гэтую мову, і мы маглі на ёй размаўляць свабодна, і гэта не было для нас цяжка, як цяжка зараз для нашых дзяцей. Вось, і я магу размаўляць на беларускай мове, але мне крыху неяк цяжкавата. Але я магу, да. Вось, у мяне звычайная сям'я, звычайныя працоўныя радзіцелі. Бацькі. Бацькі, але у нас вельмі цесная сувязь. У нас і з мамай, і з татай, і з сястрой мы сям'я, дзе ёсць любоў паміж членамі гэтай сям'і. Мы падтрымліваем друг друга заўсёды. Вы ў кантакце зараз? Да, конечно. Скажыце, як адбылася ваша сустрэча з дзецьмі, калі вы ўжо прыехалі ў Літву? Ну, это была очень теплая встреча. Они соскучились по маме. И она была очень трогательная для меня, потому что я человек, который все эти годы, вот моему старшему сыну 10 лет, я с ним день в день была. И, конечно, такая разлука для меня неестественна и терзала мое сердце на протяжении всего этого времени, что мне пришлось быть без них. И я очень-очень счастлива, что я сейчас с ними здесь. Не было такого часу, каб вы так доўга не бачыліся з дзецьмі, так? Никогда. Наш глядач з Кобрына пытаецца, вы веруючы чалавек? Да. Я верующая, я православная. Я, ну, понимаете, вера для каждого, наверное, значит свое что-то. Я редко бываю в церкви, но это, если человек не ходит в церковь, это не значит, что он неверующий. Вера глубоко во мне. И как бы я, опять же, возвращаюсь к моей бабушке. Каждое воскресенье она была певчей в церкви. Мы в детстве каждое воскресенье туда ходили. Мы знаем, как себя там вести и что там, как бы, да, надо делать. Иногда для души хочется сходить, но это не каждое воскресенье, естественно. Но глубоко в душе я верующий человек. И Вера вам допомагає? Ну, наверное, можно и так сказать, но не в такой, наверное, степени, как глубоко верующие люди привыкли об этом думать. Питання ад нашага глядача з Віцебска. Оно не простае будзе, але калі можна, адкажыце, таму што людзі гэта хочуць ведаць. Нам часта задаюць гэта пытанне. Скажыце, што адбылося ў кабінеце ледзі Ярмошынай, пасля чаго вы вырашылі выехаць за мяжу? Извините, конечно, но даже сейчас я не могу ответить на этот вопрос, я не готова об этом говорить. Пытанне ад глядачкі з Пінска. Мы 10 дзён хадзілі са сцягам, шылі сцягі, рызыкавалі, а ўлада не змянілася. Што калі далей Лукашенко застанецца пры ўладзе і задушыць пратэсты? Што нам рабіць? Только наше единство сейчас, наша вера в то, что мы все можем поменять, должно нами руководить. Мы не можем взять и опустить руки сейчас, потому что рискуют все, и всем страшно. Но мы должны знать, что мы победим, что только вместе мы сможем добиться самоуважения, добиться уважения со стороны властей,
добиться того, что наше право на выбор признается, и мы проведем новые честные и прозрачные выборы, где выберем себе нового президента. Чергове питання від наших глядачів з Барановичів. Світлана, ми усім серцем за вас, голосовали за вас. Скажите, что вы наш президент. Чи вы обвестите себя законно обранным президентом? Понимаете, сейчас я понимаю, что для многих именно вот этот момент принципиален, но на самом деле сейчас важно лишь то, что у нас украли право выбора. Это очевидно всем и каждому, что эти выборы проходили с многочисленными нарушениями, и эти выборы были сфальсифицированы. И сейчас невозможно, понимаете, установить, да, там, процентное соотношение, и это уже не важно. Важно то, что у нас это право выбора, на честные выборы, да, украли. И только новые, честные, прозрачные выборы могут восстановить справедливость. Но эти выборы должны уже быть, не с ЦИК, не с этим составом ЦИК, к которому у людей уже нет доверия. На эти выборы должны быть допущены все наблюдатели, которые хотят не только белорусские, но и зарубежные. И только тогда мы сможем понять, после проведения новых, честных и прозрачных выборов, сможем понять, кто на этих выборах победил. Наколькі я веду, ви увесь час контактуєте з лідерами країн Європейського Зв'язку. Скажіть, що вони вам кажуть? Лидеры всех стран, с которыми мне удалось пообщаться, они поддерживают белорусский народ. Они поддерживают их стремление защищать свои права, защищать право на голос, защищать право на мирные демонстрации, защищать право на честные выборы. Они видят в этом подвиг белорусского народа, что белорусский народ проснулся, и они, наконец, готовы встать на защиту своих прав, которые у них должны быть по рождению, по Конституции. И они пытаются вас, допустим, уводить нам санкции супроть Беларуси или нет? Нет. А вы супроть санкций? Ну, вы знаете, я не могу ни за кого решать, да, какие меры люди, главы предпринимают. Это их позиция. Мы никого не просим ни о чем таком абсолютно. Мы благодарим всех за поддержку только, за то, что они понимают всю сложность ситуации, кризис, в котором оказалась сейчас Беларусь, и что они именно поддерживают морально белорусский народ. Питання з Солігорську. Ми, робоче підприємство «Білорусь-Калій», страйкуємо. Коли кого-нибудь почнуть звільняти, ці маєте ви як нам допомогти? Во-первых, я хочу сказать спасибо всем рабочим, всем людям, которые решили вот таким образом проявить свою гражданскую позицию, которые не испугались, которые вышли на забастовки, потому что это легальный способ защиты своих прав. И, как вы знаете, уже создано много инициатив помощи бастующим, и есть процедура этой помощи. Сейчас, конечно, все это только в начале своего пути, но я уверена, что эти инициативы окажут помощь каждому, кто столкнется с какими-то лишениями, либо несправедливостью в ходе этих забастовок. Питання згородні. Ми бачимо море біло-червоно-білих стягов на акціях протесту. Це означає, що народ сам уже зробив вибір, яка повинна бути символіка Нової Білорусі? Ну, это хорошо, что у нас народ решает, так и должно быть. Но на самом деле это вопрос не первостепенной важности. Все, что касается символики, народ сам решит, да, в будущем, но уже после того, как будут проведены
новые выборы, и когда осуществится право людей свободно выбирать себе Ну, выглядає на президента. те, що народ уже вирішив. Люди виходять менавіта з гэтымі сценамі, шиють їх. Ну, значит, народ так решил. Это его право. Світлана Георгіївна, скажіть з Полоцьку питання. Ці часто вам страшно? І що допомагає вам переодолеть страх? Страшно, часто. Я думаю, как страшно каждому человеку, который находится сейчас в Беларуси. И мне лично помогает только то, что я вижу вот эту объединенность белорусов, их стремление к защите своих прав. И вот эта вот воля людей к свободной Беларуси, это единственное, что мне сейчас и помогает. И я уверена, что и каждому белорусу сейчас помогает именно вот это чувство единства, чувство того, что один за всех и все за одного, что вот эта вот человеческая поддержка друг друга, именно она сейчас важна. Ваш муж цяпер знаходзіцца ў турме, мы ўсе гэта ведаем і перажываем за яго. І, быць можа, это не зусім этычна задаваць такія пытанні, але вось гэтая сітуацыя масава пісалі пра тое, што ён падтрымліваў так званы русский мир. Вот это правда ці не? Вы знаете, я видела эти видео, и я не знаю, когда они были сняты, но я бы не хотела их комментировать, и я уверена, что при случае вы зададите сами ему вопрос об этом. А пытанне з Менску. На якіх умовах вы гатовыя вярнуцца ў Беларусь, на радзіму? Когда я буду чувствовать, что я и мои дети там в безопасности. А гэта магчыма пры цяперашняй уладзе, па-вашаму? Нет. То есть атрымліваецца так, што вы вярнуліся тады, калі ва ўладзе не было гэтага чалавека, который зараз кіруе краінай. Да, и это очень большой стимул к тому, чтобы мы одержали эту победу. Магчыма, гэта інтэрв'ю пабачыць нехта у нас на Белсаце, хто зможа перадаць ягоны змест вашаму мужу. Вот што вы маглі ему зараз сказаць? Я знаю, что он очень за нас переживает, но я хотела бы ему сказать, что я люблю его, думаю о нем каждый день, и чтобы он в нас верил, чтобы он верил в белорусских людей. Скажыце, у вас не было раней такога вопыту, досведу, прамоў перад вялікай колькасцю людзей, але вы прамаўляеце вельмі добра і спакойна, не зрываецеся. Як так у вас атрымліваецца? Ну, я вообще спокойный человек по своей натуре, и не каждый раз, все равно переживаю каждый раз перед каждым интервью, и вот пресс-конференция, это все очень для меня тяжело, но берешь себя в руки и идешь и делаешь. А чего срываться? Там же такие же люди, как и я. Калі гэта не зусім такое прыватнае пытанне, пра якое не хацелі б вы расказваць. Скажыце, як вы пазнаёміліся з Сергеем? Як вы закахаліся? Мы познакомились с ним в клубе, где он был руководителем. Я пришла потанцевать, так и познакомились. Колькі это гадоў таму было? Вот скоро будет 16 лет уже в октябре, как мы поженились. Познакомились уже 17 лет назад. Вам моцна яго не хапае? Колькі вы ўжо не Очень. бачыліся? 3 месяца. Як вы думаете, адкуль столькі зверства у этих так званых праваахоўнікаў, которые били людей? Это же наши белорусы так само. Вот вы знаете, я когда увидела эти фотографии, я была настолько шокирована, что я вообще очень долго не могла успокоиться, взять себя в руки, потому что я не могла поверить, и до сих пор, вы знаете, я не верю, что это делал белорусский ОМОН, потому что, мне кажется, даже ОМОН в Беларуси добрый, и что они не способны на такое зверство. Я, конечно, не могу утверждать, но я не хочу в это верить, что белорусские, наши белорусы, да, они такие же, как и мы люди. У них, у каждого есть семья, родные. И для меня это не хочется мне верить, что это там за этими масками скрываются белорусы. Не хочется. Шмат зараз кажуть про те, що гэтых людей треба буде судити за те, що вони зробили. Як ви думаєте? Это правильно? Или они просто, можно сказать, что выполнили загад? Вы знаете, что если
достоверно станет известно, что именно этот или тот человек это делал, то, конечно, это было совершено преступление. И мы просили, столько мы просили не выполнять преступных приказов. Да. Конечно, они этот приказ выполняли, но, я не знаю, это личная ответственность каждого вот силовика, который это делал. Я не знаю, как с ними надо поступить. Вот честно, я думаю, что это должен все-таки решать справедливый суд. Но простить, конечно, такое нельзя. Но я думаю, что каждый из них вообще должен спросить у себя, смог бы он сам себя вообще простить за такие зверства. Это вот, вы понимаете, это уже не про политику. Вот то, что делалось с обычными людьми, то, как их избивали, это уже не политика, это садизм. Кого ви бачили посередником у розмовах з Олександром Лукашенком, коли б такі розмови відбулися? Это некая країна, некий человек, некая организация? Ну, вообще, я считаю, что этот вопрос, конечно, должен решаться внутри страны, без вмешательства извне. И именно поэтому был создан координационный совет, который мы предлагаем в роли посредника в переговорах с властью для прекращения того кризиса, который сейчас назрел в стране, и для проведения мирных переговоров, чтобы мы пришли вместе к организации новых честных и прозрачных выборов. Это, конечно, должна быть организация, все должно решаться внутри страны. А вы будете баллотоваться в этих новых выборах, если будет ваш муж, который, натурально, повинен быть вызволены? Конечно. Освобождение политзаключенных – это одно из требований всех бастующих, это одно из требований всего белорусского народа. И я не планирую сама. Хапаю уже политики, так? Больше, чем... Апошняя справа. Теперь я вас попрошу поглядеть у камеру, не на меня, и сказать несколько слов белорусам, чтоб тем миллионам, которые за вас голосовали, что вы зараз хотели бы им сказать? Я бы хотела сказать не только тем белорусам, которые голосовали за меня, но и тем, кто голосовал за других кандидатов. У каждого есть свое мнение, но все должны понимать, что эти выборы не были нечестными, непрозрачными, и они были сфальсифицированы. То есть наше правительство в этот раз украло наше право выбора. И мы должны это право себе вернуть. И очень хочется, чтобы кризис, который сейчас назрел в стране, он побыстрее закончился. Но он закончится только тогда, когда у нас будет установлен диалог между властью и народом. Этот диалог может повлиять только сам народ. Если они должны выстоять, забастовки должны расширяться только в этом случае. Власть услышит людей и пойдет на этот диалог. И в ходе этого диалога мы создадим оптимальные условия для проведения новых честных и прозрачных выборов и выберем себе достойного президента нашей страны для безопасного и светлого будущего. Дякую вам велике. Спасибо. Эксклюзивное интервью Святланы Тихановской телеканалу Белсат. И Святлана Тихановская зноў-таки кажа про то, что неабходны дыялог паміж уладамі і грамадствам для того, каб нармальна вырашыць сітуацыю, каб усё ж такі транзіт улады адбыўся і каб не было крыві. Падаецца, гэта пазіцыя абсалютна кожнага нармальнага грамадзяна Беларусі, аднак дзяржаўныя медыі і вось дзяржаўная машына штодня дэманструе, што на ніякі дыялог яны ісці не збіраюцца. І вось тэлеканал «Беларусь-1» у эфіры сваіх навінаў паказаў сюжэт, дзе Марыя Калеснікава выступала ў Жлобіне, і яго змантавалі такім чынам, што людзі крычалі Марыі Калеснікавай «Уходи!».
Што праўда, монтажысты выразалі перад кожным вось гэтым воклічам «Уходи» прозвішча Лукашенка, бо менавіта гэта людзі крычалі «Лукашенко, уходи». То спадарства, будьце ўважлівыя, калі глядзіце дзяржаўныя тэлеканалы, змантаваць матэрыял можна як заўгодна. Нават такім тапорным, чорным і абсалютна хлуслівым чынам, калі тое, што датычыць Лукашэнку, раптам ужо датычыць кагосьці іншага. І абсалютна цынічны матэрыял, гэта СТБ хіба, так? Так, з горадні. Усе памятаем гэтыя жахлівыя кадры, калі сілавікі уехалі ў машыну, дзе ехалі сям'я з 5гадовай дзяўчынкай, дзяўчынка пацярпела і была завезеная ў шпіталь. Цяпер СТБ паказвае, што гэта нешчаслівы выпадак. Менавіта вось такім чынам яны гэта каментуюць у сябе ў эфіры. Нічога пра дзеянні, напад гвалтоўны сілавікоў увогуле няма ў гэтым матэрыяле. Нагадаем, што тады ехала вось сям'я гарадзенцаў увечары 10 жніўня і бачыла, як амонаўцы там выбягалі на дарогу і была там нейкая патасоўка. І кіроўца, ну, вядома, што бацька перапужаўся і хацеў аб'ехаць вось гэты канфлікт, выехаў на сустрэчную паласу. У адказ падбеглі амапаўцы, пачалі дубасіць па шкле, па люстэрках машыны, а на дадатак вось узад машыны яшчэ уехала браніраваная машына, ад чаго і пацярпела дзяўчынка. Таксама один из наших глядачоў піша: а если все-таки выдвигать такие требования, смена Конституции со всенародным обсуждением, не прекращать акции по возможности забастовки весь период, поменять символику герб и флаг, после смены Конституции новые выборы, может это хоть как-то более-менее услышано будет властями, или уже поздно менять требования? Сапраўды, мне падаецца, што ўжо ўсё сфармулявана да уладаў, але улады не чуюць і не жадаюць дыялогу. Бо толькі гвалт, застрашванне і хлусня, якая ліецца ў гэтай сітуацыі. Сімволіка, мне падаецца, сама па сабе ўжо змененая народам. Яна не проста нацыянальная, яна народная. Абсолютно так. І нагадаем, што працоўныя, якія выходзяць на страйкі абсалютна па ўсёй Беларусі, ў розных гарадах, аўтаномна адно ад другога высоўваюць падобныя патрабаванні. Гэта вызваленне палітвязняў, гэта пакаранне ўсіх тых, хто адказны за катаванні і смерці мірных дэманстрантаў, а таксама неадкладная адстаўка Александра Лукашэнкі. То бок гэта патрабаванне сапраўды усеагульна нацыянальныя. І тут вось гэтыя пункты, падаецца, ну ніяк немагчыма абмінуць. Таксама вельмі важны момант пра дапамогу. Дапамога для тых людзей, якія ўжо пацярпелі альбо могуць пацярпець ад дзяржаўных рэпрэсіяў. Ёсць адмысловыя фонды, ёсць адмысловыя арганізацыі, якія займаюцца дапамогай і у лячэнні, і псіхалагічнай дапамогай, і, безумоўна, фінансавай. Дык вось, стачкам таварыства прыняў рашэнне аб адкрыцці фонду салідарнасці з працаўнікамі Беларуськалі, якія прымаюць удзел у стачцы. Свае ахвяраванні можна зрабіць пераводам на картку. Гэта проста і адразу. Ну, вось такім чынам, яшчэ адзін крок, які заахвочвае ўсё ж такі працоўных не баяцца адстойваць свае канстытуцыйныя правы. Спадарства, вы бачыце, якая велізарная зараз салідарнасць у беларускім народзе і ўнутры краіны, і за мяжою, бо беларусы замежжа масава збіраюць грошы на дапамогу. Сумы ўжо вымяраюцца нават там не дзесяткамі тысячаў долараў, як калісьці, а мільёнамі долараў дапамогі. Таму, спадарства, не бойцеся, як то кажуць, людзьмі звацца, не бойцеся адстойваць свае правы. Народ, мы павінны самыя сябе ўратаваць. І ўжо зараз, спадарства, хочам вам паказаць некалькі кадраў з праўладнага таксама мітынгу. На які звозяць часамі, нават не часамі, хіба ўвесь час звозяць аўтобусамі, цягнікамі таксама звозілі раней. Прымушаюць людзей, абяцаюць адпачынкі, абяцаюць нейкія фінансавыя дапамогі, выплаты і гэтак далей. Тыя людзі, на што я звяртаю ўвагу асабліва, якія прыходзяць вось на гэтыя мітынгі за я за бацьку, ці як там, я бацьку. Я бацька. Я бацька. Ось, тыя, хто прыходзіць на гэтыя мітынгі, неяк, калі з'яўляюцца нашыя тэлекамеры, апускаюць вочы вельмі часта. Бачна, што людзям таксама сорамна прысутнічаць на такіх мітынгах. Вось у Берасці адбыўся такі праўладны пікет, але знайшоўся і той чалавек, які здолеў паказаць тым, хто прыйшоў, фотаздымкі збітых. Давайце паглядзім на рэакцыі таксама.
Здесь любовь, здесь правда, здесь закон. Мы приехали за Беларусь. Мы целая делегация за Беларусь. Наведем порядок у себя в голове. За мир, за Беларусь, за нас. Надо успокаивать не тех, кто с белыми, красно-белыми флагами. Надо успокоить тех режиссеров, которые сидят за океаном. Просто распечатал, чтобы люди, которые, ну, если они сюда приходят, я так понимаю, что это те люди, которые просто не имеют какой-то информации настоящей, они смотрят только государственное телевидение. Просто, чтобы они хотя бы увидели, может, у них где-то в голове отложится чуть-чуть какая-то хоть информация, о чем-то задуматься. Хотя, честно говоря, по предыдущим комментариям, которые мне говорили, мало верится, что эти люди о чем-то передумают и поменяют свою позицию. Как вы относитесь к тому, что милиция избивала, била, убивала людей? Я не всегда доверяю этому. Я этого не видела. Вы знаете, что с ним? Люди, которые погибли. 3 человека. Это брещане. Геннадзь Шутаў, Александр Тарайкоўскі і Александр Віхор, сапраўдныя героі Беларусі, якія загінулі на пратэстах ад дзеянняў сілавікоў, і менавіта, як то кажуць, ужо многія ў беларускай інтэлігенцыі імёнамі гэтых людзей у будучыні ў вольнай Беларусі будуць названыя вуліцы. Канешне, мяркуем, што гэтыя людзі вельмі часта так адбывалася, што яны не накіроўвались ні на якія акцыі пратэсты, не збіраліся таксама пратэставаць, як Александр Віхор з Гомля, які ехаў проста да сваёй дзяўчыны і быў выпадкова затрыманы. Не хацелася б, напэўна, ні яму, ні ягонай сям'і не быць героем і не мець вуліцы названым сваім імём, проста жыць і быць шчаслівым у нармальнай краіне, у нармальнай Беларусі. І калі паказваем вось гэтыя кадры, то за гэта ўсе незалежныя рэсурсы, між іншага, за гэта блакуюцца, а дзяржаўная прапаганда існуе і паказвае, што гэта нешчаслівыя выпадкі. Нібыта так гэта ўсё выглядае. Абсолютна бессаромна. І спадарства ведаем, што на беларускае дзяржаўнае тэлебачанне, якое атрымоўваецца з падаткаў грамадзянаў Беларусі, завезлі групу журналістаў з Russia Today. Гэта нават ужо прызнаў сам Александр Лукашенко. І вельмі ўсё тапорна гэта выглядае. Аднак бачу, што ўсё ж такі ўсё яшчэ вядоўцы засталіся старыя. Ёсць тыя самыя вядоўцы, што з БТ, гэта грамадзяне Беларусі. Не ўсе, але па-ранейшаму беларусы там таксама працуюць супраць беларусаў, а ось заява Александра Лукашэнкі наконт страйкуючых была таксама, што калі шахцёры беларускія не хочуць працаваць, то ён прывязе з Украіны шахцёраў. Але ва ўкраіне заява ўжо ёсць з Украіны, незалежнага прафсаюзу шахцёраў, што ніхто адтуль не паедзе працаваць у Беларусь. Хіба што, можа, размова ідзе пра гэтыя такія арганізацыі, як ДНР і ЛНР. Адтуль, можа, шахцёраў плануе з гэтых, па сутнасці, тэрарыстычных арганізацыяў завозіць Александр Лукашенко ў нашу краіну. Ну што ж, тэрарыстычныя арганізацыі, кіраўнікі якіх не прызнаюцца нідзе легітымнымі ў свеце. Александр Лукашенко цяпер таксама не прызнаецца ўжо ў еўразвязе афіцыйная персона нон-грата. Спадарства і метады вельмі тапорныя. Памятаем, вось напярэдадні дзяржаўнае беларускае радыё на працягу нават 40 хвілінаў круціла песню «Саня останется с нами». Вось круціла ў бясконцасць практычна гэты прыпеў. І вось маем таксама відэа,
як кіраўнік менскага дынама Зміцер Баскаў учора падчас аўтапрабегу за Лукашэнку. Аўтапрабег, дарэчы, таксама былі кадры, што гэта машыны нібыта звычайных грамадзянаў, якія чамусьці арганізавана выязджаюць з ваенных часцяў. Але зусім невыпадковыя аўты і невыпадковыя людзі ў гэтых аўтах з гэтымі дзяржаўнымі сцягамі. А што адбывалася, уласна кажучы, у гэтых аўтах? Давайте ўжо паглядзім цяпер, бо хіба па-іншаму на такія акцыі выехаць немагчыма. Глядзім. Останется с нами, все будет окей. Саня останется с нами, останется с нами. Хорошо, очень. Саня останется с нами. Бачым, што абсалютна ніяк не рэагуе ДАІ, нікога там не затрымоўваюць за распіццё алкаголю. Кіроўца ж не піў? Ну, кіроўца не піў, аднак мноства сведчанняў аб тым, што, па-першае, няма нумарных знакаў на машынах. Па-другое, машыны ўвесь час парушаюць правілы дарожнага руху, перакрочваючы, напрыклад, палосы, двайныя гэтыя палосы, так, на дарогах. І, ну, за гэта палагаюцца штрафы, аднак абсалютна ніяк не рэагуюць у дзяржаўнай аўтаінспекцыі. Вось таксама паведамленне ад нашага глядача. Вы пишете: ну да, насилие смешное. Эти люди в гестаповской форме руки потирают. Им главное кровь и мясо. Они думают, что их защищают суды, прокуроры и другие бессовестные люди. Сколько веревочки не виться, всегда будет конец. Сапраўды спадарства ён будзе. І гэта ўсё да гэтага вядзе, і ўсё гэта падкрэслівае. Толькі пытанне калі. І у чым вінаватыя сотні збітых і таксама некалькі забітых чалавек? Ні ў чым, уласна кажучы, не вінаватыя, а вяроўка гэтая ўвесь час віецца, як вы пішаце. Вось таксама хацеў бы яшчэ трошкі пракаментаваць тое відэа з Змітром Баскавым, кіраўніком менскага дынама. Менавіта Зміцер Баскаў раней вельмі так алергічна рэагаваў на заявы беларускіх вядомых спартоўцаў, якія выказваліся супраць гвалту, супраць фальсификации выборов. Открыто ён заявляў, што вы ничего не понимаете в политике и не надо туда лезть. Вось так ён гаварыў спартоўцам, нашим беларускім патрыётам. А тут, бачыце, пад песню «Саня останется с нами» жлукша гарэлку, і гэта для яго абсолютно нормально. Ну, калі б, Вітаўт, ты таксама з гарла выпіў вось так гарэлкі столькі, то мог бы таксама можа паехаць на гэтую акцыю, хаця не ведаю, колькі тут трэба выпіць, каб ездзіць па такіх акцыях. Так, колькі трэба выпіць, і ўвогуле здзіўленне дагэтуль ёсць, чаму людзі дазваляюць сябе заганяць на падобнага кшталту мерапрыемства. Зразумела, што ёсць людзі сістэмы, як там, напрыклад, таксама былі здымкі з Менску, як у гэтых легкавых машынах з чырвона-зялёнымі сцягамі ездзяць проста сілавікі, нават не скрываючы, нават у форме некаторыя міліцэйскай ездзілі. Аднак вось пытанне да тых усіх людзей, якія апускаюць вочы, бачачы камеру Белсату, якая з'яўляецца на акцыях за Лукашэнку, і не могуць нічога сказаць. Спадарства, няўжо гэта так складана адмовіць? Я не разумею. Вось прыватнасці, нават я вось маю некалькі такіх знаёмых з Беларусі, якія працуюць на дзяржаўных прадпрыемствах, і гаварылі мне, што іх таксама заганялі, яны проста адмовіліся, і нічога ім за гэта не было. Ведаеце, спадарства, часамі праз гэта проста трэба прайсці і сказаць сваё ўласнае не. У свой час мяне таксама звольнілі за гэтае, менавіта за гэтае не з працы. Нічога, жывы, пройдзена, і дзейнічаем, жывем далей. Сітуацыя ў Беларусі цікавая, безумоўна, не толькі самым нам, але і ў замежжы, у тым ліку ў бліжэйшым. Напярэдадні на мітынгу супраць атручвання Навальнага жанчына казала, зацытую, што беларусы абудзіліся і расейцам трэба таксама абудзіцца. А вось вядомая Ксенія Сабчак ужо сёння, вядоўца, запісала адмысловае выданне, прысвечаная Беларусі, а ў ім сярод іншага распавяла пра тое, як спрабавала прыехаць у Беларусь. Зрэшты, Ксенія Сабчак рабіла таксама інтэрв'ю некалі з Александром Лукашэнкам для тэлеканалу «Дождь». Цалкам выданне займае паўтары гадзіны, прабачце, а мы пакажам вам невялікі кавалак відэа.
Знаете, я очень хотела оказаться в Минске. И сегодня, на самом деле, я должна была выходить в эфир оттуда и писать подводку на главной площади Минска. Ну, не секрет, что, несмотря на ковид и все ограничения, российско-белорусская граница в некоторых местах все-таки прозрачна. И проводники проводят по специальным маршрутам журналистов через нее. Но в последние несколько дней мне четко дали понять, что именно меня там не ждут. То есть проводники, которые гарантированно переводили, например, мою команду, отказывались перевозить меня. И по моим ощущениям, ну, может быть, это было связано с какой-то прослушкой, передачей информации и так далее. В любом случае, вот как только я уже была готова сесть в машину и ехать в Беларусь, каждый раз каждый проводник срывался и отказывался меня вести. В первые дни после выборов протестующих стреляли на поражение и избивали даже случайных прохожих. По меньшей мере 7 тысяч задержанных, тысячи пострадавших, ну и только по официальным данным уже 3 погибших. Ксения Собчак з адмысловай праграмы пра Беларусь. Вы пытаецеся ў працяг кіраўніка менскага дынама відэа вось гэтага, дзе ён п'е гарэлку з міцербаскаў под песню «Саня останется с нами». Пытаецеся, а где они взяли водку? Спиртное же не продается. Камусьці прадаецца, а камусьці і не прадаецца. Ну, бачым, што трэба відавочна мець чырвона-зялёны сцяг для того, каб купіць спиртное ў Беларусі. Ну, так гэта хіба выглядае. І ўсё гэта выглядае вельмі нізка і тапорна. Гэтыя вось відэа. Учора ў Гомлі акурат ездзілі камбайны по горадзе з такімі воклічамі «эканоміка проціў забастовкі». І вось гэты шантаж, які ўжываюць улады ўжо не ўпершыню, што вы там не страйкуеце, а то будзе дрэнна. Спадарства, дык не будзе дрэнна. Страйк прапісаны ў Канстытуцыі, права на забастовку. І ўсё, чаго патрабуюць мітынгоўцы, гэта выкананне закону, а таксама адхіленне Лукашэнкі ад улады, бо ён не мае права займаць пасаду прэзідэнта Беларусі. І калі гэта будзе выканана, то забастовак не будзе, і эканоміка будзе аднаўляцца і працаваць. Наш глядач пишет: Навального под шумок убрали, это Лукашенко и Путин работают вместе в команде. Тут все очень четко. Магчыма і так, бо такіх выпадковасцяў, у такія выпадковасці вельмі складана верыць. Магчыма, Владимир Путин таксама асцерагаецца, што пратэсты з Беларусі могуць перакінуцца, як зрэшты і сам Лукашенко страшыў Расею, што трэба спыніць гэта ў Беларусі, дапамагчы яму і гэтак далей, хаця Крэмль як да гэтай пары выказваецца досыць асцярожна з дапамогай. Досыць асцярожна. Мы бачым толькі такую гэтак званую гібрыдную інтэрвенцыю, пакуль яна выражаецца ў тым, што можна намацаць гэтыя расійскія журналісты на беларускім дзяржаўным тэлебачанні, якія нават у эфірах гавораць Беларусі. Аднак няма інтэрвенцыі такой наўпроставай, на шчасце. І пытанне, ці наогуле магчымае, калі ўвесь народ узняўся і калі вось сапраўды будзе іншаземнае ўварванне, то мне падаецца, тут будзе сапраўдная вайна, і яна не абавязкова будзе партызанскай супраць умяшання Масквы. Тут таксама яшчэ іншы момант. Кажуць, што менавіта вось гэтыя усе піар-акцыі, которые адбываюцца ў Беларусі, робяць менавіта расейцы. Таму вось гэтыя надпісы на кашульках «Я бацька» зробленыя менавіта расійскімі піаршчыкамі, бо ў расійскай мове няма якання, і для іх гэта слова «я бацька» зусім не гучыць неяк неадэкватна. Абсалютна такое яшчэ пытанне, што ўсё ж такі ў Беларусі, нават калі расійскамоўныя людзі кажуць слова «бацька», найчасцей ўсё ж такі і пішуць яго праз мяккае «ц», то бок мяккае «ц», а тут бачым увесь час праз «т», як это ў Расіі прынята, то бок абсалютна такія відавочныя нейкія праколы, і ўсё гэта чужое для нашай краіны. Таксама вы пишете: пусть в окне вывесит белый лист, кто против, как это будет смотреться. Ну, мяркуем, что тут ужо і белыя стужкі, і чырвона-белыя сцягі, і пагоні, і гэтак далей. Гэта, калі мы бачым колькасць гэтай сімволікі на беларускіх вуліцах, то падаецца адказ відавочны, хто супраць, а хто за. Нават тыя, хто выходзіць не з чырвона-белымі сцягамі, а з чырвона-зялёнымі сцягамі, дзяржаўнымі сцягамі. Часта людзі выходзяць на гадзіну роўна па раскладзе
сыходзяць з гэтай акцыі, сцягі выкідваюць у сметнік і едуць дадому. Так вельмі часта, такі патрыятызм. Ну вось, дарэчы, у Гомлі следчы камітэт там хацеў узбудзіць крымінальную справу за тое, што беларускія патрыёты вывесілі замест чырвона-зялёнага сцяга каля выканкаму бел-чырвона-белы на флагшток узнялі. Аднак чамусьці я не чую ніводнай крымінальнай справы аб тым, што вось гэтыя прыхільнікі звезеныя Лукашэнкі, як толькі мітынг заканчваецца, усе блізкія сметніцы проста перапоўненыя гэтай чырвона-зялёнай сімволікай, і ніхто не хоча чамусьці за гэта нікога караць. Вы пытаетесь таксама ў нас, скажыце, калі ласка, ці правераная тая інфармацыя, што грошы можна пералічваць на картку, ці сапраўдная гэта картка, і мае грошы пойдуць менавіта на дапамогу шахцёрам з Салігорску. Такое пытанне узнікае. Мяркуем, што тут картка была намесніка сакратара гэтага стачкаму, так? Размова ішла пра гэта. Безумоўна, можна дадаткова яшчэ спраўдзіць гэтую інфармацыю на праваабарончых рэсурсах. Калі гэта магчыма, то лепш гэта зрабіць, калі ўзнікаюць такія сумневы, каб не атрымалася, што сапраўды гэтыя грошы пойдуць не ў тым кірунку, куды патрэбна. А мы ўжо цяпер перанясемся ў Віцебск. З намі на сувязі наш карэспандэнт Зміцер Казакевіч. Зміцер, вітаем. Як ужо другі тыдзень пратэстаў выглядае ў вашым абласным цэнтры? Ці Віцебск сёння таксама з бел-чырвона-белымі сцягамі? Прывітанне ўсім. Віцебск сёння натхнёны учорашняй акцыі ў Мінску. Я маю на увазе ланцуг памяці. Віцебск сёння ладзіць свой ланцуг, анансаваны ў 16:00 ад піраміды Марка-Сіці па вуліцы Леніна. Людзі будуць ладзіць таксама ланцуг салідарнасці. Я вельмі спадзяюся, што ўсё будзе мірна і без затрымання з боку міліцыі, канешне. Таксама хацеў сказаць, што мы сёння з маім калегам Славам Лазаровым ідзем у міліцыю падаваць заяву на жанчыну, пенсіянерку, якая выбіла у нас з рук мікрафон, дакладней рэкордер. Ён паляцеў на зямлю, перакуліўся некалькі разоў. Я так разумею, што рамонту ўжо ніякаму не падлягае. Гэта здарылася на мітынгу пазаўчора, на мітынгу людзей, якія называюць сябе «Я бацька». І я думаю, што такія здарэнні проста не трэба пакідаць без увагі і без пакарання. Таму мы сёння ў міліцыю. Але на ланцуг абавязкова паспеем паздымаць. І яшчэ хацеў бы хуценька дадаць, што учора расказваў, што наш барабаннае шэсце прыгожае ў Віцебску, яно прайшло без атрыманняў, але на жаль высветлілася ўначы толькі, што пасля шэсця быў збіты 17-гадовы юнак на прыпынку на вуліцы Караткевіча ў Віцебску. Ён вяртаўся з акцыі з бел-чырвона-белым сцягам, але згорнутым. Яго пабілі, вельмі моцна пабілі людзі ў цывільным. Усю ноч ён з бацькам ездзіў па міліцыі, па больніцах, каб зняць пабоі і напісаць заявы. Таксама вядома, што учора пасля акцыі некаторых актывістаў проста пераследавалі так званыя ціхары, людзі ў цывільным, а сёння ім ужо ідуць званкі з міліцыі, каб яны прыйшлі на размову. Так што міліцыя у нас таксама актывізавалася, але Віцебск адназначна не на каленях, і я думаю, што сёння будзе прыгожая і мірная і класная акцыя у падтрымку ўсіх палізняволеных, у падтрымку ўсіх збітых і у падтрымку свабоды на Беларусі, у Беларусі. 16-я гадзіна, вуліца Леніна у Віцебску. А гэта быў Зміцер Казакевіч, наш карэспандэнт з Віцебску. Гаспадарства, будзем сачыць за тым, што будзе адбывацца таксама і ў гэтым абласным цэнтры. Самі бачыце, як «Я бацькі», так, хіба так трэба называць, бо яны самыя так сябе называюць. «Я бацькі» рэагуюць на нашыя камеры, у тым ліку нішчаць тэхніку, хаця падкрэсліваюць, што яны ўсе за мір. Зрэшты, вось спадарыня Вольга нам даслала, не можам цяпер гэтага фотаздымку паказаць, як пасля вось гэтых «Я бацькаў» выглядаюць сцягі дзяржаўныя, ляжаць у сметніцы.
Ну, які сцяг такое і стаўленне, між тым гэта не першы выпадак, калі нам псуюць тэхніку. Раней, што праўда, гэта рабілі людзі ўсё ж такі такія з пагонамі, проста канфісковалі. Цяпер бачым вось гэтых агрэсіўных людзей, сагнаных, а можа некаторыя са сваёй волі, вось гэтыя ябацькі, якія прыходзяць за Лукашэнку. Спадарства ўжо зараз набліжаецца практычна 14-я гадзіна і пераносімся ў Менск, дзе была анансаваная акцыя белых жанчынаў супраць гвалту на камароўскім рынку. Галина Абакунчык. Вітаю вас, шановні глядачі. У ефірі Белсат, наша здымачная група. Я Галина Бакунчык. Зараз знаходзімся на плошчы каля камароўскага рынку ў Менску. Тут зараз у этой хвіліны распачынаецца акцыя «Жанчыны ў белым». Акцыя пратэсту супраць гвалту і ціску грамадзянскай супольнасці з боку сілавікоў у нашай краіне. Жанчыны, актывісткі руху жанчын у Беларусі, якія часта выходзяць на вуліцы з акцыямі салідарнасці і пратэсту, заклікалі небыякавых людзей сёння стаць уздоўж дарог у сталіцы, каб яшчэ раз выказаць нязгоду з тым, што адбываецца ў краіне. А менавіта яны патрабуюць спыніць гвалт і катаванні, вызваліць усіх палітвязняў, расследаваць усе факты збіцця, згвалтавання, забойства, знікнення людзей, прыцягнуць да адказнасці людзей, якія вінаватыя ў злачынствах, а таксама вызваліць з пасадаў вышэйшых чыноўнікаў, якія датычныя да дзеяння вось гэтых сілавых структур. Зараз мы бачым, што літаральна вот у лічаныя хвіліны чарга расцягнулася на некалькі дзесяткаў метраў па ўсёй тэрыторыі плошчы ад камароўскага рынку. Жанчыны ў белым, па магчымасці ў белым, бо сёння досыць прахалодна ў Менску, вецер, і таму даводзіцца адзявацца цяплей, але у белым з кветкамі, з чырвона-белымі сцягамі, стужкамі, з плакатамі, з сардэчкамі. Тут стаяць, каб выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю. Будзем размаўляць з людзьмі, будзем цікавіцца іх меркаваннем, чаму яны тут, што яны хочуць сказаць сваім прыходам. За правду не плацяць, кажаце вы, так? Што вы мелі на ўвазе, пра якую аплату гаворка? Кажуць, што дзяўчынам па 60 рублёў плацяць за кожны выхад сюды ці ў іншае месца, але ні мне, ні маім сябрам, нікому ніводнай капейкі мы не бачылі. Нават сумна трошкі, таму што так, гэта было б вельмі карысна, калі б мы за гэта яшчэ атрымлівалі грошы, але не, мы выходзім сюды бясплатна і сваю пазіцыю мы выказваем таксама бясплатна. Толькі што прайшоў супрацоўнік міліцыі, які абвяшчае, я так разумею, пра магчыма несанкцыянаваную акцыю, бо вельмі дрэнна было чутно, што ён казаў, гэты чалавек. Ну вось ён прайшоў, нават неведама, ці гэта супрацоўнік міліцыі ці службы аховы самога рынку. Ну, мы даведаемся яшчэ гэта, а пака будзем размаўляць з людзьмі, якія сюда прыйшлі. Калі ласка, хто скажа? Говорите вы, чаму вы тут, што вы хочаце сказаць сваім прыходам? Я хочу сказать, я хочу, чтобы наш президент, нелегитимный президент ушел, в конце концов. Нелегитимный президент ушел. Я вот для этого здесь. Дякую, великий, дякую. Не хочу, чтобы мои дети жили в Северной Корее, да? Что это такое? Что вы хотите? Что это за посыл такие? Ну, за последние годы наша страна превратилась в что-то уже в аналог этой вот Северной Кореи. И с каждым днем мы видим, что нам все хуже и хуже закручивают гайки. Мы не можем даже просто выйти на улицу и собраться, и рассказать о том, что происходит. Тут же появляются уже люди с мегафонами. Я домохозяйка, у меня 3 детей. Я езжу с детьми своими в походы в лес. Я натыкаюсь на 3-метровые заборы с колючей проволокой, электрическим проводом, которые огораживают подаренные нашим президентом участки принцем Абу-Даби, принцем Катара. Я натыкаюсь на 17-ю резиденцию президента. Мы с детьми вынуждены по каким-то буеракам это все облазить. Я не хочу чувствовать себя каким-то там винтиком в этой вот стране феодала. Дякую, великий, дякую.
Калі ласка, дзяўчата, вы ваше слова, ваше меркаванне пра гэтую акцыю, што вы хочаце сказаць сваім прыходам? Пратэст, заклік, зварот, да каго, які? Все вместе. Ну, в первую очередь, я вне политики была, но смотря на то, что происходит, сложно оставаться в стороне. Я против насилия, как бы его ни оправдывали. Ну и, конечно, защитить свои голоса. Хочется, чтобы человек уже отпустил свой трон. Да, то же самое, против насилия, чтобы не было насилия в нашей стране. Дзякуй вялікі, дзякуй. І мы бачым, што тут не толькі з кветкамі, не толькі з чырвона-белымі сцягамі, але і зноў жа з плакатамі, самымі рознымі заклікамі на гэтых плакатах. Бачым, што вітаюць жанчын машыны, якія праязджаюць міма. Гэта ўжо такая традыцыйная салідарнасць паміж пратэстоўцамі, так? Што вы думаеце пра тое, што прыязджаюць машыны, якія сігналяць, якія вітаюць вас? Як вам, як вы это ўспрымаеце? Нам очень приятна такая поддержка, и мы видим, что людей, которые против насилия, против тех людей, которые стоят у власти и одобряют это насилие, намного больше, чем выстроено в эту цепь. Их намного больше, ими заполнены все улицы и все наши дороги. Дзякуй вялікі. Скажыце, калі ласка, маладыя людзі, вы ці першы раз тут стаіце, ці ўжо ўдзельнічалі ў падобных акцыях? Мы уже участвовали. Ну, як вы адчуваеце атмасферу? Якая рэакцыя людзей, які міма праходзяць? Яны вас вітаюць, яны вас, наадварот, незадаволены. Як вы адчуваеце, якая атмасфера тут? Больше людей поддерживают нас. Чувствуется сплоченность народа. А бацькі вас падтрымліваюць? Отец поддерживает, остальная семья нет. Им страшно за меня. Просто страшно? Да. А чего они боятся? Что меня могут задержать и применить какое-то еще насилие. Что люди кажут, что у семьях ваших кажут про то, что вы тут стоите, что отбывается в Украине? Моя семья полностью за, она меня поддерживает и считает то, что вместе мы все сможем. Дзякуй вялікі, дзякуй. Таксама бачым вельмі людзі розных узростаў і маладзейшыя, і старэйшыя. Ну, будзем запытваць таксама, занятыя. Хто скажа, калі ласка, скажыце вы, маладыя людзі. Что сказать? Скажите вы, что вы хотите своим приходом тут сказать? Мы стоим здесь против насилия, потому что произвол милиции и ОМОНа – это недопустимые вещи. Так не должно быть ни в каком государстве, особенно в нашем. Дякую. А скажите, ласка, что вы ведаете про... По-перше, гэтая акция якая, вы ведаете? Конечно. Это акция супраць насилия, якое адбываецца ў нашым грамадстве. Я супраць гэтага. Што вы ведаеце пра гэты гвалт? Што вы чулі, што вы ведаеце пра яго? Ну, амаль усё, што ёсць у сродках масавай інфармацыі, тое ўсё і чытаем, глядзім і маем сваю кропку погляду на гэта. Ну і што вы думаеце пра гэта? Так не павінна адбывацца. Павінен быць закон у грамадстве, які павінен рэгуляваць адносіны паміж людзьмі, і ўсе павінны падпарадкоўвацца гэтаму закону. Не павінна быць так, што хтосьці вышэй гэтага закону. Дзякую вам вялікі. Бачым, што таксама ёсць людзі з малымі дзецьмі, з роварамі. Будзем размаўляць з імі. Мама з дачкой, правильно? Мама, ну, першапачаткова пытанне вам, конечно ж, так? Чаму вы з дачкой прыйшлі сюды? Потому что мне надоело бояться, и я уже не боюсь даже с ребенком. Так не можно, так не можно. Нельзя так делать. А боитесь чего? Того, что прибегут бандиты, схватят посреди бела дня и будут пытать, того, чего мы все боимся. Вы лічыце, такое магчыма ў нас? К сожалению, да. А хто маляваў плакатик у вашей дочушки? Я так разумею, она сама, да? Она в курсе, потому что мы, естественно, это все обсуждаем. И я плачу целыми днями, когда смотрю эти ужасные ролики. Ну, нехта, напэўна, скажа, што дзіцяці расказваць такія... Я не рассказываю, просто мы же не молчим, а она рядом с нами всегда.
жыве ў гэтым Мы грамадстве? стараемся, конечно, ее ограждать, и ужасов ей не демонстрируем. Но это невозможно скрыть сейчас. Дзякуй вялікі, дзякуй. Таксама бачым мамы з маленькімі дзецьмі, з нейкімі хатнімі жывёлкамі. Дазвольце вам пытанне. Вы просто з сабачкам прыйшлі. Выйшлі прагуляцца ці прыйшлі адмыслова на акцыю? Адмыслова прыйшлі на акцыю. З вашым выхаванцам хатнім? Да, таксама загадка. Удзельнік? Удзельнік. Трэба ёй таксама лентачку белую павязаць. Добра, а скажыце, вы што ведаеце пра тыя падзеі, якія адбываюцца? Ну, пра тыя... Ну, акцыя супраць гвалту, я так разумею, правильно? Акцыя супраць гвалту, верно. Што вы ведаеце пра гэты гвалт? Гэта гвалт супраць насельніцтва, якое адбылося ў нас 1 тыдзень таму назад, і это акцыя супраць нечэсных выбараў. В першую чаргу супраць гэтага, на мой конт. Дзякуй вялікі. Жанчыны пачынаюць скандаваць «Веры можам, пераможам». Таксама дазвольце вам пытанне. За перемены к лучшему, за перемены без Лукашенко, за перемены с новым президентом, с молодым, с энергичным, который нашей стране даст импульс идти вперед к лучшей жизни. Ну, улады кажуць, што на мітынгі збіраюцца людзі, які іх праплачваюць там где-то за мяжы, што маладыя, агрэсіўныя. Вот што вы про это скажете? Нет, собираются самые лучшие люди нашей родной Беларуси. Умные, талантливые, энергичные, студенты, пенсионеры, рабочие. Все хотят лучшей жизни, все хотят перемен. А скажите, як вы лічыце, каго больш? Хто хоча перамен, ці хто хоча пакінуць так, як ёсць? Ну, мне кажется, за перемены. Народ за перемены, против насилия, против убийства, против злобы. Мы мирные люди, мы мирный белорусский народ, который хочет трудиться, который хочет работать, который хочет любить. И нет избиений, нет. Надо выходить на мирные акции, надо поддерживать наш белорусский народ, надо любить. И нет насилия, нет. Дзякуй вялікі. Ну вот мы бачым, што зараз уздоўж калоны ідзе супрацоўнік все ж такі міліцыі, які абвяшчае пра незаконнасць акцыю, і бачым, што яго суправаджаюць таксама спецслужбы у цывільным, якія здымаюць на відэо ўсіх удзельнікаў гэтай акцыі. І бачым, што гэты ланцуг ужо істотна павялічыўся. Мы зараз паспрабуем прайсці і паглядзець, наколькі ён вялікі. І будзем размаўляць з людзьмі, ідучы ўздоўж гэтага ланцуга. Я ўжо наколькі магу заўважыць, што ён расцягнуўся літаральна да плошчы Якуба Коласа. Гэта некалькі дзесяткаў метраў, можа нават і больш як сотню метраў. І весь ён запоўнены зараз жанчынамі ў белым. Што тычыцца таго пратэсту, які выказваюць эти жанчыны, і тых падзей, якія адбыліся, то, як вядома, вам пытанне. У вас вельмі адмысловы лозунг, плакат. Назовіце яго і скажыце, чаму ён такі менавіта. Ён такі, таму што насилие адбываецца ў нашай краіне, і ён супраць насилия. Так, это «Остановите насилие правды». У женщин страны закончились слезы, так? Что вы маете на увазе? Чаму жанчыны плачуць? Чаму слёзы скончыліся? Нават не можам заплакаць, бо страшны боль за тых, хто пацярпеў, да? А што думаеце пра тое, што зараз ходзяць і папярэджваюць, што нельга стаяць? Што вы пра гэта думаеце? Я думаю, што яны не маюць на гэта права, бо яны парушаюць закон першае. Дзякуй вам, дзякуй. Да, так я працягну гэты аповед пра тое, што адбылося гэтыя дні, чаму пратэстуюць гэтыя жанчыны. За час паслявыбарны ад 9 жніўня галоўнага дня галасавання ў выніку карных такіх аперацый. Вот такія крэатыўныя плакаты ёсць. Хачу новага прэзідэнта больш мужа. Нават такія вельмі шмат крэатыўных плакатаў, акцый, лозунгаў, вельмі шмат скандаванняў новых. Яны нараджаюцца літаральна на нашых вачах у гэтую хвіліну.
А зараз мы бачым вельмі легендарную асобу, спадарыню Ніну Багінскую, якая таксама стаіць у ланцугу, і якая не першы шмат год выходзіць на вуліцы горада з чырвона-белым сцягам. Спадарыня Ніна, прабачце, калі ласка, дазвольце вам пытанне. Мы бачым цяпер гэтымі днямі. Вы чалавек, які выходзіць... Спадарыня Ніна, мы ў прямым эфіры, калі ласка, 2 хвіліны ўвагі. Вы чалавек, які выходзіў на вуліцы з чырвона-белым сцягам адна. Калі, можа быць, не было не то што прыхільнікаў, можа, шансаў нікога было выйсці. Сёння чырвона-белыя сцягі скрозь. Што вы пра гэта скажаце? Ці вы думалі пра тое, што такое здарыцца? У меня была упэўненасць, што справядлівасць, праўда, павінна перамагчы. Бо цывілізацыя не павінна загінуць у вазле. А таму я чаму адна выхадзіла, бо па маім назіранням на агульных акцыях, вот, которые мы выходили, День белорусской славы 8 верасня. Спадарыня Ніна, давайте лепш скажем про будучыню. Вот что вы думаете на будучыне? Все ж таки за кім будзе вот перавага, перамога, як вы думаете, за чырвона-белым ці чырвона-зялёным? Чырвона-белый. Чаму вы так думаете? А мы христиане. Я верю, что гэта не только наш нацыянальны сцяг, гэта яшчэ і плашчаніца Христа. Бог нам дапаможа. Дзякую вялікі. Перапытаем маладой дзяўчыны, што яна думае? Чаму вы з чырвона-белым сцягам? Чаму не з чырвона-зялёным? Потому что гэта наш сцяг. Гэта сцяг, які нас аб'ядноўвае зараз у гэты цяжкі час. Дзякую вам вялікі, дзякуй. Ідзем далей, там жанчыны скандуюць лозунгі, паслухаем гэтай лозунгі. Таксама мама з малюсенькім хлопчыкам. Добрый дзень, скажыце вы сваё слово. Чаму вы з такім малышом прыйшлі? Чаму адважыліся? Яму так, напэўна, нелёгка тут быць. Да, вы знаете... Але он задоволен, сдается. Я вообще, на самом деле, из России. Я переехала сюда 7 лет назад. Мой муж белорус, мои 2 детей тоже белорусы. И я выбрала эту страну сознательно для жизни своей и своих детей. И я понимаю, что сейчас все в наших руках народа, и мы готовимся и боремся за будущее вот этих крошек. Я хочу, чтобы они жили в новой свободной стране. Ну, якое у вас уражение про белорусов? Вот вы уже 7 годов прожили и бачите то, что зараз отбывается. Что можете сказать? Я могу сказать, что белорусы просто невероятные люди. Я полюбила их заново, я полюбила их с первого дня, как только сюда переехала, за их доброту, за их благожелательность, миролюбие, за то, что они все пытаются решить действительно мирным путем. И то, что было в прошлое воскресенье и будет в это воскресенье, я такой любовью прониклась к этим людям. Мне даже, мне кажется, не страшно отдать незнакомцу ребенка и сказать: посмотрите за ним, пока я постою. Дякую велике, дякую. Бачыце, прыходзяць у падтрымку беларускіх жанчын, не зважаючы на нацыянальнасць. Тут зараз усе адна нацыянальнасць, усе людзі, якія прагнуць свабоды, справядлівасці. Так, тут мы бачым, што з'яўляюцца правакатары. Тут это звычайная справа. А што здарылася, скажыце, калі ласка, што здарылася? Да вот провокатор ходит тут, достает. Как надоел, боже мой, какой против. И девочка, и дочка, вы сами идите домой. Да. Что им забороняет стоять, и что отбылося увогуле? Милиция ходила, предупреждала, но мы... А что этот человек робит? А этот ходит и провоцирует. Он хочет, чтобы кто-нибудь сорвался. А я за молодежь боюсь. Мне-то он пофиг. Мне ж кажа брыдкае, ці што, ці патрабуе чагосьці? Ай, ну лишь бы что, вы понимаете, вот так вот слушать. И записывает. Да, и все записывает, кто что ему говорит. Да. Ну, зразумела. Еще и ребенка взял с собой. Мы же женщины, чего он к нам пристает? Ну, это звычайныя справы. На жаль, апошнімі днямі часто здараюцца такія незразумелыя асобы, з'яўляюцца, якія спрабуюць неяк
змясціць акцэнты гэтых падзеяў, і яны хочуць прыцягнуць на сябе асноўную увагу неяк так. Але мы будзем размаўляць з людзьмі. Калі ласачка, што на вашым плакаце, што вы ім хочаце сказаць? Я хочу сказать, извините... Але прочитайте его. Овощи не должны управлять продавцами. Это такое как бы метафора, скажем так. Овощи — это те, кто сейчас почему-то решил, что они управляют страной, а продавцы — это мы, люди, мирные граждане, которые выражают свое мнение, и нас должны услышать и посчитать правильно наши голоса. Говорим про протесты супраць гвалту, да? Ці вы не боялись ісці сюды? Кто скажет? Конечно, очень страшно. Каждый раз ты идешь, и тебе нужно переступить через собственный страх. Я была на первой акции 12 августа, и это было очень страшно. Сейчас, наверное, я не знаю, но это просто, мне кажется, мы вообще как на работе с 9 августа. Каждый день это преодоление всего того, чего ты боишься. Але вы выйшлі, да? І вы таксама, напэўна, ж, вот зараз ішлі супрацоўнікі міліцыі, папярэджвалі, што яны казалі, дарэчы? Я уже забыла. На метр отойдите, чтобы в целях безопасности. Может быть, они про коронавирус переживают, что мы слишком рядом стоим, я не знаю. Ну, потому что я не вижу, как они тут работают. Добра. Ви так само, якби, адкуль берете адвагу? Ці не було вам страшно ісці? Бо супроть чого протестуєте, ведаєте, да? Супроть гвалту, супроть тиску, так? Гвалту, супроть тиску, супроть терроризму. Тому що я вже сказала, це не фашизм, це терроризм у нашій країні, то, що відбувається зараз. Я скажу вам, що на минулому тижні я проплакала цілий тиждень, і коли застаєшся вдома, це ще горше. Тому, коли ти виходиш разом з людьми, бачиш твари, бачиш підтримку, бачиш автомобілістів, які сигналізують, то у тебе з'являється більше смілості, і ти розумієш, що нас більшість, і що ми переможемо, і це віра. І воїни світу оттуль, з неба, з воїнами світу тут на землі з нами. Розкажіть про ваш образ, скажіть. Він, напевно, старожитний, да? Ну, у всякому разі, дауні. Розкажіть про бабулі. Образ. Вона передавала, вона дарила бабулі на як на день шлюбу, святкування шлюбу. Тому образ нас так само оберігає тутака і мене, і мою сім'ю. Це реліквія сімейна, я так розумію. Всіх білорусів. Дякую вам велике, дякую. Ну что, можно, скажите, калі ласка, что вы скажете вот про жанчын, да? Вот тут стаяць жанчыны. Яны выйшлі ў той час, калі яшчэ тут якби махавік працаваў напоўніцу, так? Якія у вас уражанні ад самих сябе, ад жанчын? Жанчыны вышли 11 августа, и тот день было страшно. А дальше страха не было. Только в первый день было страшно выходить. А дальше нас было много. Мы знали, что вместе мы сила. А не выходить мы, маленькие женщины, просто не можем. Оставаться дома и тихо варить борщ уже невозможно. Я мать 3 детей, у меня есть внук. Не могу я оставаться равнодушной к тому, что происходит в моей родной стране. Моей маме 82 года. И она говорит: иди, доченька, иди. Вот сейчас она меня сюда отправила и гордится тому, что я здесь. Дякую вам велике, дякую велике. Калі ласка, ну вот тут мінакі вітаюць. А калі ласка, скажите ваши уражанні. Вот вы стоите перший раз, не перший раз. А які у вас уражанні от людей? Які... Добрый день. Добрый день. Да, як вы стоите? Кожный день за мир, за свободу, за тых молодых, якія, калі дазволіце, я перайду на русскую мову, потому что легче говорить. За тех, кто пострадал очень сильно. Среди моих знакомых тоже есть тот, кто пострадал. Я вообще удивляюсь, как люди, которые сейчас у власти, могут в ней находиться, как они приходят домой, те, кто избивали, как они могут приходить домой, смотреть в глаза своим матерям, женам, детям. Вы убийцы. Я считаю, что эти люди убийцы. Их нужно судить. Дякую вялікі. Яшчэ раз нагадаю, зараз мы паспрабуем прайсці ўздоўж гэтага ланцуга, каб пабачыць, як ён прыгожа выглядае, які ён вялікі. І адначасна я нагадаю нашим гледачам, чаму гэтыя людзі выйшлі, чаму жанчыны выйшлі супраць гвалту. Бо яшчэ раз вярнуся к той думцы, якую я не закончыла, што за гэтыя паслявыбарчыя дні ад 9 жніўня у Беларусі былі затрыманыя каля 8 000 чалавек.
яшчэ ранейшы да выбару былі прызнаныя палітвязнямі больш як 25 чалавек. Усе гэтыя людзі, вельмі многія людзі з іх пацярпелі вельмі моцна фізічна, былі збітыя, скалечаныя. Ёсць звесткі пра людзей, якія зніклі без звестак, і невядома, наколькі, як многа такіх людзей. 4 чалавекі прызнаныя загінулымі ў выніку рэпрэсій, якія учыняліся супраць пратэстоўцаў. Каля 200 чалавек знаходзяцца ў шпіталях па сённяшні дзень. Таму гэтыя жанчыны зараз тут стаяць, каб выказаць свой пратэст. На Акрэсціна і пыткі. Скажите, калі ласка, вы писали, напэўна, самі, да? Пытки и смерть. А что еще сказать? Что думаете про это? Что Ужасно, что в наше время у нас в стране сотворили концлагерь, и власти с этим ничего не делают. И самое страшное, что сейчас существуют люди, которые считают, что есть повод, какой бы то ни было, что-то такое делать с людьми в сегодняшнее время. Это просто ужасно. Ну, то есть, и они действительно воспитывают так своих детей. То есть они считают, что норма, если человек имеет другое мнение, если он с чем-то не согласен. Они придумали, что это какие-то люди, которые продают родину, и вот это вот все, ну, это очень жутко. Учора, може, ведаеце, учора быў ланцуг ад Курапат да Акрэсціна, да? Што вы думаеце пра той ланцуг, да? Ці ёсць тут нейкая сувязь Курапат и Акрэсціна? Конечно, есть. Мне кажется, это очень мощная акция была, чтобы люди боятся того, что было тогда, давно. И надо, чтобы они также боялись того, что есть сейчас. Боялись не в плане сидели дома, а понимали, насколько это ужасно, страшно, недопустимо. Вот. Возможно, в сердцах некоторых людей, взрослых людей, именно этой связью можно зародить какой-нибудь нужную полезную. Дякую. Ну вот, бачым, спадарня Ніна Багінская зараз абходзіць са сваім чырвона-белым сцягам увесь шэраг пратэстоўцаў, жанчын. Па-ранейшаму аўтамабілі вітаюць жанчын, якія тут вышахтаваліся. Па-ранейшаму вельмі шмат мінакоў, якія ідуць чырвона-белымі сцяжкамі. Увогуле гэтыя дні яны проста цэнтральныя вуліцы Менска напоўненыя чырвона-белымі колерамі, сцягамі, балончыкамі, кветкамі. І нават іншыя раёны Менска. Вельмі шмат у Менску зараз можна пабачыць у вокнах, на балконах, большыя, меншыя, шматметровыя чырвона-белыя сцягі, якія прымацаваныя да балконаў, да вулічных храмаў, якія развіваюцца. Гэта насамрэч выглядае вельмі ўражліва, вельмі прыгожа. І вот тут бачым тая ж самая ситуация, калі люди приходят со своих домов с кветками, с простыми, приходят с детьми. Кто мама гэтага хлопчика? Мама, вы чаму з сынком? Чаму? Каб ён бачыў тое, што адбываецца, ці просто нема з кім пакінуць, ці каб ён чамусьці навучыць яго хочаце? Ну, собственно, можно сказать, что все сразу, чтобы он видел, чтобы он с детства понимал, что наш народ не какой-то, который будет сидеть просто там под ковриком, под тапком, чтобы он, просто чтобы он учился, потому что все же это ради наших детей. Если мы сейчас не выстоим, если мы сейчас не сможем отстоять нашу свободу, то потом это коснется только наших детей. Поэтому я считаю, что это наша обязанность. Дякую вам, дякую. Калі ласка, скажите, что вы думаете? Вот у вас які ўражанні пра людзей, пра наших, вот зараз, вот тых, якія тут стаяць, якія там в іншых месцах выходзяць? Я ганаруся гэтымі всеми людзьмі, я ганаруся, что я таксама беларуска, як усе мы. Наши люди очень отважные, они не боятся выходить на улицы, несмотря на то, что власти стараются этому препятствовать. И мы тоже выходим, мы не боимся, мы хотим показать, что мы за мирные перемены, мы хотим лучшего будущего для нашей страны. А скажите, ласка, что вы думаете про улады? Вот у гэтай ситуации, да, тысячи людей выходят, и каждый день выходят, а улады, как бы, коли реагуют, то негативно. Что вы про это можете сказать? Мне кажется, они не знают, что с этим делать. А мы будем продолжать выходить. Мы не устанем. До какой поры? Сколько будет надо.
Уже сколько мы? 12 дней? 12 дней каждый день. До чого? До чого? Чого ви хотіли би? Смены власти. Когда действующий президент снимет с себя полномочия. Дякую вялікі, дякую. Пройдзем, паглядзім, што адбываецца ўздоўж шэрагу. Тут ён вельмі вялікі і вельмі прыгожы. Я думаю, што нашы гледачы бачаць, наколькі ён прыгожы. Сапраўды, жанчына ў белых з кветкамі гэта вельмі прыгожа выглядае. Жанчыны, калі ласка, кажыце, колькі слоў кожнае пра свае ўражанні, пра свае пратэсты, пра свае заклікі да ўладаў, да людзей, да вот тых, якія міма праходзяць. Вы знаете, здесь собираются, и хорошая пошла тенденция собираться девушкам, матерям, дочерям на мирные митинги доброжелательности, любви, потому что белорусский народ добрый, доброжелательный, трудолюбивый, толерантный. И каждое сердце любой девушки, мама, не мама, разрывается от боли, видя и понимая все, что происходит в стране. Мы не безразличные, мы отложили все свои дела, все свои заботы. И это нас так объединило. Я могу сказать только большое спасибо президенту или, я не знаю, обстоятельствам, которые объединили нас всех. Мы поняли, как мы любим друг друга, просто, мы улыбаемся друг другу. События 16 августа нам показали, какие мы единые, доброжелюбные и просто с большим сердцем. Это все говорится о мелких мелочах, нашей заботе, о той воде, которую приносили нам мужчины, о тех цветах, о, я не знаю, заботе, о уборке мусора, просто о том, какой мы народ. Об этом знают все, и нашу Беларусь узнали все страны мира. Об этом говорят. И мы хотим, чтобы победила правда, честность. Дякую велике, да давайте. Я хочу, наверное, сказать от всех молодых семей, которые в один день потеряли не только там право голоса, но и право свободно выходить на улицу, высказывать свое мнение. То есть не представляем дальше, как жить, как рожать детей в такой стране, с такой властью. Это просто невозможно на сегодняшний день. И вот у нас сейчас просто какая-то безвыходность. Но, конечно, когда мы видим столько людей выходит и поддерживает истинных белорусов, есть вера в то, что все будет очень хорошо. Дякую великі. А што вы скажаце, ці шмат прыхільнікаў вот вашага меркавання? Тут є аднадумцы, я перакананая, да? А ці много ў грамадстве такіх людзей? Як вы думаеце, ці можа больш людзей, якія падтрымліваюць дзейнага прэзідэнта? Нет. Нас больше, мы победим. Я горжусь нашей молодежью. Так. Дякую вялікі. Ну і ідзе Ольга Кавалькова, якая прыйшла прывітаць таксама удзельнікаў этой акцыі. Ольга, калі ласка, скажыце, колькі слова мы ў прамым эфіры, ваши ўражанні ад этой акцыі зараз? Слухайте, я уражваюсь увогуле ад беларусаў агулам падчас гэтай кампаніі, бо яны паказваюць мужнасць, прагу да волі, і яны хочуць павагі сёння ад дзейснай улады. Мы не хочам, каб нас збівалі, гвалтавалі, каб праваахоўныя органы забяспечвалі нашу бяспеку, а не кідалі нас в автозакі. І тыя парушэнні, якія яны здзейснілі за апошні тыдзень, павінны быць расследаваныя. Не нас пад крымінальныя справы трэба падводзіць, а трэба зараз прыйсці і сказаць, хто вінаваты ў тых забойствах, хто вінаваты ў тым гвалце, ў тых людзях, якія сёння знаходзяцца за кратамі, і пра тых людзей, якіх сёння невядома, дзе яны знаходзяцца. Вось гэтага мы чакаем ад генпракуратуры, ад следчага камітэту, а не таго, што яны будуць узбуджаць крымінальныя справы супраць тых людзей, якія змагаюцца за перамены ў краіне, бо сёння нас большасць, і беларусы гэта паказваюць кожны дзень. Мы выступаем за перамены і за еднасць нашай нацыі. Нас не трэба дзяліць. Не трэба. Што для гэтага трэба зрабіць, каб былі адказы на тыя пытанні, якія вы ставіце? Што можа зрабіць каардынацыйны камітэт? Мы зараз шмат што робім ужо. Мы ствараем працоўныя групы, і мы выпрацоўваем павестку, пазіцыі, якія будуць таксама агучвацца кожны дзень. І вось сёння у нас таксама паседжанне, мы збіраемся кожны дзень зараз.
Вельмі многіх хвалюе, што далей. Вот што прапановае арганізацыйны камітэт, каб рухаць сітуацыю неяк Давайте наперад. будем агучваць гэта, калі у нас будзе што агучваць для журналістаў. І паверце, шмат працы зараз робіцца, таму што група вельмі вялікая, з рознымі поглядамі, з рознымі меркаваннямі, але мы павінны зараз у гэтай сітуацыі паказаць, што беларусы адзіны народ. І не трэба нас дзеліць на адзін сцяг, на другі сцяг, на нейкае меркаванне. Наша задача сёння гэта новы прэзідэнт, новая ўлада, якая паважае беларусаў, якая дзейнічае ў межах заканадаўства, і гэта асноўнае, што патрабуе сёння беларускі народ, закона, чаго сёння няма проста ў Беларусі ні на адным этапе. І я рада, што мясцовыя органы ўлады ў сваіх гарадах пачынаюць гэту размову са сваімі жыхарамі. І хацелася б, каб гэтая размова адбылася на ўзроўні рэспубліканскім, каб тыя людзі, якія сёння прымаюць рашэнні, яны таксама далучыліся да перамоваў і далучыліся і пачулі пазіцыю большасці беларусаў. Я вам скажу шчыра, што да праваахоўных органаў няма адмоўнага стаўлення. Мы хочам, каб людзі выконвалі сваю працу, а іх праца гэта бяспека беларусаў, гэта адказнасць за тых людзей, якіх яны ўзяліся абараняць, гэта увесь беларускі народ, і дзейнічаць толькі ў межах заканадаўства, таго, чаго мы ад іх чакаем, і мы з павагай будзем ставіцца да іх працы, калі яны будуць выконваць згодна заканадаўству. Ці плануе камітэт заўтрашні ўдзел у акцыі салідарнасці ў Менску? Слухайте, мы падтрымліваем сёння ўсе мірныя акцыі і ўсіх беларусаў, якія выходзяць паказаць сваю мірнасць, негвалтоўнасць. І вось тое, што сёння адбываецца, гэта паказвае, і вы бачылі, што было ў нядзелю. Смецце нідзе не валялася, не было ні міліцыі, ні даішнікаў, але людзі, 500 тысяч чалавек выйшлі, і не было ніводнага інцыдэнта. Таму мірнасць сведчаць самі беларусы, якія сёння пасля 9 жніўня кажуць, што хопіць нас прыніжаць. Мы хочам павагі, мы хочам, каб наш голас чулі. 26 гадоў у нашай краіне гэта не адбываецца. Улада сёння не тварам стаіць да нас, а паказвае, што вы нам хтосьці там, але мы улада, і беларускі народ павінен стаць гэтай улады на ўсіх узроўнях, ад мясцовага і да прэзідэнта. Дзякую вам. Гэтым чынам Ольга Кавалькова, это сябра коордынацыйнай рады, якая зараз рыхтуе пэўныя праграмы далейшай хады падзеяў, далейшых выстаўлення патрабаванняў да дзейнай улады. Вось яна прыйшла прывітаць удзельнікаў гэтай мірнай жаночай акцыі. Пытанне да мужчыны. Добрый дзень. У жаночай акцыі адзін мужчына, адзін. То вам абавязкова пытанне. Яшчэ ёсць? Да. Что вы скажете вот про жаночие вот этой акции? Вельми часто отбываются, шмат женщин выходит. Что про это можете сказать? Вы як мужчина. Як мужчина я хочу сказать, что нема розницы, мужчина ты альбо жанчына, усё роўна трэба удзельнічаць, так, у гэтых акцыях. Чаму? Апошнія 3 дні я працаваў валанцёрам, дапамагаў на бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі на Кіжыватава, да? І вось тое, што я там бачыў за апошнія 3 дні, не дазваляе мяне сумленне застацца дома пасля таго, што я бачыў. Лепей тут. Няхай лепей затрымаюць, але спаць потым буду спакойна, чым сядзець дома на канапе. Скажите, што вы бачылі? Хай іншыя людзі пачуюць, таксама не змогуць заставацца дома. Што я бачыў? Па-першае, бачыў 32 альбо 34-гадового хлопца Георгій, якому светла-шумавой гранатай адарвала частку нагі па галінастоп. Да? Ён кожную гадзіну выходзіць на інвалідным вазку да валанцёрам папаліць. Гэта бачыў. Бачыў чалавеку, якому гумовая куля трапіла ў нагу, таксама кульгае нешта там. Самае жахлівае, што я бачыў, гэта не пашкоджанне, а вочы вось гэтых людзей, якія перажылі вось гэты гвалт і акрэсціна, і менавіта іхнія аповеды. Людзі разгублены цалкам, разумееце. Самае жахлівае, што на працягу 75 гадоў, падчас савецкага звязу, падчас незалежнай Беларусі нам распавядалі, што фашызм, нацызм – гэта жахлівая рэч, ніколі такога не будзе. Але даруйце, даражэнькія, фашызм, нацызм і ўсё астатняе забівалі людзей? Безумоўна забівалі, але там забівалі ворагі, і не за грошы беларусаў. Апошнія 14 дзён мы бачым, што беларусаў забіваюць, у косках беларусы за грошы беларусаў, у аўтазаках і ўсе сродкі набытыя за грошы беларусаў. І нам распавядаюць, што фашызм – гэта жах. Фашызм – гэта жах, а сучасны жах – гэта ў 10 разоў жахлівей.
Дякую Вот велике. мое меркование. Дякую вам велике. Что вы только что чули оповед, да? Что вы про это думаете? Ці ви не такое уявляли? Совершенно согласна, абсолютно согласна. Я видела, женщины плакали, когда шла колонна с бронемашинами, с ОМОНовцами, эти самые грузовики шли. Мы стояли и плакали, мы стояли точно так же у дороги. Это невозможно, на это невозможно смотреть, как убивают белорусских людей, как уничтожают белорусских людей. Вот у меня уже слезы опять на глазах. Дякую вам велике, дякую. Вот такое меркаванне мы пачулі, сведкаў тых падзей, людзей, якія непасрэдна сутыкнуліся і пабачылі. Бачым у вас таксама вельмі крэатыўная картинка. Покажите нашему оператору, что тут намалявана. Это автозак, но в роли как автобуса с мороженым, к которому подходит ребенок, а из него выходит ОМОН. Чему у вас такая картинка? Это сделала моя знакомая подруга. Она занимается иллюстрациями различными. Она вот таким образом передала ситуацию, которая происходит сейчас у нас в стране. А именно, нету никакого пола возрастного разграничения у властей. То есть это женщина, это ребенок. Мы видели много историй с доказательствами, как били и женщин, и детей. Поэтому это вот, мне кажется, прям четко описывает эту ситуацию. Это правда, но... Такая реальность. Да. Дякую вам, дякую велике. Идем далей, так само глядзім. Як я уже казала, гэты ланцуг вышыхтаваўся вельмі далёка. Некалькі кіламетраў. Можна яшчэ один мужчына, дазвольце вам пытанне, добра? Не шмат мужчин, вы пришли все равно подтрымать так само. Да, конечно. Я считаю, что нужно всем приходить, не только женщинам. А что думаете про жанчын, про адвагу про іхнюю? Яны выйшлі, яны ўжо выходзяць амаль тыдзень, так, нават больш. І прычым выходзілі ў той час, калі было вельмі небяспечна. Я могу только сказать, что я очень сильно восхищаюсь женщинами нашими и всем белорусским народом. Я очень впечатлен. И, конечно, никто такого не ожидал. Я очень горжусь своим народом теперь. Раньше было хорошо, но сейчас у меня очень переполняет чувство гордости. Я счастлив, что я нахожусь в Беларуси, я бы не хотел отсюда уезжать. И, сильно, наверное, все огорчены и расстроены последними событиями. Я надеюсь, все это изменится в ближайшем будущем. Дякую вам великим, дякую. Ідем далей, бачым таксама жанчын наших заўсёдных актывістаў. Давайте мы паразмаўляем з нашими заўсёднымі актывісткамі, наши эколагі вядомыя, так? Вы что скажете про актыўнасць і про жанчын, і про мужчин? Увогуле, як вы пачуваецеся ў гэтыя дні? Очень по-разному. Вот и скажите гэтыя разности. Когда мы выходим, вот так вот все вместе, это помогает, переживать какую-то, не знаю, боль, переживать страх, переживать злость, агрессию и превращать это в что-то позитивное, потому что, конечно, мы все очень разозлились, если не знаю, как сказать, разозлились, отчаялись, взбесились. И тем не менее, нам кажется, что мы, белорусы, все-таки один народ. И неважно, какой флаг нам ближе, я думаю, что нам всем ближе мир, отсутствие агрессии, возможность договориться, построить все-таки нашу страну на принципах честности, справедливости и демократии. И я уверена, это случится. Дякую вам велике, да, дякую велике. А скажите, калі ласка, что вы думаете, вот ці дазволіце вам пытанне? Хто скажа жанчын? Вот сёння, што трэба было б зрабіць, каб вот толькі што казалі, што мы мусім прыйсці да нейкай згоды? Якой згоды? З кім згоды? Хто мусіць, якія крокі рабіць, як вам падаецца зараз сёння? Па-першае, як я лічу, што мы прыйсці павінны да згоды, самі з сабой, наш народ. То есть я, если можно по-русски, так. Вам зручно кажите. Да, я могу говорить беларускаю, але гэта, трошки для меня, асабліва, калі хвалююся, цяжка. Мы обязаны сейчас разговаривать
с представителями власти, они не призывают там к диалогу. Ну, с люди Лукашенко. вышли, да, а улады? А улады это видят. Я считаю, что они видят министры, видят чиновники, среди которых достаточно, наверное, порядочных людей, которые это видят. А то что бы им сказали зараз? Я бы им сказала, что они пусть подумают о том, что прежде всего они люди, они граждане, они люди. Пусть подумают о своей совести, пусть подумают о своих детях, о их будущем. Пусть подумают о том, что, повергая страну вот эту в репрессивную такую страшную пучину, что туда же окунаются и их дети, их внуки. И пусть подумают над этим. Пусть подумают о том, что хотят ли они на самом деле, чтобы их дети, внуки, они жили в стране, где нет законов, что не соблюдаются законы, что преследуются люди по любым, по политическим убеждениям, преследуются бизнесмены успешные, которым просто-напросто их преследуют, берут и отжимают, как говорят в народе, у них деньги, бизнес. Вот. Хотят ли чиновники? Я уверена, что половина из них боятся того же Лукашенко, что вчера был один из вас в подземелье КГБ, на завтра можете оказаться вы. Желаете вы такой жизни, либо нет? У вас есть другой путь. Другой путь есть для страны, и он все равно, этот путь, настанет. Я хочу, чтобы никаких репрессий, никаких силовых структур, которые могут управлять нашим государством, не было. Дякую вам велике, дякую. Рушым далей, ідзём праўз шэраг, бачым вельмі шмат кветак, вельмі шмат там за плечамі жанчын стаяць мужчыны, якія таксама іх падтрымліваюць. Кажа, што жанчыны выйшлі, укленчылі перад машынай ДАІ. Мы зараз паспрабуем гэта ўгледзець. Так, жанчына стаіць на каленях перад машынай ДАІ. І угаварылі ўстаць і вярнуцца ў шэрагі. Мы зараз паспрабуем паразмаўляць, што яна хацела сваім дзеяннем сказаць, супраць чаго яна пратэстуе, што яна хацела спыніць. Верагодна, гэта такі пратэст, пацікавімся, супраць чаго. Увесь шлях, які мы ідзем, мы бачым, што вельмі шчыльная шэрагі. Так? Скажыце вы сваёй прысутнасці, што хочаце сказаць, што на вашым плакаце? Дело в том, что у нас у всех очень болит сердце за всех наших покалеченных ребят. И мы не хотим повторения такого. И мы хотим жить в спокойной, мирной стране. И вот как-то так. Просто плакат вы самі ад сваёй рукі напісалі, так? Конечно, да. Бо вы неабыякавыя да этой ситуации, так? Да, я думаю, все неабыяковые, да. Як шмат таких неабыяковых у вашем оточении? У меня практически все мое окружение и старшее поколение, мои родители, мои бабушки, они все, неабыякова к этому относятся. Дякую вам вялікі. Ведаеце, шмат кажуць, дазвольце вам пытанне тоже, шмат кажуць пра тое, што все пратэстуюць супраць гвалту, так? А ці вы чулі людзей, ці ведаеце якіх-небудзь, якія казалі бы, што все тое, што адбывалася, гэта слушна, правільна, што там заслужили тыя людзі, якія былі затрыманы? Не, я не чула таких людей. Я не бачила. Все, что мы бачим все, что нам показывает интернет, это жесть, и я не хочу, чтобы так было. Я хочу, чтобы мы жили в мирной стране. Так само не чула такого, а своих знайомых так само не чула. А што ведаеце пра тое, што людзі ведаюць пра ўсе гэтыя пратэсныя акцыі, пра затрыманні, пра збіццё, што ваше акружэнне ведае? У мяне насамрэч вельмі разнастайнае акружэнне, бо ёсць людзі з таго боку, і з таго боку. І раскажыце іхняе меркаванне, з таго і з таго.
Не ведаю, але большасць маіх знаёмых все ж таки падтрымлівае гэтыя акцыі і хто не выступае увогул супраць улады, але яны супраць таго, што адбывалася, тых і забойств, і гвалту. Скажите, калі ласка, а что вы думаете про тых людзей, якія увогуле пра падзеі, якія адбываюцца сёння ў краіне? Што вы пра гэта думаеце? Ці вашае уяўленне пра наш народ, пра ўлады змянілася вот за гэты час? Ці не змянілася? Про народ уявление у меня изменилось у лепший бок, потому что я нават не могла себе уявіць, што людзі настолькі будуць дапамагаць адзін аднаму, калі больш ніхто гэтага зрабіць не змог, людзі об'ядналіся і дапамаглі адзін аднаму. А пра ўладу што думаеце? Змянілася ваше стаўленне да ўладаў ці не? Да ўладаў стаўленне ваше змянілася ці не? Вот за гэты час. Маё? Да, в худшую сторону. Што менавіта вас больш за ўсё ўразіла? Насилие. Дзякуй вам, дзякуй. Ну, во бачым, ізноў з'яўляюцца машыны з чырвона-белымі сцягамі, якія традыцыйна вітаюць пратэстоўцаў. Бачым ізноў маладых хлопцаў, якія тут таксама у шэрагу жанчын. Вы чаму тут, скажыце? Прыйшлі на такую дзявочую, можна сказаць, акцыю. Тут вельмі шмат маладых дзяўчат. Ну, во-первых, мы очень любим девчат и хотим их поддержать. Вот, все. Так, а вы скажите, поддержать у чым? Что вы хотите? Яны протестуют, а вы? Мы, конечно, тоже протестуем, и мы хотим тоже как минимум поддержать их позицию и показать свою позицию. Ці вы захапляетесь этими учинками, які учиняць молодые девчата, жанчыны? Захапляемся, конечно, да. Ці памянялася ўражанне? Ці памянялася у вас ўражанне ввогуле пра наш народ, пра людзей за гэты час? Да, честно говоря, раньше мне было очень стыдно носить белорусский паспорт, потому что, скажем так, немножко страна терпил, мне казалось. Вот. А сейчас даже какая-то гордость появилась. Теперь даже как-то, раньше с белорусским паспортом чувствовал себя каким-то недочеловеком, что ли. А теперь, честно, я везде буду показывать и говорить то, что я белорус. Вот. Дякую вам велике, дякую. І зноў чырвона-белыя сцягі, будзем цікавіцца таксама меркаваннем. Дазволіце вам пытанне. Чаму вы тут і чаму вы з чырвона-белым сцягам? Стяг вообще-то... Я буду по-русски говорить, хорошо? Як вам зручно, да. Я здесь, потому что я не хочу, чтобы уезжали мои дети. У меня сын айтишник. Вот они с девушкой сказали, если что-то будет плохо, мы уедем. Это первое. Это самое главное. Но во-вторых, конечно, я хочу, чтобы нам не врали, чтобы говорили правду. Я знаю, я сама работала в школе 4 года, понимаете, на пенсии уже была и знаю, что делается. Вот. Что робится там? Я просто знаю, что все эти, я не была в избирательной комиссии, вы знаете, я просто знаю, что цифры все неправильные там, на самом деле. У вынікі выборов вы таксама не верите? Я не верю, я не хочу, чтобы нам врали, я не хочу, чтобы наши дети уезжали. И самое главное, конечно, я против насилия. Я вышла поэтому. Я против насилия. Дякую вам велике, дякую. Так, ви так само скажете, так? Я стесняюсь. Ну, добре. Тоді за вас скаже ваш сподорожник, да? Будь ласка, ви скажіть, чому ви стоїте? Тут проходит акция против насилия, против этого беспредела, который творит наш... Что можно заработать, как бы этого не было? Давайте размовлять с вами. Что можно заработать, как бы этого не было? Что можно робить? Прекратить просто насилие. Как это? Прекратить хватать людей, похищать, бить, и в изоляторах их мучить. Вот. И самое главное, надо, наверное, смена власти, потому что она все это допустила. Дякую вам, дякую. Рухаемся далей, бачым по-ранейшаму прыгожыя шэрагі. Прыгожыя шэрагі з кветкамі, бачым тут ёсць добрый дзень. Штосьці тут, я бачу, адбываецца. Тут сумачка чыя-то ляжыць на дарозе. Чаму? Гэта трэба запытаць у этой дзяўчыны, і яна нешта хоча гэтым сказаць. Она вот гэтая дзяўчына, да? Трэба ў яе пацікавіцца, да. Яна, я так разумею, што дзяўчына, якая ладзіла такую акцыю пратэсную з машынаю ДАІ, мы пацікавімся пра магчымасці.
Так, скажите, калі ласачка, страна для жизни это что? Як вы уявляете страну для жизни? Страну для жизни, страна без лжи, без насилия, без геноцида, страна, где правят мир, любовь, без страха в первую очередь, без крови. Скажите, калі ласка, ці магчыма гэта сёння, ці ў бліжэйшы час? Як, якім шляхам? Я очень надеюсь, что все-таки добро восторжествует и справедливость восторжествует. Ну а мы, женщины, которые олицетворяем счастье, мир, которые рожают детей для того, чтобы они жили в добре и в справедливости. Я думаю, что мы победим и будем способствовать этому. Дякую вялікі. Скажыце, калі ласка, як вам падаецца, ці вы, ну, па-перша, ці вы бачылі мітынгі у падтрымку дзейнага кіраўніка краіны, да, ці вы бачылі, што вы пра іх думаеце, каго больш, тут з чырвона-белымі кветками? Конечно, мы их видели, и я занимаюсь актерским мастерством, и хочу сказать, что, ну, массовка ходит веселее по площади, чем там все это происходит, но я думаю, что это понятно. И, конечно, хочется сказать, что человек рожден, почему я здесь сейчас нахожусь, вот почему я вышла сегодня. Человек рожден быть свободным и счастливым, а когда подавляется воля человека, это нарушение, это не, есть законы правосудия, а есть духовные законы, и никто не вправе подавлять волю человека, как-то угнетать человека и уж тем более отнимать жизнь. Я верю, что справедливость восторжествует, и вот этим вот женской силой, женской энергией, которой мы сегодня собрались, и сила любви, она всегда сильнее, мощнее, она может растворить любой негатив, любое деструктивное, и обязательно восторжествует справедливость, просто это вопрос времени. Дякую вялікі. Бачым жанчыны самага рознага веку і бачым жанчына ва ўзросце, зараз дае інтэрв'ю, паслухаем. Другого пути нет. Другого пути нет. Нам нужно стоять до конца. И мы верим, можем и переможем. Живи Беларусь. Живи Беларусь. Как вас зовут? Людмила. Спасибо. Гаспадарня Людмила, дазвольце вам таксама пытанне. Скажыце, у вас написано пенсионеры против всякого беззакония, насилия, лжи. Да, ці шмат пенсионеров супраць таго, што вы кажаце зараз? Вот з вашего оточения. Я знаю, что много пенсионеров против беззакония. Много пенсионеров. Просто некоторые больные дома сидят, не могут выйти. Некоторые еще чего-то боятся. Там кто-то припугнул где-то как-то. Вот. А вообще все за мир без кровопролития. Все за любовь, которую сейчас вы видите здесь на площадях Минска. Вот. И мы верим, что любовь победит. Любовь Господь Иисус Христос. Дякую. Скажите, ласка, ці вы что-нибудь подобное уявляли у нашей краине с того, что есть на сегодня? Я об этом мечтала 26 лет. Про что? Чтобы народ вышел под нашим самым красивым в мире флагом, бело-червоно-белым. Мы об этом мечтали. В 2010 году было страшно. Добро, але у нас уже есть новый 20-й год. И слава Богу, что он пришел, что люди проснулись. Добро, але тое, что были люди, это акция супраць гвалту, что был гвалт, что были люди сбиты. Вы про это, ну, уявляли, что такое может быть, и нет? Не, вот про это... Вы что-нибудь в своем житті подобное бачили? Тут у нас, у Беларуси? Никогда не думали бы, что так могло произойти. Никогда. Своего народа вот такое могло быть. Нет. Да, никогда мы не ожидали такого и не думали. Просто, наверное, время настало перемен к лучшему в нашей стране. Ну, бачите, улады покуль что вот тут их нема, например, да? Вот что вы про это скажете? Они что не хотят слышать. Они не хотят. Мы живем в двух параллельных мирах, вот такое ощущение. Они не слышат свой народ. А если власть не слышит народ, она должна уйти. Потому что вся власть в стране должна принадлежать народу. Дякую вам, вялікі, дякую. Вот, идем далей, бачым ізноў жанчыны ізноў розных гадоў. Ну, будем размаўляць са старэйшымі, зараз спаткалі. Дзень добры. Дазвольце вам пытанне. Скажите, калі ласка, вы сям'ёй ці як? Сям'ёй. Вы чаму? Вы каго хочаце бараніць ці супраць чаго пратэставаць, чаму вы тут? Мы против насилия. Мы за освобождение политзаключенных, за освобождение тех, кто участвовал в протестах. Это первое. Ну и за освобождение наших голосов. Что бы вы еще хотели? Вот что бы вы хотели сказать, например, уладам зараз? Вот они, вероятно, чують, бачать, да. Мы хотим видеть новую власть. 26 лет, это, по-моему, уже достаточно. Перемен хотим.
Сколько ждать? С 97-го года ходим, ничего не меняется. Дякую велике. Додайте, что вы хотели сказать. Мы не хотим гражданской войны. Не надо нас провоцировать на это. Ну, люди Беларуси, они все люди. И все хотят мира, только мира. А нас хотят столкнуть. Мы против этого. Мы хотим правды, и прежде всего правды. Если бы все было, как есть оно на самом деле, вот этого ужаса, который у нас творится в стране, его бы не было. Вот начиная с первого этапа, когда посчитали наши голоса, и дальше пошло одно вранье. И мы просто хотим, чтобы в нашей стране царила только правда. Чому так відбувається? Чому люди незадоволені? Чому влада мовчить? Ну вот что вы думаете про то, что вот никто не вышел, никто ничего не зустрівся з людьми? Не хотят потерять свое кресло. Людей не слышат. Ну мы же овцы. Да. Вы даже посмотрите, вот какие мы, все светлые, все счастливые, что мы здесь собрались, что мы нация, да, посмотрите, как... Кажуть, что платят, влада кажет, что платят. Да, Зарабатываем тут, зарабатываем. Мы живем на свои, платья. Мы не спать, не есть не можем. Оправдываться не Мы уже Вы знаете, привыкли к лжи, так что это нас не может удивить. Уже столько лжи, что это мелочи жизни. Да. Так что... Лицемерие, ложь, это страх, это Мы унижает. хотим поддержать своих детей. Да, Мы да. за детей. И за детей, и за внуков, за будущее их светлое. Добре, а що б ви хотіли? Що б ви хотіли? Вот саме головне. Смену власти хотим. Хватит уже. Честных выборов хотим. Да. Чтобы выборов и нового президента. И новой страны И народу без на лжи. этой неделе плюнули в лицо, когда наградили ОМОНовцев, этих силовиков. это вообще Плюнули в лицо ужас, который не матерям, пережить, которые- просто и не детям, пережить. которых избили, которых убивали. Совести нету этой власти. Дякую вам велике. Добавьте. Хотелось, чтобы у нас работали законы, они были одинаковые для всех. То есть нет, что у вас акция не санкционирована, потому что у нас такой закон, а мы будем делать, что хотим, для нас закона не существует. Я считаю, что это крайне несправедливо. И первое действие будущему президенту – отделение власти от законодательного Разделение Галины Улады, да? Обязательно. Так как мусить быть по У нас Конституции. будет и сменяемость президента. 2 срока – это выше крыши. Я хочу даже сказать, вот в 2006 году мужчина пришел на площадь, я не понимаю, чего вы тут все ходите, у нас есть. Я говорю, вот вы представляете, если бы у вас была жена и кормила только щами, и говорила, ешь. А другом, там и рассольничек кто-то есть, и борщ красненький, и супчик, может, кто-то молочный любит. А жена говорит, нет, щи, это все остальное даже и не пробую, это все плохо. Это вот он тогда только задумался, понимаете, когда переносишь на какие-то бытовые темы, люди начинают задумываться. А кто типа если не он? Да как не он? А вы попробуйте, надо пробовать других людей, надо, чтобы была сменяемость. Дякую вам велике, дякую. Рушимо далі, бачимо молоді люди. Молоді люди, ну ви, старіше покоління, почули, тепер хочемо вас почути. Скажіть ваші настрої сьогодні. Чого хочете ви? Наверное, как и все, хотят перевыборов, чтобы не было фальсификаций, чтобы отпустили политзаключенных, вот, чтобы царила справедливость везде и мир. Мы против насилия. Дякую велике. Що думаєте про позицію влади? Вот тут люди виходять тисячами, так, а влада почала проводити так само мітинги. Кажуть, що вони ну, якби не зовсім доброходные. Что вы думаете про это, митинги? На самом деле у каждого человека есть свой выбор, и мы понимаем прекрасно, что есть люди, которые за действующую власть. И если это действительно их решение, их голос абсолютно равнозначен нашему. То есть если они так решили сами, то почему бы и нет? Но как бы, если кого-то заставляют, то мы прекрасно тоже понимаем, что есть такие ситуации, и мы надеемся, что это решение каждого, но все-таки вам достанет силы, чести, наверное, просто отношение к собственной совести, чтобы поступить так, как надо. Дякую вам велике. Мусимо рушити наперед, тому що уся колона рушила ближче до проспекту Незалежності. Треба розуміти, що люди хочуть пошахтуватися
там далей, на цэнтральнай магістралі. Можна гаварыць, што тут у калоніі ідзе некалькі сотняў чалавек. Бачым, ужо мы размаўлялі і бачым, сустракаем людзей самага рознага веку, маладых і сярэдніх гадоў, і пенсіянераў, якія выйшлі і з пратэстамі, і з патрабаваннямі, і выказваюць вельмі шмат слушных меркаванняў адносна таго, як мусіць будавацца адносіны ў дзяржаве паміж людзьмі, уладаю, паміж грамадствам. Бачым людзі з сем'ямі, з малымі дзецьмі. Такая вот стыхійная акцыя грамадскай салідарнасці і пратэсту таксама. Мы тым часам будзем таксама працягваць размаўляць з людзьмі, якія... Давайте паразмаўляць з людзьмі, якія праходзяць міма. Добрый дзень. Ага, гэта таксама удзельнікі, якія... Хтосьці мае менш часу, той пакідае удзел, хтосьці прыходзіць новы. Мы паразмаўляем яшчэ з людзьмі таксама, якія праходзяць міма. Тут заўсёды шмат людзей каля Камароўскага рынку, вельмі многія ідуць у выходны дзень за прадуктамі, і таму таксама цікава было ведаць іх меркаванне. Бачым людзей, якія раздаюць напоі. Добрый дзень. Дазволіце пытанне вам. Скажите, ласка, вы что, волонтеры як, сами по себе? Я не ведаю, я только девчинам допомагаю. Сами по себе. Решили помочь молодому человеку, который раздавал розочки девушкам. Он нес пакет, мы решили помочь ему с чаем. Он пошел дальше раздавать цветочки, а мы вот угощаем всех чаем. Что думаете про то, что кто-то вот такую инициативу выказывает? Мы можем сказать точно, что нам никто за это не платит. Мы здесь сами по себе, просто... Не алкоголики. Хотим, чтобы было спокойно, чтобы было мирно, чтобы нас услышали и никто ни с кем не ругался. Мы за мир, за добро. Дякую вам, дякую. Рушым далей. Вельмі шмат адбываецца такіх вот акцый взаимодапамогі, солідарнасці. Людзі выходзяць са сваёй ініцыятывы. Неаднойчы даводзілася бачыць, калі спыняліся ўздоўж дарогі аўтамабілі, і адтуль кіроўцы даставалі упакоўкі з вадой і давалі людзям, якія стаялі ў ланцугах, якія хадзілі шэсцем, раздавалі цукеркі, печыва. Таксама людзі ішлі з пакетамі, складаючы, збіраючы нейкія упакоўкі ці там капроновыя пляшкі з-пад вады, каб на вуліцах было чыста. Увогуле просто надзвычайная такая, а можа якраз што і не надзвычайная, а наадварот звычайная салідарнасць і падтрымка, якая заўсёды, бачыце, ёсць у нашага народа. Яна праяўляецца асабліва ў такія экстрэмальныя, можна сказаць, у экстрэмальных сітуацыях, якія зараз ёсць. Адсюль уже можна бачыць, што ўздоўж праспекта Незалежнасці вышахтавалася вельмі вялікі ланцуг. Яшчэ вот эта колонна людзей рушыць, яшчэ яна не закончылася, мы яшчэ ідзём у ёй. Яна такая адвольная, безумоўна, гэта колонна, умоўна кажучы, але яна вялікая, яна яшчэ ідзе, а ўжо на Незалежнасці стаіць вялікі ланцуг людзей. І я таксама бачу, што там лунае чырвона-зялёны сцяг, і ён не адзін. Это каля будынка дзяржаўнай філармоніі. Верагодна, што там праходзіць мітынг прыхільнікаў дзейнай улады. Яны таксама праводзяць свае мітынгі ў розных месцах сталіцы і іншых гарадах Беларусі. Магчыма, гэта яны там размясціліся, і падышоўшы бліжэй, пабачым, якая там сітуацыя зараз.
Нагадаю, што тэлеканал Белсат вядзе прамую трансляцыю з Менску. Ад камароўскага рынка мы рушым да праспекту Незалежнасці. Жанчыны ў белым, такая акцыя солідарнасці, акцыя пратэсту супраць гвалту, супраць катаванняў, якія адбываюцца ў краіне за змену ўлады. Это тое, што мы чулі тут падчас размовы з людзьмі. Бачым, што калона з чырвона-белымі сцягамі, гэтая калона, якая пашахтавалася там, каля камароўскага рынку, яна ўжо выходзіць на праспект Незалежнасці. І там стаіць таксама калона з супрацьлеглага боку, таксама з чырвона-белымі сцягамі і з зелёна-чырвонымі сцягамі. Але з зялёна-чырвоных сцягоў там вельмі нешматлікая колькасць удзельнікаў, толькі бачныя сцягі, а удзельнікаў там не шмат. Можна зараз пабачыць, наколькі гэта магчыма нашым гледачам пабачыць, як гэта калона рушыць ужо па праспекце Незалежнасці. Так вітаюць аўтамабілі, гэта такая ўжо традыцыйная солідарнасць. Бачым людзі, жанчыны такога, з якімі мы размаўлялі, пенсіянеркі, іх цэлая група, якія таксама далучыліся. Вось бачым, праз дарогу ідзе, пераходзяць зараз на зелёнае святло вот эта калона, якая ідзе ад камароўскага рынку. Яна досыць вялікая, і яна яшчэ, як я кажу, яна яшчэ далёка ідзе услед за намі. Можна гаварыць пра сотні людзей, якія прыйшлі сёння. І гэткая ж колькасць стаіць ужо на праспекце Незалежнасці. Толькі што праехала аўтамашына з міліцыянтамі, якія у цывільнай форме здымаюць на відэакамеру тых людзей, якія зараз рушаць уздоўж дарог. З боку ўладаў не мяняецца нічога. Падходы застаюцца тыя ж самыя рэпрэсіўныя, тыя ж самыя кантрольныя. Ніякіх высноваў з таго, што адбылося і адбываецца, як бачым, яны не робяць. Вось такія ўдзельнікі акцыі сёння таксама ёсць. Разам са сваімі мамамі з кветачкамі прыйшлі таксама паўдзельнічаць. А зараз бачым калону байкераў, якія таксама вітаюць удзельнікаў акцыі. Тут вельмі вялікая калона з чырвона-белымі сцягамі таксама. Вельмі ўражлівае відовішча. Некалькі дзесяткаў байкераў з чырвона-белымі сцягамі прыязджаюць зараз праспектам, вітаючы удзельнікаў акцыі. Узаемныя вітанні, скажем так. Колькі хвілінаў гэта калона рушыць і ніяк не сканчаецца.
сапраўды вельмі такая ўражлівая акцыя матацыклістаў, байкераў, якія многія маюць чырвона-белыя сцягі і вітаюць удзельнікаў акцыі пратэсту. Эта колонна ніяк не сканчаецца, она вельмі вялікая, некалькі десяткаў, можна казаць, сотняў байкераў на сваіх аўтамабілях, на сваіх мотоциклах. Застаецца толькі пацікавіцца ўражаннем людзей, якія бачылі гэтае відовішча, што яны пра гэта думаюць. Бачым калону удзельнікаў мітынгу, напэўна, з чырвона-зялёнымі сцягамі. Яны зараз вырушаюць з месца з плошчы Якуба Коласа, дзе, відаць, яны праводзілі сваю акцыю. Яна сапраўды вельмі невялікая. Вот мы паспелі заўважыць некалькі чалавек, яны пакідаюць гэтае месца, напэўна, пабачыўшы, што сюда ідзе вялікая калона людзей з чырвона-белымі сцягамі. Ну, ўсё ж пацікавімся меркаваннямі. Што скажаце, дзяўчаты, пра эту колонну, якая толькі што прайшла на байкераў? Хлопцы молодцы, дякую за падтрымку. Очень греет прямо. Мужчины очень поддерживают, это здорово. Любовь спасет мир. Дякую вялікі. Вот такія взаемныя сімпатыі. Мы тым часам ідзем таксама праз пераход. Усё звычайна адбываецца. Уже для меншукоў гэта звычайная хада, калі колона спыняецца на чырвонае святло і ідзе звычайна па правілах, не парушаючы ніякага руху. Вось мы уже у завяршальнай часткі гэтай колоны. Зараз прыйдзем на праспект і пабачым, якая вялікая грамада там пашыхтавалася. Я нагадаю, што тэлеканал Белсат зараз вядзе прамую трансляцыю з Менску, з плошчы Якуба Коласа ўжо, дзе працягваецца акцыя «Жанчыны ў белым». Гэта акцыя пратэсту супраць гвалту, супраць ціску за вызваленне палітвязняў, за змену ўлады, за адстаўку Лукашэнкі, за новыя выбары. Гэта тое, пра што людзі казалі ў сваіх прамовах, з якімі мы размаўлялі, будучы яшчэ каля Камароўскага рынка. Зараз бачым, што колона вышахтавалася на вуліцы Якуба Коласа. Па два бакі ад праспекту Незалежнасці стаяць людзі з кветкамі і чырвона-белымі сцягамі. Мужчыны таксама прыйшлі на гэту акцыю, бо, як яны кажуць, не могуць заставацца ў баку ад таго, што адбываецца, ад таго пратэсту, ад патрабаванняў, якія выказваюць жанчыны, якія выказвае грамадства. Каля будынку Беларускай дзяржаўнай філармоніі, дзе толькі што заставаліся удзельнікі акцыі з чырвона-зялёнымі сцягамі, засталіся дзяржаўныя сцягі толькі на флагштоках самога будынку. Самі удзельнікі вырушылі ў другую частку горада, тады як сюды наблізілася колона з чырвона-белымі сцягамі. Людзі не хочуць раз'яднання, яны кажуць, што мы адзін народ. Так оно і ёсць, але бачыце, тыя людзі, якія з дзяржаўнай сімволікай вырашылі за лепшае сысці і не ўдзельнічаць разам у адной акцыі.
Вельмі многія праходзяць падземны пераход і просто з падземнага перахода гучыць «Жыве Беларусь». І вся колона рушила далей по проспекту. Мы зараз таксама будем ісці і будем сачыць за развіццём далей падзей, куда рушыць эта колона. Ну і заодно будем размаўляць з людзьмі, якія ўдзельнічаюць в этой хадзе, в этой працэсіі. Добрый день. Хотели бы с вами поразмаўляць, паколькі мы идем, то ваши ураження от сегодняшней падзеі. Скажите, калі ласка. Рада быть вместе с людьми, которые солидарны со мной. То, что белорусы такие бесстрашные, молодцы. Вот, ну, в принципе, да. А вы лічыце, что есть подстава для страху тут у нас у белорусов? Конечно, я понимаю, что государство не может гарантировать, в принципе, мне ничего. Ни безопасность моих вкладов, ни безопасность меня, то есть на улице. Меня, в принципе, есть возможность, что меня арестуют, без суда и следствия там посадят, да. Я не могу опираться на закон, да. То есть даже адвокат мне не сможет помочь. Вот, поэтому, да, никакой... Что вы думаете? Никаких гарантий, это какой-то failed state, знаете? Что вы думаете про такую ситуацию, что громадяне у своей краины не имеют гарантий от кого? От державы и от кого? Да, от государственных органов, от президента нашего. Да, то есть это он, собственно, и создал такую ситуацию, когда сам государственный аппарат работает только на сохранение самого себя. И, по сути, мы сейчас, народ, остались одни, сами на себя. Вот так. Клопотите про себя, как хотите, да? Да, мы будем свое делать, мы будем там свои дела, собственно, делать, заводить уголовные дела на людей, которые не угодны системе, и при этом полностью игнорировать людей, которые пострадали от этой же власти. Вот, поэтому... Что это такое магчимо, как вы думаете? Печально. Вообще, я даже... у меня не хватает слов, даже чтобы описать свое обурение, да? И я понимаю, что если я сейчас не выйду, то так и останется. Ничего не изменится, поэтому каждый раз это придает мне сил, чтобы выходить, чтобы что-то менять. Вот. Дякую вам велике, дякую велике. Спасибо вам. Так само будем размаўляць далей с удзельнікамі гэтага працэсу. Дазвольце вам пытаць. Вы стесняетесь? Добра. Нема пытанняў. Тады з мужчынамі размаўляем. Дазволіце пытанне вам? Не, добра. Скандуюць «Уходи». Таксама ўжо традыцыйны лозунг для гэтай часткі гісторыі нашай, што ли, можна так сказаць. Бо сапраўды зараз адбываюцца гістарычныя падзеі. За ўсе 26 гадоў гэта дзейнага кіраўніка, гэта наймацнейшыя пратэсныя акцыі. Тады будзем размаўляць з людзьмі, што яны пра гэта думаюць. Дзень добры. Дазволіце пытанне вам? Радио Свобода? Белсат. Телеканал Белсат, мы в прямом эфире. Калі ласка, скажите, что вы думаете про падзеі ў Беларусі сёння, пачынаючы ад дня голосования и до сёння? Все, что произошло, огромная трагедия для нашей страны. Ее можно изменить, ее можно неяк паўплываць, нешта вырашыць на лепшае, ці як? Конечно, возможно, все в наших руках. Что думаете вы? Я согласен с женой. Конечно, то, что произошло, это не выражение мысли 2-3 человек. Вы смотрите, сколько людей вышло на улицы города. И, в принципе, в основном они уже... Что было толчком? Именно отношение милиции к людям, которые были на крейсе, на которых разгоняли, избивали. Я сам прошел армию, я видел всякое, но
чтобы до такой степени издеваться над людьми. Вот поэтому мы сейчас вышли, чтобы выразить свое мнение с женой, чтобы не было насилия. Мы против такой этого. трагедии больше никогда не повторилось. Як є магчыма спыніць, ёсць які-нейкія гаранты, што такога не паўторыцца? Ну, мы надеемся, что такого больше не повторится. Поэтому мы здесь. Дякую вам велике. Дякую. Да. Мы за мирное решение вопроса, мы не за насилие, мы только за мирное решение вопроса. Сейчас, как говорят, мяч на стороне так называемого президента. Как он поступит? Он же может же и страну и утоптать полностью, понимаете? Как уже он решит? Тут уже... Или он смирится, тут увидит, что у нас не 2 человека, а сотни тысяч. Што бы яму сказалі, дарэчы? Што бы яму сказалі зараз? Да, уже мы перапынілі нашу гаворку, але перапытаем іншых людзей. Добрый дзень. Вы свое пытанне каму хочаце задаць? Всім людзям, якія датычны да ўсіх гэтых выпадкаў гвалту, якія адбываліся з 9 жніўня і далей. То бок уладам і ў першую чаргу сілавікам і Караеву, якія кажа, што такіх злачынстваў не адбывалася. Што, як на вашу думку, якія былі б самыя разумныя зараз дзеянні? Да? Вот бачым, што людзей шмат, задаюць пытанні, патрабуюць, улады маўчаць пака, так? Ці не маўчаць? Чесна, сыходзячы з майго ўласнага досведу, яны маўчаць, проста адмоўчваюцца і чакаюць, калі ўсе гэтыя пратэсты і памяць людзей проста забудзецца пра ўсе злачынствы, якія яны зрабілі. Но я думаю, што гэта мала хто выбачыць і мала хто забудзе. Дзякуй вялікі, дзякуй. Калона ідзе далей па праспекту, пакуль што не спыняецца. Мы пабачым, дзе яна пашыхтуецца, ці гэта плошча Незалежнасці, там апошнімі днямі штодня адбываюцца пратэсныя акцыі, якія распачалі працаўнікі трактарнага заводу яшчэ ў мінулую пятніцу. І ўжо ось больш за тыдзень яны штодня праходзяць на плошчы Незалежнасці. Такое месца салідарнасці, дзе прыходзяць працоўныя, дзе прыходзяць людзі інтэлектуўных колаў, сучасных IT-кампаній і многіх іншых грамадскіх слаёў. Яны прыходзяць штодня, каб зноў выказаць свой пратэст, свае патрабаванні. Патрабаванні палітычныя. Іх выставілі яшчэ адразу пасля выбараў, перагляд вынікаў выбараў, адстаўку дзейнага кіраўніка, вызваленне палітвязняў, расследаванне ўсіх фактаў збіцця, гвалту, зніклых людзей, загіблых людзей, пакаранне людзей, якія учынялі злачынствы, а таксама адстаўка вышэйшых чыноўнікаў, якія з дазволу якіх адбываліся такія дзеянні. І гэткім чынам калона рушыць бадай што да Незалежнасці, каб ізноў працягнуць гэтую акцыю пратэсту і салідарнасці. Вельмі гучна вітаюць аўтамабілі усю калону. Працягваем размову з людзьмі. Дазволіце вам пытанне? Калі ласачка, скажыце вы, адкуль вы ідзяцё, куда вы ідзяцё, чаму вы ідзяцё? Я не могу смириться с тем, что происходит сейчас в нашей стране, поэтому не могу сидеть дома. Что вас абурае больш за ўсё? Несправедливость. У чым? У тым, что идет в течение последнего хотя бы времени. Вы маеце на увазе што? Выборы, ці пратэсты, ці што яшчэ? Несправедливость у чым? И вся предвыборная кампания в том числе. Што б вы хацелі, каб улады зрабілі зараз? Што б яны маглі зрабіць самае разумнае, як вам падаецца? На мой взгляд, самое разумное – это честные выборы. Новые, да, ці як? Новые честные выборы. Новые честные выборы. Ну, вы за гэта? Да. Дзякую вам вялікі, дзякую.
Бачимо, дзяўчыны, ёсць выратавальнае кола, так? Бел-чырвона-белае выратавальнае. Што на ім написано? У нас есть к нему плакат. Прочитайте. Живе! Вы почитайте. Наша сплоченность и доброта – это единственный спасательный круг. Вот этот круг мы несем в руках как символ того, что написано здесь. Кто за его мусит схопиться? Я думаю, что каждый может сделать вот так, и он будет спасен, потому что его спасет любовь и сплоченность. Я хочу на самом деле сказать, что эта идея нас посетила, когда это отсылка к тексту песни нашего друга, и мы спросили его разрешения, можно нам публиковать, и вот поэтому эти слова очень актуальны сейчас, ложатся на всю ситуацию, которая сейчас происходит. Чему не червоно-зеленый, а бело-червоный? Это очень... Рошим. Как символ наших перемен. Мы за перемены. Дякую велике. Таким чином бачимо, що червоно-білий колір – це символ переменів, самі люди кажуть. А кроме того, что это гістарычны бел-чырвона-белы сцяг и гістарычны герб пагоні, яны стали гэтым часам сімволам переменаў. Нагадаю, што тэлеканал Белсат вядзе трансляцыю з ужо працэсіі салідарнасці жанчынаў белымі, якія распачалі яе каля Камароўскай рынку Менску, каб запатрабаваць вызвалення палітвязняў, запатрабаваць адстаўкі Лукашэнкі, новых выбараў, расследаванне ўсіх спраў знікнення, збіцця людзей і забойстваў. І гэтая калона, якая некалькі сотняў, уже зараз можна гаварыць і пра тысячы людзей, яна вырушыла з плошчы на Камароўскім рынку і ідзе да плошчы Незалежнасці вуліцамі Менску. Вельмі добра чутно, як вітаюцца аўтамабілі. Толькі што праехала калона байкераў з бел-чырвона-белымі сцягамі. Вельмі шмат людзей з кветкамі, гэта натуральна, усе з кветкамі, і шмат бел-чырвона-белых сцягоў, плакатаў вельмі крэатыўных. Ну і, канешне ж, спецслужбы, якія тут жа ездзяць вакол і ўслед за калону і фільмуюць усіх, хто тут прысутнічае. Ну, улады застаюцца пры сваім, ніколі не робячы ніякіх высноваў з таго, што адбылося і адбываецца. Не будзем марнаваць нашага часу эфірнага і будзем размаўляць з людзьмі, бо іхняе меркаванне зараз галоўнае і важнае вельмі. Таму будзем размаўляць. Дзень добры, дазвольце з вами паразмаўляць. Скажыце вы, за каго вы галасавалі? Ці задаволены вы, як закончыліся выбары? Ну, напэўна, што вы тут, то уже можна сказаць, што не задаволены. Задоволены. Можно по-русски? Да, кажите, все, что вы переживаете, кажите. Государство. То есть здесь не политический вопрос для меня в данной ситуации. Так ладно, политичный. Ну, я говорю, что не политический. Не политичный. Потому что то, что какое насилие в стране, как унижают народ, что здесь это не просто вы там за республиканцев, за демократов, здесь немножко уже другая ситуация. Что думаете про это? Что думаете про это, что такое отбывается? Ну,
хотелось бы жить в свободном государстве, а не в полицейском. Поэтому сегодня люди вышли за свободу, за перемены и за то, что в Беларуси будет лучшее будущее, свободная страна. Дякую вам велике. Дякую. Рушимо далі. Спробуємо догнати так само частку людей. Колона трошечки, її шереги перепиняються час від часу, бо люди чекають переходу. Пешеходных переходов, праз зеленое светло, и тому спыняются, каб не порушать правила дорожного руху, тому на крышку колона перерывается, але тым не менш она дастаткова шчыльна ідзе. Мы можем гэта зараз бачыць на ўсёй плошчы Перамогі. Вот такі шэраг людзей. Хтось ідзе праз пераход, хтось ідзе праз падземны пераход. І за намі таксама можна пабачыць, што яшчэ вельмі шмат людзей. Гэта акцыя жанчыны ў белым, якая ўжо адбываецца апошні тыдзень традыцыйна фактычна. Жанчыны з кветкамі становяцца ўздоўж дарог, каб выказаць палітычныя патрабаванні. Мірная салідарная акцыя за змены да лепшага, супраць гвалту, супраць перагляду вынікаў выбараў. Хоць тут, конечно, выказваюць меркаванні людзі больш глыбока і грунтоўна, чым агульныя такія паняткі, як вызваленне палітвязняў альбо расследаванне спраў. Людзі вельмі сур'ёзна расцэньваюць тое, што адбываецца ў нашай краіне зараз. Вам таксама пытанне, дазвольце. Вы, скажыце, сюда прыйшлі адна ці з кімсьці? Чаму вы прыйшлі? Сама, нехта паклікаў, якім чынам? Ведаеце, я не нацыяналіст, я беларуска. Я толькі хачу, каб у нас навучыліся правильно лічыць. І я за праўду. Хлусня ўсюду, на падлік, хлусня ў паліцыі. У нас нема Караев сказаў, што у нас ўсё добра, і паліцыя не будзе, у нас міліцыя каецца за тое, што яны зрабілі з малымі людзьмі. Я бачу, што зрабілі з німі ў Жодзіна. Эти хлопцы па 20-22 гады збітыя, зняволеныя, сіленыя, у них вочы разбітыя. І они кажуць, мы не будем каяцца. Они покаяться, але пазней. И Караю это наемник. И он не наш жыхар. И он осетин, и все на гэта. Что вы можете? Мы только за правду, разумеете? Да. Мы не супраць у кагосьці, мы за правду. И каб законы были для всех одноликовые. И для белоруса, и для россиянина, и для милиции, и для улады, якая дасюль кіруе нами. И мы за мир. И мы за мир. Мы мирные люди. Нема розницы. У нас россияне живут, у нас белорусы живут, евреи, поляки. Як это было стагоддзямі, да, правда? так, и будзе заўжды. Ніколі у нас не будзе, говорится. И как Россия на нас глядела, тоже не утрымлівалась своими политиками и так далее. Мы незалежные, мы единые. И у нас два стяги. У нас бело-червоно-белый, и у нас зелено-красный, говорится. И это будет завжди, говорится. А что потом зробить наш народ, это уже... Справа народа, так? Так, але это будет далее. Когда у нас будет мир, и когда будут проведены сумленные выборы, когда у нас будет кировать люди, которые бачат у нас не овечек и не баранов, а народ. Дякую вам вялікі за ваше меркаванне. Так, зараз яшчэ вельмі таксама цікавыя думкі закранутыя. Зараз пацікавімся ў людзей у працяг тэмы. Вітаю вас, прошу прабачэння. Дазволіце пытанне Белсат у прямым эфире. Дазволіце. Скажите, калі ласка, вот зараз толькі што мы размаўлялі, чалавек кажа, што у нас і той сцяг ёсць, бел-чырвоны, і зелёны, і калі будуць свабодныя выбары, то людзі самі разбяруцца, што ім патрэбна, так? Вы што думаеце? Вы верыце ў тое, што народ можа зараз сам вырашаць свой лёс? Так,
Я верю, что народ может сам вырашаць свой лёс, і я верю, што людзі абяруць тыя сімвалы, якія ім больш падабаюцца і з якімі ў іх звязаны пазітыўныя эмоцыі, тыя, якія яны хочуць бачыць. Ну, а для вас это что, калі не секрет? Ну, для мяне гэта бела-чырвона-белы сцяг, таму што мне падабаецца, як ён зараз адрадзіўся вось у гэтым кантэксце. І я вот толькі сёння казала сваім сяброўкам, што калі я была 2 гады назад на Украіне і бачыла, як людзі ходзяць са сваім нацыянальным сцягам, і як яны вельмі яго любяць. І я казала, што я не ўяўляю такога ў Беларусі, каб людзі хадзілі вось з тым нашым сцягам, які быў, да, чырвона-зялёным. І толькі зараз у гэтым годзе, калі людзі пачалі хадзіць з БЧБ флагамі, з вышыванкамі і вельмі ганарыцца тым, што яны беларусы, я толькі зараз гэта адчула. А скажыце, калі ласка, адносна таго, што вот улады, ну, як бы адмоўчваюцца, ці, умоўна кажучы, да, нейкія там выказванні ёсць, што людзям праплачваюць, што там з-за мяжы штосьці. Што вы про это думаете? Я считаю, что просто им больше нечего придумать. Ну, они пытаются нас игнорировать, и им тяжелее просто сказать то, что нам заплатили, чем принять то, что нас много, и что мы имеем голос, мы хотим говорить, мы хотим свободы, мы хотим, чтобы нас уважали, и все, чтобы нас уважали и нам не врали. Это то, что мы хотим. А што б вы хацелі зараз пачуць ад уладаў? Вот, каб яны прыйшлі сюды, каб яны паразмаўлялі з людзьмі, ці каб яны неяк выказаліся на нейкім узроўні? Вот, ну вот ваши чаканні, вот чего бы хотели? Ну, конечно, мы все ждем, чтобы они вышли к нам и сказали, что Лукашенко нелегитимный президент, и мы его не выбирали. Тут действительно люди, которые его не выбирали, и у него нету этих 80%, которым плюнули людям в душу, можно сказать. Почему так все нас и всколыхнуло? Мы, может быть, еще бы продолжали бы дремать, да? Дремать, сидеть на своих диванах, на кухне, ругаться, понимаете? Но если бы он даже дал 60 или там свои 56%, наверное, это бы не было такого негодования людского, как это произошло. Ну, они, видите, они рубят сук, на котором они сами и сидят. И поэтому это неизбежно. Просто вопрос времени. Но я думаю, что все, мы победим. Дякую вялікі вам. Дякую. Працягваем шэсце, працягваем размаўляць з людзьмі. Калона зараз праходзіць праз мост на рацэ Свіслач. Это уже близко до проспекта Незалежности. Бачим вот молодь с такими стягами. Ну, просто грех не задать вам питання, чому з таким стягом? Тому что это символ нашей свободы, и я зробила его сама. Я захотела, чтобы у меня был мой личный символ того, что мы свободные, честные люди, и мы хотим перемен. Яких вы за какие почуття переживаете, вы, коли бачите все это? Счастье. Я счастлива. Бывает страшно, але я счастлива, потому что я частка гэтага большого действа, так? Да. Дякую вам великий, дякую. Вот такая молодежь у нас, с такими стягами и с такими помкнениями и настроями. Проходим праз раку Свіслач, самый центр Менска. Паволі ўжо, таму што вельмі шмат людзей і калона так сцісла рухаецца. Ну і таксама, пакуль мы ідзем, не маруем час, размаўляем з людзьмі, слухаем ваши меркаванні. Калі ласка, скажыце вы ваши меркаванні пра тое, што сёння тут адбываецца. Сёння тут у гэты дзень і ў краіне гэтымі днямі. Ну, я думаю, что мы просто поддерживаем большинство, потому что, ну как, я все время спрашиваю, почему во всех странах 4 года и новый президент, и что-то города и страны и государства после этого не рухнут. А нам рассказывают, потому что если у нас сменится президент, то у нас почему-то все, страна остановится и заводы остановятся. Вот у меня один вопрос, я хочу попробовать. Вы хотели бы чаго зараз? Перавыбараў, пералічыць галасы. Што б лепш за ўсё было зрабіць зараз, каб вот эта вот згода, еднасць, супакой з'явіўся ў краіне? Ну, все равно, одно желание освободить заключенных и новые перевыборы.
Вот и все. Выборы, которые примет власть, я не знаю, кто там, где там собрались и 26 лет нами управляют, а мы хотим, чтобы это было по совести и по Конституции. І каб гэта было меркаванне народа, так? Так. Меркаванне народа. Дякую вам вялікі, дзякую. Муры турмы. Толькі што прайшлі міма нас моладзь са спевамі. Таксама такі сімвал сёлетняй ввогуле палітычнай этой выбарчай кампаніі разбуры муры турмы. Нагадаю, што Белсат працягвае трансляцыю з вуліц Менска. Зараз калона «Жанчыны ў белым», умоўная назва такая, «Жанчыны ў белым», якія выйшлі з пратэстам супраць палітычнага ціску, пераследу, супраць збіцця катаванняў за вызваленне палітвязняў і змены палітычнай сітуацыі. Гэтая калона ад Камароўскага рынку рушыць на плошчу Незалежнасці. Мы зараз ідзем к гэтай калоне, размаўляем з людзьмі, слухаем іх меркаванні. Чырвона-белыя сцягі, некаторыя маюць чорныя стужкі. Это на знак жалобы пра тых 4 людзей, якія прызнаныя загіблымі у выніку акцыі пратэсту, якія прызнаныя памерлымі, забітымі людзьмі. Яшчэ вельмі шмат людзей знаходзіцца ў шпіталях. Каля 8 тысяч было затрыманае за час вот этой палітычнай выбарчай кампаніі, і вельмі многія атрымалі цяжкія траўмы, катаванні, збіццё. Пра гэта яны працягваюць сведчыць, выходзячы з турмаў. І гэта проста скаланула грамадства, это вельмі-вельмі абурыла людзей. Працягваем размаўляць з людзьмі, якія ідуць у калоне. Добрый дзень, ці дазволіце вам пытанне? Можна з вами паразмаўляць? А мы уже размаўлялі. Мы уже з вами размаўлялі. Тут добра, вельмі добра. Паразмаўляем тады яшчэ з іншымі удзельнікамі. Шмат чырвона-белых сцягоў. Свободы до горы, мундутка рухне и поховает свет старый. Разбуры, муры, прагнешь свободы до горы, мурхутка рухне и поховает свет старый. Дазвольце пытанне вам. Добра, спяваеце гэтую песню, ці вы яе чулі калісьці раней? Раней я яе чуў ужо даўно. Я не ведаю, якіх гэта з мітынгаў быў у Расіі, у Расійскай Федэрацыі. Наколькі я памятаю, гэтую песню спяваў загінуўшы Барыс Нямцоў. Это был митинг. А яшчэ раней спявалі у Польші падчас салідарнасці, калі змагаліся супраць камуністаў. Наконт гэтага не памятаеце, да? Сабыты я ведаю, але я не ведаў, што гэтую песню там спявалі. Так, спявалі, так. Ну і я лічу, што гэтая песня насамрэч адпавядае сітуацыі. І сітуацыя адпавядае, і стала, кстати, символом, да, гимном наших протестов, наших митингов. Что вы скажете про протесты? Что вы скажете про колькость их? Чего больше? Протестов за перемены, ці протестов за дзейную уладу? Яны таксама адбываюцца? Ну, то, што яны адбываюцца, я ведаю. То, як яны і чаму адбываюцца таксама, я ведаю, усе ведаюць, што гэта ўсё можна адным агульным фейкам гэтыя пратэсты за ўладу. З вашего оточения, кого больше, людей за уладу ці за перемены? Нас большасць, абсолютная большасць. Мы не оппозиция, мы белорусский народ, мы большасць. Называть нас оппозицией, не выпадае, да? Не выпадае абсолютно.
Чому влада це не розуміє? Як ви думаєте, ці не розуміють, не хочуть це признати? Я лічу, що яны ўсё разумеюць, але знаете, загнаная у куток жывёла, яна становіцца агрэсіўнай і кусае яшчэ болей балюча. Ну, мы бачым з яго інтэрв'ю, што гэта істэрыка, гэта якийсь страх. Ну, я не ведаю. Ён баіцца свайго народу. Гэта для мяне не ўкладваецца ў галаве ніяк. Дзякую вам вялікі, дзякуй. Тым часам калона завярнула з праспекта Незалежнасці і рушыла на вуліцу Янкі Купалы. Гэта бліжэй да опернага тэатра. Это таксама цэнтр горада, там таксама вялікі пляц, магчыма, яна спыніцца там. Мы таксама паспрабуем да гэтай калоны дайсці да пачатку. Гэта непроста, бо яна ўжо расцягнулася на сотні метраў, можна гаварыць пра тысячы людзей. Ну, прынамсі, пра 1-2 тысячы дакладна. Вось. І сёння мы бачылі тут Ольгу Кавалькову, яна прадстаўніца каардынацыйнага штаба па трансферу перадачы ўлады, як так умоўна называюць. І яна кажа, што гэта каардынацыйная рада, яна будзе мець паседжанне і вырашаць далейшыя дзеянні. Зараз мы пра гэта паразмаўляем з людзьмі. Бачым зараз таксама машыны спецслужбаў, якія традыцыйна кантралююць пратэсныя акцыі. Ну і бачым, паслухаем людзей, што людзі думаюць пра гэта. Скажыце, калі ласка, вот мы зараз ідзем і бачым, як праязджаюць аўтамабілі, здымаюць людзей на відэакамеры, яшчэ не б'юць і не садзяць в аўтазакі, але кантралююць. В этом руху уже больше 30 год. Заўсёды здымалі. Это стихійнае шэсце, это не мітынг. Вы ведаеце, для чаго это? Мы хочам нового, мы хочам перамен. Ну, калі вы 30 гадоў у гэтым руху і бачыце, як ён праходзіць, то што можаце сказаць, як мяняецца сітуацыя ў краіне? На жаль, лідараў няма, але такая колькасць людзей. Па законам філасофіі колькасць заўсёды ў якасць ператвараецца. Які у вас, то бок трэба разумець, што вы чакаеце нейкіх якасных дзеянняў наперадзе, так? Ці падзей нейкіх зменаў якасных, так? Я хацеў так сказаць, што Лукашенку трэба ісці насустрач і ісці да перавыбараў. Не, можа быць любы варыянт. Мы да ўсяго гатовы. Я ўжо на гэтым жыцці нагледзеўся. Я гатовы на ўсё. Але мы пойдзем далей. Лукашенко это уже гісторыя. Ну яшчэ год. А далей будуць новыя людзі, моладзь не спыніцца, яна ўжо не вернецца. Я бы хацела яшчэ перапытаць адносна, ну вот чыста эмоцый, так? Вот якія эмоцыі вы перажываеце, калі бачыце вот гэтую калону людзей, пра тыя падзеі, якія адбываюцца ў краіне? Это больш станоўчыя, больш адмоўныя, больш хвалююць яны, ці што? Якія эмоцыі перажываеце? Эмоцыі вельмі станоўчыя. Я заўсёды прыходжу, гэта мяне рух моладзі, рух нашых людзей натхняе. І я аж ад шчасця лётаю. Беларусы, вы незвычайныя людзі, вы самыя прыгожыя, вы самыя разумныя, вы супер, народ. Гэткім чынам я нагадаю, што калона, якая спашахтавалася каля камароўскага рынку жанчыны ў белым, называецца акцыя пратэсту за вызваленне ўсіх палітычных вязняў, яна рухаецца па цэнтры гораду ўжо некалькі кіламетраў і працягвае свой рух у бок вуліцы Няміга. Нагадаю, што Белсат вядзе прамую трансляцыю. Зараз у гэтыя хвіліны мы будзем глядзець, як будуць развівацца далей падзеі. А пакуль я, Галіна Бакунчык, я перадаю слова маім калегам у студыю Белсат. Гэта была Галіна Бакунчык з акцыі «Жанчына ў белым у Менску».
супраць гвалту і мы захапляемся просто яе працай вытрымаць такі вялікі стрым, так шмат размаўляць з людзьмі. Галя, ты сапраўды народная журналістка і ведаем, што і нашыя гледачы ў каментарах пішуць, што вельмі дзякуюць табе за працу, вельмі цябе любяць. Так што адпачні крышачку, а мы, быць можа, яшчэ злучымся сёння. З гэтымі кампліментамі распачала працу ў нашай імправізаванай студыі моя калега Аліна Коўшак, я Валер Руселік. Вітаем спадарства. На бліжэйшым часам будзем з вами разам і пачнем, перанесемся ў горадню, куды паляцеў Лукашенко. Пачакай секунду. Я бы хацела толькі папрасіць нашых гледачоў, каб яны не забывалі пісаць нам паведамленні. Мы вельмі чакаем ад вас смс-паведамленні, паведамленні на Viber альбо на наш Telegram. І я спадзяюся, што калегі зараз вам пакажуць наш нумар на экране і штосьці вы даўно нам не пісалі, мы заўсёды сочым за вашымі паведамленнямі і будзем ахвотна іх зачытваць, так што не саромцеся, пішыце, а цяпер да горадні. Ну што ж, а зараз горадня знешчаслівіў яе сваім візітам Александр Лукашенко. Сёння прыехаў ён выступіў там на мітынгу у сваё падтрыманне на плошчы Леніна. Цікавы момант я для сябе тут адкрыў. Фотаздымкі двух дакументаў. Гэта рашэнне гарадзенскага гарадскога выканкаму. Першы дакумент ад 17 жніўня. Рашэнне вызначыць у горадні пастаяннае месцы для правядзення сходаў, мітынгаў, пікетаў. Сярод іншага гэта плошча Леніна. Нагадаю, это якраз тады, калі мясцовыя ўлады пайшлі насустрач патрабаванням мірных дэманстрантаў. І калі ласка, 3 дні мінула, 20 жніўня ўжо новае рашэнне ад гарвыканкаму гарадзенска про тое, што плошча Леніна, як і плошча Савецкая, не з'яўляюцца месцамі, дазволенымі для правядзення масавых мерапрыемствах. А таму мерапрыемства, якое зладзіў Александр Лукашенко, гэта чарговае у бясконцым ліку парушэнняў ім, чарговае парушэнне ім жа зробленага права і дакументаў. Ну, плеваць Лукашенко хацеў на законы, і што чарговы раз і пацвердзіў. Ну, зрэшты, што гаварыць, давайце на момант зірнем на гэтае мерапрыемства, на гэтае правапарушэнне. Ось, дарэчы, спадарства заўважылі, там акрамя афіцыйных чырвона-зялёных сцягоў былі і каларадскія альбо георгіеўскія сцягі, а таксама былі і расійскія сцягі. Чаму звярнуў я на гэта ўвагу? Наагул на акцыях у падтрыманні Александра Лукашэнкі багата сцягоў альбо вось гэтых саўкоў, якія ніяк не памруць, хоць Савецкі Саюз даўным-даўно разваліўся, а таксама вельмі шмат расійскіх сцягоў, сцягоў прарасійскіх і адкрыта фашысцкіх расійскіх арганізацыяў. І гэта ўсё на тле выказвання ў Лукашэнкі пра тое, што вось у горадні пачалі дзесьці там вывешваць польскія сцягі, а таму хочуць адарваць гарадзеншчыну ад Беларусі. Я магу нават зацытаваць словы. Абараніць перш за ўсё заходнюю жамчужыну Беларусі з цэнтрам у горадні з прыняццём самых жорсткіх мер па абароне тэрытарыяльнай цэласнасці нашай краіны. Так сказаў Александр Лукашенко. І гэтым ён тлумачыць тое, што ў горадню сцягваюцца войскі. Па вялікім рахунку на сённяшні дзень горадня фактычна пераводзіцца у стан, пакуль што афіцыйна не абвешчаны, надзвычайнага альбо вайсковага становішча. Лукашенко сёння таксама заклікаў МУЗ КДБ навесці парадак на вуліцах. У размовах актывісты гарадзенскія гавораць, што гэта азначае нішто іншае, як зачыстку татальную, якую рыхтуюць улады у горадні. Ну, а уласна наконт польскіх сцягоў, хто там хоча чаго адарваць, Белсат паразмаўляў з старшынёй непрызнаванага ўладамі Саюзу палякаў Беларусі Анжэлікай Борыс. Ужо зараз яе выказванні вашай увазе.
Эта риторика появляется не первый раз при каждых президентских выборах. Появляется так званая внешняя сила, якая нібито дестабилизує ситуацию в Украине. Это при каждых президентских выборах улады Лукашенко оскаржают Захад. Сёння яны аскаржаюць Польшу, Літву, Великобританию. И вот, хотя астатнім часам Польша демонстравала еўразвяз дыялог з уладамі ў Мінску, між інымі з Лукашенко, і дыялог это ацяпленне адносінаў. І вось рэакцыя Лукашэнкі на гэты дыялог і на ацяпленне стасункаў еўразвяза з Беларусю гэта ўзмацненне пазіцыі вайсковай, гэта прывядзенне ў баявую гатоўнасць усіх сіл вайсковых на мяжы з Польшчай, з Літвой. Вось ён не змяняе свае рыторыкі адносна Захаду, таму што гэта адтуль менавіта з Захадам, з еўразвязам, з дэмакратычным светам ён видіць пагрозу. Ну, пагрозу перш усяго для сябе, конечно, каб яксьці кансалідаваць сілы свае і каб паказаць, што вось трэба ўвесці тут нейкае становішча ў краіне спецыяльнае, таму што вось мы маем пагрозу Захаду. Это у 2005 году был вельмі моцны ціск на саюз палякаў, калі нас арыштоўвалі, калі нам забралі дамы польскія, тады нас прадстаўлялі пятай калоннай. Тады менавіта медыя на Беларусі дзяржаўныя прадстаўлялі, што намі кіруе Кандаліза Райс і нейкія яшчэ там, што мы тут вось хочам Грод назад далучыць да Польшы, Гарадзенскую область. Вось гэта ўсё паўтараецца. Прашло 15 гадоў, гэта ўсё паўтараецца. Зноў Гродна, якое нехта хтосьці хоча ад кагосьці адарваць, хаця і улады Польшчы неаднакратна паўтаралі еўразвяз, што важным элементам współpracy гэта незалежнасць Беларусі, гэта тэрытарыяльная цэласнасць краіны. І на гэтым сваю палітыку будаваў еўразвяз, будавала Польшча. Таму ніякіх гэтыя вось пагрозы выдуманыя, проста надуманыя, што хтосьці тут хоча забіраць Гродна, яны проста паўтараюцца у каждой выбарчай кампаніі. Перш за ўсё, улады ратуюць сябе, Лукашенко ратуе сябе перш за ўсё. І, конечно, яму трэба паказаць, што вось тут, што ў краіне адбываецца, гэта вынік не палітыкі, якая праводзіцца ў краіне, а вось гэта вынік тых знешніх фактараў, якія пробуюць дэстабілізаваць сітуацыю. Дзякую вялікі. І яшчэ тут вось такое зусім з апошніх хвілінаў пытанне. Стала вядома, што Лукашенко зняў кіраўніка Гарадзенскай вобласці і на яго месца прызначыў Караніка, былога міністра аховы здароўя. Як вы можете гэта пракаментаваць? Тая самая методыка, што час ад часу Лукашенко мяняе міністраў, мяняе губернатараў. Губернатары і улады Гарадзенскай вобласці два дні таму перапрашалі, паабяцалі нармальныя акцыі без перашкодаў. Гэта трывала толькі 2 дні. І потым, конечно, уже все акции не санкционированные, нема згоды на проведение акций. То есть пошел тиск, пошла ситуация на обострение, на закручивание гаек. И, конечно, вынікам гэтага трэба было спадзявацца, што будзе змена губернатора, змена мэра, хотя ни губернатор, ни мэр не принимае решение сам. Это все принимае вертикаль, один человек, які принимае. Тое, што будзе, ці будзе Каранік, ён асоба ніякога значэння не мае, хаця гэта проста як бы паказ, што вось будзе змена, будуць мае людзі, якія будуць выконваць больш жорстка, выконваць тыя дэцызіі, якія будуць прынимацца ў Мінску. Шановное господарство, мы в этот момент переносимся в нашу столицу, у Менск, на площадь Перамоги, где находится наша корреспондентка Диана Радкевич. И там, аккурат у этой хвилины, распочинается некий суперсекретный флешмоб, який, сподіваюся, доведаемся з розповіді Діани. Діана, ти на сувязі.
подошел ко мне, сказал прыгнуть. Я не сопротивлялся. Спустя пару минут в фойе завели другой мужчину. Вітаю, шановныя гледачы. Мы цяпер на плошчы Перамогі. З вами Діяна Радкевіч. Гэта прамы эфір Белсату. Тут адбываецца флешмоб. Давайте адразу ўжо як мага хутчэй глянем, што тут адбываецца. Людзі намалявалі простакутнік 4 на 6 метраў. Гэта памер камераў, якіх трымалі людзей накрэсценыя не толькі пасля гвалтоўных затрыманняў 9-10 жніўня, нават 11 і пасля таксама. Каля 50 чалавек планавалася, што будуць унутры гэтай такой імправізаванай камеры, метафарычнай камеры каля плошчы Перамогі, сімвалізуючы тое, якія катаванні прыйшлося перажыць людзям на Крэсціна і ў іншых увогуле за кратамі ў гэтыя дні. Столькі прыкладна людзей было ў адной камеры падчас адседжвання сотняў. Людзі маюць плакаты з тым, як абыходзіліся з затрыманымі. Вядома, гэта гвалт, гэта ўжо не адбыванне сотняў, гэта сапраўдныя катаванні, пра што і кажуць нам плакаты. Вось бачым, нам не давалі спаць, нас катавалі. Збіраюцца людзі так пастаяць прыкладна 15-20 хвілінаў. Магчыма, будуць і больш. Бачым таксама фотаздымкі страшных вынікаў гэтых катаванняў, сінякі на целах людзей, сапраўдныя пакалечванні вось былі пасля гэтых затрыманняў. Таксама вось стаіць тут мужчына з магнітафонам, дзе з яго можна пачуць маналогі затрыманых. Ну, это стало причиной, поводом для, в общем-то, задержания. Ну, как это происходило? Это вот очень важно, чтобы каждый понимал. Один сотрудник находит что-то, передает другому сотруднику эту вещь, другой сотрудник просит обыскать, ну, лично, то есть вещи, то есть, ну, в карманах что и все. Но он передает уже третьему сотруднику, который даже не в курсе, уже даже несмотря на месте, он даже не в курсе, третий ОМОНовец, за что именно задержали. То есть он не знает, оказывая сопротивление, кричал я что-то там, или просто мимо проходил. То есть он этого не в курсе. Он уже знает, что меня нужно обыскать. Все. На этом цепочка какого-то там здравого смысла заканчивалась, в принципе. Вот, открыли двери в автозак и меня в автозак закинули. Запихнули, там в будке этой было, ну, там место на одного человека, чтобы сидеть. Но там уже было, находилось 3 человека стоя, меня 4-го впихнули туда. Душно, вентиляция не работала. Что-либо говорить запрещено было, потому что как кто-то что-то говорил, открывалась дверь, получали дубинкой и закрывали дверь. То есть, ну, очень быстро поняли, что ничего говорить не просто, нужно молчать и ждать. Через какое-то время, через минут 15, наверное, завели еще одного 5-го к нам мужчину. Вот, сильно избитый был, поэтому мы его даже держали, он не мог стоять. Вот, где-то через минут 30-40 нас привезли куда-то. Мы не знали куда, просто по гудкам машины и по каким-то взрывам понимали, что где-то в городе. Завели и без объяснения всяких правил поведения, да, то есть на месте, стали выводить и по принципу такому: удар, правила объясняли. Бежишь мимо следующего ОМОНовца, удар, следующее правило объясняли. Правила были таковы, то есть вот убегал, говорит, наклониться вниз, да. Дальше бежишь, удар по спине, там, руки за спину. Дальше бежишь, удар по спине, не смотреть по сторонам, да, то есть. И вот на этом этапе абсолютно каждый уже получал, ну, довольно серьезные.
мужем и с ребятами. Приехал ОМОН на автобусе, подбежали, начали бить дубинками по машине, вырвали нас из машины. Завезли на автобусе к гостинице «Минск», где у них был сортировочный пункт, назовем это так. Скорее всего, просто потому что я была одна девушка, на меня не обращали внимания, мне надели на руки стяжки и просто завели в автобус, чтобы я сидела и ждала. И я видела все, что происходило с ребятами, как к ним применялась физическая сила, видела, что делали с моим мужем, знакомыми и с незнакомыми ребятами. Потом оказалось, что место в автозаке для меня есть. Меня посадили в автозак и завезли. Где я находилась, я не знала. Вообще, на тот момент я слышала, что существует Огрестино, но не знала вообще, где это находится, как это выглядит. Когда я пришла, мне ничего не объясняли, срезали белые ленты, демонстративно выкинули. Сказали доставать шнурки, снимать все остальное, что на мне было, то есть какие-то украшения. Потом завели в какую-то комнату, полностью раздели, сказали приседать 3 раза. После этого завели в камеру. Самое, наверное, такое страшное воспоминание — это дорога из этой комнаты в камеру, потому что я видела ребят, видела кровь на стенах и на полу, и это было очень жутко. Нас сразу автозаки привезли на задний двор, нас просто выгрузили как быдло, выкинули просто за свою жизнь, побоялся, когда вышел майор. Я говорю, я его голос помню, лицо я его не видел, честно скажу. Когда этот вышел майор, сказал, я вас сейчас расстреливать буду. Вот тогда стало страшно, если честно. Забор, и мы, морды упертые в забор, перевернутые ладони. Нам дали только 2 раза по 15 минут присесть. Сутки. Сутки. Каждый считал нужным прийти, пнуть себя и сказать, что вам, ублюдки, власть плохая. Вот что. Человек со мной рядом стоял, он молится Богу, он читает «Отче наш», молитву. Понимаете? Просто люди теряли сознание. У людей разорванное плечо. Вот у 2, которых я видел, то, что я видел лично сам, у одного было разорвано плечо, у другого была сломана рука, она у него просто болталась. С нами была девушка, у которой был диабет, которую тоже не кормили, как и нас, и на все наши просьбы как-то это исправить не обращали внимания, говорили, что это не главное, просто разрешили ей воспользоваться лекарствами. Была женщина, у которой было 11 детей. Она как раз была из тех, кто был из РОВД, где ее задержали. Получается, она была гипертоник, и ее задержали, она не знала, что с сыном, что вообще происходит. И в какой-то момент нас всех вывели из камеры, и когда ее заводили, надсмотрщица ее ударила, и она упала. И это было очень жутко, потому что это женщина в возрасте, которая мать-героиня, которая не сделала вообще абсолютно ничего плохого. Ей не давали тоже лекарств все это время. И к ней было такое отношение. Отношение такое было, в принципе, ко всем, но просто, это жутко. Протяни, тварь, руки. Я протянул руки, получил еще раз. Руки затянули пластиковой стяжкой такой плотной. Потом говорит, подставь лицо, тварь. Я так, опасаясь, посунул, ближе, сука, еще раз меня дубинкой. Я подсунул лицо, а он взял маркер и просто начал мне лицо, голову разрисовывать с маркером. Начали что-то подходить, вот это лысое чмо за косарь баксов вышел. Я сказал, меня просто били, поэтому я так сказал, говорю, ребят, не надо больше бить, пожалуйста. Я сидел, и у меня просто начались очень дикие боли в левом боку. Я говорю, у меня, мочекамень, говорю, может быть, у меня камень пошел от ударов, говорю, не знаю. Даже в мою сторону не смотрел. И потом нас начали загонять уже на территорию изоляторов.
Там это коридор в здании, и из самого коридора идут несколько дверей непосредственно в сами изоляторы. Их там порядка 4. Ты просто бежишь. Голова в земле, и попробуй поднять выше голову, выше хотя бы середины своего тела. То, во-первых, отбили все пятки, у меня пятки по сегодняшний день болят. Били дубинками так по пятке. Ноги отбивают, все, что ходили. Выстраивается 20 человек, просто коридор, ты по нему бежишь. Были со мной в камере женщины, которые подъехали к РУВД за своими детьми, которые некоторые из них были несовершеннолетними. У одной женщины был сын с эпилепсией. Они приехали с мужьями просто узнать, что с их сыновьями. Через некоторое время подъехал автозак и забрал этих женщин вместе с мужьями. То есть они оказались не на свободе всей семьей. Была девушка, которая просто гуляла со своим парнем. Их тоже задержали, потому что сказали, что гулять в это время как бы не положено. К утру нас стало 20 человек в камере в 4-местной. Нам еще тогда казалось, что это как-то уже перебор, вот, но это еще было нормально. Получается, что нам не давали воду, но нам повезло, у нас была бутылка в камере, можно было туда набрать воду из-под крана, вот, дать ей как-то отстояться и попить. Нас не кормили все последующие сутки. К вечеру я не знаю, что у них произошло, то ли они решили, что мы себя плохо вели, то ли в соседней камере себя девушки плохо вели, и всю соседнюю камеру девушек привели к нам в камеру. Их было 33, нас 20, то есть нас стало 53 человека в 4-местной камере. То есть мы сидели где-то впятером на кроватях, спали на столе, под столом. Размером они были 5 на 5 метров, бетонные стены, бетонный пол, ни туалета, ни воды, естественно, ничего. Там не было, просто открытое небо, решетка, корябица. Потом постепенно стали приводить еще, примерно по 20-25 человек загонять. До тех пор, пока нас там битком не забилось, так что, только стоять можно было. То есть присесть было очень тяжело. Вот. Если кто-то, то есть несколько человек могло сидеть, но не все. Вот. И, как сидеть, там тоже мокро все, в моче воняет, и, в принципе, особо не посидишь. Многим людям становилось плохо. Кто-то там, у кого-то истерика случалась, кто-то не мог стоять, потому что ноги перебиты, кто-то просто терял сознание от полученных травм на голове, у кого-то кровь текла. Вот. У одного человека просто в обморок упал. Нет, у него в первую ночь эпилепсия случилась, то есть он упал, пена пошла. Мы кричали врача, долго его не было, и человек уже упал, уже перестал дергаться. Его вытащили только через минут, наверное, 20. Вот. Вытащили, просто вытянули его уже никак. Вот. Что с ним дальше было, неизвестно, естественно. Вот, я начал вставать и просто от боли упал на колено. Он начал меня тянуть за руку, и я уже чуть не потерял сознание просто от боли. Я упал и говорю: ребят, пожалуйста, вызовите скорую, пускай хотя бы мне уколят укол, что-нибудь сделают, потому что я уже не могу встать. Он позвонил в скорую, вызвал скорую. И врач посмотрел меня, у меня было подозрение на аппендицит. Врач сказал: этого в больницу. Мы просидели, прождали скорую, скорая очень долго ехала, около 2,5 часов на скорую прождали, но приехала женщина, лет 50, сразу сказала: я этого забираю и этого забираю. У одной девушки были порваны связки на ноге, как потом оказалось, во время задержания. Мы ей не могли даже найти место, чтобы ее как-то расположить. Мы просили вызвать ей скорую, потому что среди нас потом позже оказались медики, которые волонтерили, ездили, помогали как протестующим, так в принципе они были не против помогать сотрудникам ОМОНа, то есть они были, тоже поза политикой, они просто были готовы помогать, их задержали. И они осмотрели эту девушку, сказали, что у нее разрыв связок и, скорее всего, разрыв мышц.
И она от боли теряла сознание. В комнате было очень душно, там просто не было чем дышать, потому что комната очень маленькая, это было очень жарко. И она теряла сознание, мы просили вызвать скорую. Вот, скорую не вызывали, потом все-таки после наших многочисленных просьб пришли ее осмотреть и кричали на нас, что это мы зверствуем, что это мы избиваем своих сокамерниц, что она поступила не такая. Ну, возле входа в роды я уже просто упал на колени и не мог дальше идти. Там поднесли носилки, ну и уже занесли в скорую, в машину скорой помощи. Она нас спасла, да. Ей, дай бог, ей здоровья, потому что она нас спасла. Она пыталась забрать всех оттуда. Вот. Ночью уже делали профилактики, то есть выводили всех на улицу, били и при этом кричали, что можно делать, чего нельзя делать. Точнее, больше того, чего нельзя делать. То есть, типа, хлопать нельзя, кричать лозунги, слушать наших командиров нельзя, запрещено, то есть, чтобы мы этого не делали. Мне, допустим, не было понятно, каких командиров, да, то есть слушать. И, слышны были крики, страшные удары, кого-то слабо били, кого-то очень сильно просто добивали. Неоднократно слышал такие вещи, как кого-то начали избивать. 5-6 ударов он начинал уже кричать. Инстинктивно просто невозможно было сдерживать. Его продолжали бить, и потом крик стихал, еще потом пару ударов слышалось, и все при этом. Вот это наверное, было одно из самых страшных, то, что мы слышали. То есть добивали человека то есть то, как он либо умирал, либо он просто терял сознание, я не знаю, то есть, только по слухам, не по слухам, слышали только это. Нас покормили первый раз спустя 36 часов после задержания. Які відбувалися, а тепер не хочеться поки що трогати людей, розмовляти з людьми, які у імпровізованої камери. Давайте порозмовляємо з тими, хто за гэтым сочить. Тут зібралося прикладно 15-20 чоловік, бо тут тепер відбувається більш таки навіть перформанс, а не флешмоб. Давайте запитаємося у людей, що вони про це думають. Добрый день, это телеканал «Белсат», прямой эфир. Расскажите, вы тут выпадково опынулись? Практически, можно сказать, да. Мы шли в цепи солидарности с девушками. Вот, знакомая сказала, что будет флешмоб. Мы поэтому остановились, решили подождать, посмотреть. Ці ви розумієте ідею флешмобу, як вона вам? Да, разумею, мне нравится. Там была маленькая щелка. Люди, допустим, кто еще не слышал про это, все услышали и как-то прочувствовали более-менее все, что происходило с теми, кого задерживали. Какие у вас теперь эмоции от того, что отбывается? У меня эмоции постоянно меняются. То есть это я уже не в первый раз все и слышу, и вижу, конечно. Сегодня у меня хорошее настроение, сегодня у меня надежда все-таки есть, и я думаю, что мы победим все равно. Ці есть сярод ваших знайомих, магчыма, вы сами, не дай бог, затрыманыя? Были, уже выпустили девочки, да, были затрыманы, были пострадавшие, которых просто избили, но не затрымали ребята. Добре, дякую вам. Дякую. Вибачайте, ласка, ці можна з вами порозмовляти? Прямий ефір Белсату. Скажіть, ласка, ці ви випадково тут опинулися? Проходили мимо, ці ведали, що буде тут флешмоб? Проезжали мимо. Вы решили спиниться, чему? Потому что такие акции нужно поддерживать, и я думаю, что люди должны знать, что произошло. Все должны знать, потому что реакция у некоторых неадекватная. Они говорят, что этого не было, мы не видели, и это неправда. Поэтому я думаю, что такие вещи нужно освещать максимально в средствах массовой информации, картинках, для тех, у кого нет интернета, потому что я знаю, что вас вроде бы уже заблокировали снова. Люди должны знать, что происходит. Только вместе мы сможем положить этому конец. Только вместе. Які у вас зараз від флешмобу менавіта емоції? Это вас моцно кранає? Наколькі моцно? Да, это очень трогает, потому что, я так полагаю, это очерченная камера, и насколько много людей было в одном месте, и я знаю, что у нас есть один знакомый мальчик, его задержали, он говорил, что у них в камере было 120 человек одновременно, то есть они там стояли просто как селедки в бочке. Но ему повезло, его забрали в больницу, потому что у него начала гноиться нога. У камеры такого ж померу? Да, в камере 5×5 у них был, да, размера 5×5, было 120 человек, и вот его забрали в больницу еще, оказалось, он теперь болен коронавирусом добавочно. То есть вот так.
Добре, дякую вам, що розповіли історію. Сапраўды, прикладна така колькасць, нават тут яшчэ мало людей стаіць у камеры. Вось толькі што нам распавялі, што можа колькасць дайсці нават до 120 чалавек, і мы ведаем пра такія гісторыі. Давайте яшчэ раз пытаем у людзей, якія тут сабраліся. Акурат вось вы папаліся пад руку. Добрый дзень, гэта прамы эфір Белсату. Раскажыце, чаму вы тут, ці давно? Недавно. Вы праходзілі міма? Да. Чаму вас зацікавіў гэты флешмоб? Плакаты. Якія у вас эмоцыі ёсць наконт гэтага? Вам пакуль што цяжка размаўляць пра гэта, так? Добра, выбачайце, то не будзем пакуль што турбаваць чалавека. Бачна, што эмоцыі ўжо проста не даюць нармальна, не даюць спакойна распавесці пра гісторыі, пра пачуцці. Добры дзень, вось давайце з хлопцам паразмаўляем. Добры дзень, не хочаце размаўляць? Добра, дзякуй. Добры дзень, ці можна з вами паразмаўляць? Гэта прамы эфір. Як вам зручней? Гэта прамы эфір Белсату. Скажыце, ці вы праходзілі міма, ці ведалі пра флешмоб? Нет, я мимо проходила. Чему он вас зацікавил? У меня душа болит 4 дня, и вообще не могу спокойно относиться к тому, что мучают детей и издеваются, и унижают. Меня лично унизили таким образом, оскорбили. Вот, я поддерживаю, я против насилия. Вас так само затрымали? Нет, меня не задержали, но рядом я слышу рассказы, там, на работе у знакомой, там, ребенка, там, еще где-то. Ну, мы же все вместе живем, где-то рассказывают, вот. Ці шмат у вас знайомых, які гэта пережили? Да, человек 5, наверное, точно. Ну, как бы, вот. Я сама психолог по первому образованию, как бы. Я пыталась оказывать помощь, хотя бы информационно рассказывала людям, куда обращаться, потому что я понимаю, что мы все пережили это, мы еще будем переживать это долго, и, в общем-то, дай Бог нам всем терпения, вот, любви, и чтобы все эти каты, которые, так сказать, издевались, ну, в общем-то, подумали о том, что они все-таки люди, в любом случае, потому что человеком оставаться на этой земле, ну, вот так как-то. Я поддерживаю это. Вельмі добра, што мы знайшлі на вуліцы псіхолага, бо зараз, ведаеце, ёсць шмат у соцсетках інфармацыі, што беларусы зараз перажываюць не самы лепшы перыяд. Гэта вось такая... ПТСД называется. Мы ПТСД все переживаем. Что это такое? Посттравматический синдром. Вот. Но синдром это более, так сказать, отсроченное будет наше состояние через года-два. Вот. А сейчас мы после травматическую травму, все общество переживает, понимаете? Но этим людям надо помогать. Вот все, кто столкнулись, и близкие, мы сами. Просто я боюсь про это даже подумать, что это может затронуть каждого. Понимаете, сегодня, завтра, не знаю. Может, меня затронуть, может, моих окружающих, близких, понимаете? Поэтому своим, так сказать, присутствием я, так сказать, выражаю свою гражданскую позицию против насилия. Добра, дзякую вам. Спасибо вам, ребят, успехов. Дзякую вам. Побачили мы уже, што скончыўся перформанс. Давайте запытаемся у людзей, якія удзельнічалі ў ім. Добрый дзень, гэта прамы эфір Белсату. Вы толькі што удзельнічалі ў перформансе, наколькі я разумею. Раскажыце, калі ласка, чаму вы вырашылі паўдзельнічаць, і ці у вас траўма не пасля затрымання? Нет, меня, слава богу, не задерживали, но так или иначе, да, это травма, связанная с событиями, которые происходят у нас в последнее время. А почему я участвовала? Потому что невозможно оставаться в стороне, когда в моей родной стране творится такое беззаконие. Я не могу себе позволить ничего не делать. Делаю то, что могу. Што вы адчувалі ўнутры вось гэтай імправізаванай камеры? Якія эмоцыі гэта былі? Я стояла и молилась, слава богу, что я это только как-то косвенно понимаю, но нету такого человека, которого это не коснулось, то есть друзья друзей, родственники и так далее. Это ужасно страшно, и я очень сопереживаю тем людям, которых это коснулось напрямую. У вас колькі знаёмых прыкладна, якіх гэта вось датыкнулася, якія перажылі гэта? 3. Гэта наколькі гэта страшныя гісторыі? Нету таких слов, которыми можно это описать. Вот степень страха и степень своей, наверное, беспомощности в этот момент, их невозможно описать. С якім вы плакатам сёння прыйшлі?
калі не цяжка. Я думаю, это именно то, что сейчас в душе у каждого белоруса. Это действительно забыть невозможно будет. Дякую вам. Тримайтеся, дякую. Дякую. Вы хотите что-то рассказать нам, да, так? Меня эта трагедия коснулась непосредственно. Мой брат был задержан 8 числа возле цирка. Когда я узнала, мне пришлось ехать в центральный РОВД, возле которого я простояла до 2 часов ночи, ждав какую информацию. Но мне ничего не сказали, ни информации, ни вообще там, ни там, что будет, как будет. Утром я дозвонилась до них в РОВД. Они сказали, что в ЦИПе, на ЦИПе, когда приехала, сказали, такого не поступало, не было. На ИОСе тоже никакой информации не давали. Сказали, что может быть в Жодино. Мы 3 дня искали его по всем местам, нигде никакой информации не было, ничего найти не могли, не спали сами, все на нервах. Человек просто пропал, попал в милицию и пропал. Нашли, когда его уже в Жодино нашли. Мы тоже передачку передали, но живой, не живой, в каком состоянии, никто ничего не давал. Администрация тюрьмы не выходила с нами на разговор. Там было 10 числа около 1000 людей, которые приехали искать своих детей и родственников. Мы стояли автозаки в очередь, наверное, их было штук 10, вот, они на въезд в тюрьму стояли. Мы легли и стали живой цепочкой перед этими автозаками. И тогда только через полчаса вышел к нам начальник этого заведения. И стал как-то вести разговор нехотя. Вот, тоже. Все это время была оцеплена территория ОМОНом, которую, в тот момент мы реально уже не боялись ничего, потому что наши близкие, мы не знали, что с ними, где они, голодные, холодные, живые, неживые, никакой информации. У меня мама за эту неделю, пока эти вот розыски были, и пока брата не было дома, постарела на 10 лет. Мне вот интересно, в нашей республике кто за это будет отвечать? Интересно не только мне, интересно всем, кто пострадал от этого происшествия. Неужели виноваты дети, Причем, да, на самом деле я знаю случаи, что прямо били маленьких детей. Ребенок 1 класса с родителями шел возле метро, и его избили, ребенка 7 лет. За что? За что? Александр Григорьевич, ваших детей никто не трогал. За что вы бьете и истязаете наших родственников? Вот на самом деле, вы же тоже отец, вы должны иметь какую-то человечность. Почему ее нет у вас? Зачем эта жестокость? Это вы подняли народ против себя. Может быть, никто бы ничего не обратил, но это вы заставили всех выйти и протестовать против действующей власти, потому что все хотят мирно жить, а не воевать, и чтобы дети были здоровые, мужья были дома, а не искать их недельными, где и что, и в каком они состоянии находятся. Для меня все. Дякую вам. Такие меркаванні ми почули каля площі Перамогі, уже скончыўся флешмоб. Дарэчы, што цікава, што варта зазначыць, падтрымлівалі таксама кіроўцы тых, хто стаяў вось у імправізаванай камеры, якая цяпер, на шчасце, пустая. Спадзяюся, як і будуць іншыя камеры пустыя, без палітвязняў і без затрыманых. Падтрымлівалі кіроўцы, але таксама пабачылі, як зафіксавалі на камеру праязджаючыя людзі ў мікрааўтобусе без нумароў. Гэта вядомыя мікрааўтобусы без нумароў. Адтуль была высунутая рука з камерай. На жаль, я так разумею, прычыны і інтэнцыі здымак былі не такія, як у нас, але пакуль што мы не побачили ніяких затрыманняў. Спадзяюся, так все і застанецца. Спадзяюся, што і застанецца як мага больш вось таких вось пустых камер. Дзякуй, з вами была Діяна Радкевіч, і цяпер перадаю слова студыі.
Дзякуй, Діяна. Мы з Валерам таксама назіралі за тым, што адбывалася за гэтым флешмобам. Сапраўды ён зрабіў вельмі моцнае ўражанне і сведчанне гэтых людзей, тых, якія стаялі побач, і тых, хто стаялі ўнутры гэтай камеры. Проста немагчыма ніяк камбінаваць, бо проста бракуе словаў. Тым не менш, зачытаю вам вось проста, што Лукашенко ў горадні назваў большую частку фота збітых сілавікамі людзей пастановачнымі кадрамі. Паводле яго 60% гэта пастановачныя кадры. Пройдзе час, і мы спакойна вам пра гэта пакажам. Зараз не час гэта казаць, каб трывожыць людзей. Шаноўнае спадарства, а мы лічым, што зараз самы час гэта паказваць і расказваць. Пішыце нам, паведамляйце вашыя сведчанні. Сапраўднае сведчанне таго, што адбывалася ў нашай краіне. Таксама звяртайцеся да праваабаронцаў і блогераў, журналістаў з іншых незалежных медыяў. Зараз праваабаронцы працуюць над стварэннем базы сведчанняў ахвяраў рэжыму Александра Лукашэнкі, якія пацярпелі за апошнія крывавыя тыдні. Збіраецца ўсе гэтыя сведчанні, яны патрэбныя для таго, каб аніводны злачынца не сышоў ад адказнасці. Усе задакументаваныя сведчанні, усё гэта трэба для таго, каб пазней ўсё-такі адбыўся суд, справядлівы суд над усімі злачынцамі. Між тым Лукашенко сёння ў горадні шмат там гаварыў, ну як заўсёды, і сярод іншага ён заклікаў прабачыць міліцыянтаў, калі яны дзесьці памыліліся. Я не ведаю, хто можа прабачыць. Магчыма, гэта вось гэтыя пераапранутыя міліцыянты і пазганяныя пад прымусам бюджэтнікі, якія там стаяць у яго на мітынгах. Я думаю, што галоўнае пасланне людзей, яны выходзяць, дарэчы, з гэтымі плакатамі. Дзяўчына, якая нам паказвала на флешмобе, у гэтым нельга забыць. Адпаведна, аніякіх нават словаў, пра якія прабачэнні можна гаварыць. Спачатку суд і адказнасць усіх злачынцаў строга па законе, а потым на калені і вымальваеце прабачэнні. Вось гэта так. Аднак спадарства... Шаноўнае спадарства, мы тым часам не ведаем дакладнай колькасці людзей, затрыманых падчас усіх гэтых страшных падзеяў у Беларусі. Не ведаем колькасць загінулых, але не ведаем, што з імі. І то толькі афіцыйна, але таксама не ведаем колькасць загінулых людзей і колькасць смерцяў. Пракуратура адмовілася юрысту Вясны паведамляць колькасць параненых, забітых на мірных акцыях пратэсту, бо інфармацыя не закранае асабістых інтарэсаў праваабаронцаў. Праваабаронцы таксама мяркуюць, што з атрыманага адказу вынікае, што пракуратура не гатовая браць на сябе расследаванне гэтых фактаў. І хацелася б таксама тады і да пракуратуры звярнуцца, а таксама да іншых сілавых структураў, следчага камітэту, і не толькі сілавых, іншых дзяржаўных структураў, якія сёння прыкрываюцца, што маўляў, ну не ўсе такія дрэнныя, а мы там людзей непасрэдна не забівалі, не стралялі, не кідалі ў іх гранаты, не катавалі іх, але спадарства ёсць у заканадаўстве беларускім. Абсалютна прапісана яшчэ і злачынная бяздзейнасць. Калі вы не дрэнныя, тыя, которые там катуюць, забіваюць людзей, а добрыя, то ваш непасрэдны абавязак спыняць гэтае зло. Ваш непасрэдны абавязак спыняць, затрымліваць і арыштоўваць гэтых злачынцаў, вашых калегаў, якія чыняць сёння гэтыя злачынствы. Разумееце? Не атрымаецца вось так сказаць, а я тут ні пры чым. Усе павінны будуць адказаць. І яшчэ хай дзесьці позна, але ўсё роўна ёсць час спыніць хаця б на гэты момант усе гэтыя злачынствы, спыніць гэты гвалт, таму што пасля вось той хвалі вайны вулічнай зноўку распачынаюцца выкраданні, затрымліванні людзей. Але яны зараз такі носяць кропкавы характар. Такі абсалютна схаваны, подлы кропкавы характар. Абсалютна подлы. І ў такой сітуацыі спадарства гаварыць пра тое, што а я нічога не рабіў, дык рабіце. Закон конкретно вам кажа, рабіце, спыняйце зло. Не падтрымлівайце тых, хто чыніць бязладдзе. А я, Валера, прапаную, каб мы вярнуліся ў гародню, з якой мы сёння пачалі наш эфір, бо мы маем яшчэ кавалак праўладнага мітынгу ў падтрымку Лукашэнкі, на якім ён выступіў. Вось прапануем зараз паглядзець і потым пракаментаваць.
Александр Григорьевич, вы те самые российские журналисты. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо, ребята. Вот вы в пул, который приглашали, мы пришли. Александр Григорьевич, я почти 2 недели в Беларуси наблюдаю эти мероприятия. Я наблюдаю эти мероприятия, и многие люди говорят: Александр Григорьевич, почему вы так долго не выходили действительно к своим людям? Честно скажу, я знал, что так будет. Я боялся столкновений в тот острый период. И они к этому готовились. Если выйдут лукашенковцы, будем мочить. Я боялся, что пострадают эти люди. Поэтому мы делали паузу. Ну, может, немножко перебрали. И должен сказать, что спасибо Путину, моему другу, который тоже говорит: слушай, что ты молчишь? Я говорю: скоро услышишь. Ну вот вы услышали, даже в Гродно. Вы посмотрите, туча людей на улице. Я не ожидал такого. Ну, а мы не чакалі, што Александр Лукашенко будзе дзякаваць Вове Пуціну, Владзіміру Пуціну, ягонаму сябру, а таксама як ён прывітае гэтых журналістаў, якія да яго звяртаюцца. Мы те самыя расійскія журналісты, пра гэта мы ўжо вам неаднаразова казалі у нашых студыях, то, што Александр Лукашенко паклікаў у Беларусь. Пасля забастовак на БТНТ ён паклікаў у Беларусь расійскіх журналістаў, у тым ліку пэўныя дыктары з'явіліся на дзяржаўным тэлебачанні. З Russia Today, якія нават не вывучылі назву нашай краіны і звыкла называюць яе Беларусіяй. Сваіх калегаў з Russia Today называюць вось нашы журналісты пад выглядам беларускіх гаспадарства. Гэта тое, што звычайна называюць акупацыя. Акупацыя бывае розная, вайсковая, інфармацыйная, ідэалагічная. І вось зараз адбываецца якраз вось такая хваля, расійская хваля. Яны закидваюць да нас прапагандыстаў расійскіх, яны закидваюць да нас паліттэхнолагаў расійскіх, якія зараз вось арганізоўваюць усіх гэтых я бацька, вось гэты, з якіх усе ўжо адэкватныя беларусы жартуюць. Тое, што мы зараз назіраем, гэта спроба прамыць мазгі і сказаць на чорнае, што гэта белае, а на белае, што гэта чорная. Ну і гэта спроба таксама падзяліць Беларусь і беларусаў, бо Александр Лукашенко зараз вядзе такую рыторыку, спрабуючы знайсці некую лінію разлома, якога ніколі не было і няма ў нашым грамадстве. Ён супрацьстаўляе большасці каталікоў і палякаў, таму ён і прыехаў у Гародню, дзе, як паводле прапаганды, з'явіліся польскія сцягі. Ну, мы на гэта ўжо неаднаразова адказвалі. Ну, ён якраз вось тут я цытату яго хачу зачытаць. Ён сёння згадваў сваю там перадвыбарчую кампанію, пачынаў з гэтага цудоўнага рэгіёну гораду. Маімі галоўнымі супернікамі былі палякі і каталікі. І вось, разумееце, праблема Лукашэнкі ў тым, што ў яго, як і ў Расіі, няма такога кампактнага рэгіёну, кампактнай супольнасці ў Беларусі, дзе жылі б вось людзі, якіх можна было б абвесіць. Вось гэта ўнутраныя ворагі, а яны хочуць вайны, і давай Путін введзе вайска, Путін памагі, каб было вось такое, як ва ўкраіне было з Крымам, Донбасам. І яны знайшлі такое, гэта каталікі, гэта нацыянальныя меншасці, і адсюль уся гэтая рыторыка, адсюль падганянні гэтых войскаў у горадню, разумееце? Так, ну на гэта ўжо быў адказ старшыні непрызнанага Саюзу палякаў Беларусі Анжэлікі Борыс, які мы вам паказвалі літаральна 15 хвілінаў таму, але бы хацелі яшчэ звярнуць увагу на тыя вайсковыя дзеянні, якія зараз адбываюцца на Гарадзеншчыне. Менавіта вучэнні, сцягвання вайсковай тэхнікі у гэты заходні рэгіён нашай краіны. І нагул Лукашенко сказаў, што зараз узброеныя войскі, узброеныя сілы Беларусі упершыню за 26 гадоў прыведзеныя ў поўную баявую гатоўнасць. Гаспадарства, ці вы бачыце хоць нейкую пагрозу ад кагосьці з суседзяў? Я ўжо нават маўчу, не падкрэсліваю пра Расію, агулам ад нейкіх суседзяў, што давала б нагоду сапраўды
прывесці ў баявы стан усе ўзброеныя сілы. Так, я тут дазволю сабе цытату з Александра Лукашэнкі. Вы бачыце, што яны ўжо цягнуць сюды альтэрнатыўнага прэзідэнта. Робяць гэта ўсур'ёз, паколькі сыплюцца заявы заходніх дзяржаваў аб фінансаванні і падтрымцы. Ваенная падтрымка ў наяўнасці, перамяшчэнне войскаў НАТО да межаў. Яны ўсе рухаюць да таго, каб зацягнуць сюды нібы новага прэзідэнта. Ён звяртаецца да заходніх дзяржаваў у дадзеным выпадку НАТО з мэтай абароны насельніцтва. Яны ўводзяць войскі, і на Беларусі можна паставіць крыж. Так заявіў Александр Лукашенко. Заявы пра тое, што адбываецца ў вайсковай палітыцы, мы папрасілі пракаментаваць аднаго з найбольш дасведчаных экспертаў у гэтай галіне Андрэя Паротнікава з Беларусь Security блога, і прапаную разам паглядзець яго на адказ. Нічога незвычайнага тут няма, гэта ягоная традыцыйная песня яшчэ з сярэдзіны 90-х, проста апошні, можа, гадоў 5 пасля пачатку расійска-украінскай вайны мы трохі падзабылі пра гэта, якія ягоныя погляды насамрэч у адносінах да Захада. І зараз мы, у прынцыпе, вяртаемся да старой рыторыкі. Гэтая рыторыка мае асноўнай задачай адцягнуць увагу ад унутрыпалітычнага крызісу, прыдаўшы яму такія штучна прыдаўшы яму прыкметы знешнепалітычнага інспіраванага з-за межаў Беларусі. Другі вельмі важны момант – гэта спроба запалохаць тую частку беларускага грамадства, якая, скажем так, займае нейтральную пазіцыю адносна таго, што адбываецца. То бок, звычайна, гэта людзі не вельмі абазнаныя ў палітыкі, асноўны імператыў паводзінаў якіх абы не было горш. Вось ён ім паказвае, што без яго ім будзе горш, і такім чынам ён спрабуе іх кансалідаваць вакол сабе. Гэта беларускае балота электаральнае. Ну і трэці вельмі важны момант, гэта мэсадж Крымлю, спроба ўцягнуць яго ў гэты крызіс на баку афіцыйнага Менску, і шмат у чым гэтая рыторыка, яна фактычна паўтарае рыторыку расійскіх ястрыбаў у адносінах да Захаду. Яны таксама лічаць, што Захад інспіруе каляровыя рэвалюцыі на постсавецкай прасторы, мае нейкія планы адносна разбурэння Расіі, гэтак далей, гэтак далей. То бок, гэта ўсё чаканае. Чаму менавіта горадня? Таму што трэба стварыць нейкую кропку напружання, паказаць, што вораг не проста недзе далёка, а вось ён ужо, маўляў, пранік унутр Беларусі. Гарадзеншчына даволі актыўна выступіла падчас гэтай, можна сказаць, жнівеньскага паўстання беларускага, і не толькі ў плане грамадзянскай супольнасці, не толькі ў плане звычайных жыхароў гэтага рэгіёна, але таксама і рэлігійная іерархія, і праваслаўная каталіцкая адрэагавала. Таму гэта спроба такая і запужаць вось менавіта канкрэтна жыхароў гэтага горада і гэтага рэгіёна. Ну і тут жа да гэтага змяняецца і кіраўніцтва ў вобласці. Гэта ў прынцыпе, ў такім выпадку сапраўды сігнал аб тым, што ў элітах на рэгіянальным узроўні адбыўся раскол. І гэты раскол вельмі заўважаны, калі спатрэбілася хутка мяняць кіраўнікоў гарадзенскай вобласці на чалавека з Менску, які падчас гэтых ковідных справаў і падчас падаўлення паўстання ў Менску ён даказаў сваю абсалютную лаяльнасць і гатоўнасць выконваць любы загад Александра Лукашэнкі і хаваць любую інфармацыю ці падрабляць любую інфармацыю. Ну вось, уласна, апошнія словы тычацца Владзіміра Караніка, наколькі я разумею, ўжо экс-міністра аховы здароўя. Лукашенко сёння на плошчы Леніна ў горадні сказаў, што вось ён прызначае Караніка кіраўніком гарадзенскай вобласці. Хаця тут з логікай таксама слабавата, таму што калі ў цябе нібыта вайна, нібыта тут НАТО падступае, чаму ты не паставіш кагосьці з ваякаў сваіх, а ты ставіш чалавека, які так воевал с коронавирусом, что у нас больше за 70 тысячаў толькі афіцыйна захварэлых, при тым, што ў суседняй Польшчы 58 тысяч, а ў Польшы, у якой у 4 разы насельніцтва больш. То што ў цябе за гэты ваяка? І, канешне, тут абсалютна можна са спадаром Паротнікавым згадзіцца, што галоўны крытэр
Галоўны крытэрый гэта вось лізаблюдства і абсалютная адданасць. Калі хаваў там колькасць смерцяў ад COVID-19, то чаму б не пахаваць і ўсё астатняе. Все-таки спадзяемся, што не дойдзе да смерцяў, але гатоўнасць такая і тут ёсць ад караніка, тут і іншых папросту версію папросту няма. Дарагія гледачы, дзякуй за ваши паведамленні. Дазволю зачытаць. Белсат, калі ласка, прачытайце. Гэта мой крык душы. Даволі доўгае паведамленне, але зачытаю, бо для нас гэта важна. Згублены лес. Нібы сонца патухла 9 жніўня. Пасля выбараў несумленных. Нібы лёс жыцця разарваўся, падзяліўся на ваенных і пленных. Як у вайну 41-го года страціў позіркі дзіўных глаз. Только ж людзі вы аднаго народа, як магчыма так траціць час. Калі б вы маглі хадзіць на працу, цалаваць, жартаваць з дзецьмі, але вы іх піхаеце ў аўтазакі. Ці вы нашы скажуць вам шчыты. Іх слажыўшы ад фашыстаў, усім стане лепш. Пашкадуйце нас. На гэтай самай зямлі пагіблі усе нашы корні ў барбе за нас. І не за ўласнасць, а за краіну, за зямлю родную ляглі ў магілу. У вас, у кожнага так было. Ну і вось такое паведамленне. Мы падаруем вам усе кветкі міра, мы заклікаем, складзіце шчыты. Дзякуй вам за ўсе ваши паведамленні, пішыце нам, мы за ім будзем сачыць. А ўжо зараз пераносімся ў Менск на плошчу Незалежнасці, дзе наша Галіна Бакунчык сочыць за тым, што там адбываецца. Галіна, табе слова. Мы спрабуем спалучыцца з Галінай Абакунчык. Зараз будзем пераключацца на стрым на плошчы Незалежнасці. Гледачы, зноў наша здымачная група ў эфіры. Гэтым разам на плошчы Незалежнасці. Літаральна колькі хвілінаў таму тут заставалася вялікая група людзей. Тая калона, якая ішла ад плошчы каля Камароўскай рынку. Жанчыны ў белым, акцыя пратэсту супраць гвалту за перамены ў краіне. Гэтыя людзі ішлі вялікай калоною па вуліцах Менска, праспектам Незалежнасці, не мігаю праз Валадарку, праз турму на вуліцы Валадарскага, дзе знаходзяцца палітвязні, гукаючы выпускай, гукаючы перамен, гукаючы трыбунал і іншыя лозунгі. Гэтыя людзі тут пабылі на плошчы Незалежнасці, скандавалі сыходзь, і пасля яны гэткім жа самым маршам выправіліся назад на тое пачатковае месца, дзе яны збіраліся на плошчы каля Камароўскага рынка, дзеля таго, каб прайсці па гораду, каб паказаць свой пратэст, каб іх пабачыла большая колькасць людзей, сапраўды многа людзей вітала. Ну, вось зараз я трымаю ў руках такі букет. Літаральна толькі што падышла дзяўчына. Я нагадаю, што яшчэ было вельмі шмат кветак у калоне, шмат чырвона-белых сцягоў, лозунгаў розных. І так вось толькі што падышла дзяўчына і падарыла гэты букет за нашу працу. Шановныя калегі, гэты букет усім белсатаўцам. Шановныя гледачы, гэта букет усім вам, тыя, хто салідарны ў гэтыя часы. Мы тым часам паразмаўляем з людзьмі, якія яшчэ застаюцца на плошчы. Я нагадаю, што тут на Незалежнасці штодня ад мінулай пятніцы, ўжо 9-й дзень, адбываецца таксама акцыя салідарнасці, якую і пратэсту з палітычнымі лозунгамі і патрабаваннямі, якую арганізавалі яшчэ 9 дзён таму супрацоўнікі трактарнага заводу, якія прыйшлі сюды калону і сказалі, будзем праходзіць да тае пары, пакуль нашыя патрабаванні не будуць выкананы. І так штодня тут адбываецца такі пратэст на плошчы Незалежнасці. Частка людзей тут яшчэ застаецца. Я так разумею, чакаць іншых удзельнікаў, якія ўжо, можа, проста стаміліся ісці ізноў калоную назад, але застаюцца яшчэ людзі. І мы бачым жанчыну, якая, напэўна, прымала ўдзел вот этой акцыі пратэсту сёння, так, ад Камароўскага рынку? Добрый день. Нет, я пришла только сейчас, минут 10 назад. Я впервые на площади, впервые на протесте. Я не голосовала вообще никак. И ни в каких протестах никогда не участвовала. Ни ранее, ни сейчас. Я совершенно случайно, я была в глухой деревне и совершенно случайно узнала о зверствах, которые творятся вообще в Беларуси. Я свернула все, что было у меня, все, что я любила. И за несколько часов я приняла решение бороться против насилия, против фашизма. Что у вас на фотоздымку? Что вы гэтым фотоздымкам, чей это фотоздымак? Ці это ваших хтосьці сваякоў? Ці гэта што за здымкі?
это фотографии совершенно чужих, мне незнакомых людей. Я нашла их в интернете. То есть я просто открыла интернет и увидела зверство, я услышала зверство, почитала. Это выставила, вот эту фотографию выставила больница наша белорусская, там несколько фотографий. Я взяла просто самую первую, которая мне попалась, и я даже не знаю имени этого человека. То есть я иду вот от этого человека и от этого незнакомого мне мальчика я хочу показать, что наши дети, наши взрослые все склонили голову, они все боятся, они все запуганы, они все убиты, наши взрослые, налогами, страхом, потому что всех пугают. А наши дети встали за наших отцов, которые сидят и прячут, которые ведут, по сути, образ страусов. Встали дети наши. И я хочу показать, что делают с нашими детьми, которые поднялись за свободу, за вот таких вот страусов, каким была до числа 17-го я сама. Я точно так же прятала голову в песок, но увидев и услышав, что вообще творится, то есть я приняла решение бороться. Ці шмат людей таких, як ви думаєте, які вот зараз вирішили, що все, вони більше не можуть вот бути у Баку? Я не могу ответить на этот вопрос, потому что я вела достаточно закрытый образ жизни. Я вообще занимаюсь творчеством, я пишу философские сказки. У меня, в принципе, это мой флаг, то есть он против насилия и против фашизма. Так как я творческий человек, все вот эти цветочки я вышила сама, то есть я делаю сама. Здесь у меня стоит голубь, голубь мира. Значит, вот его хвостик в крови, видите. То есть вот его цветочек, его роза, роза мира. Вот роза мира. И я обращаюсь вообще с этим призывом ко всем вообще людям земли нашей, чтобы помогли нашей Беларуси, потому что если введут войска, то можно разогнать и можно убить вот этих вот молодых людей, вообще людей, их можно убить. Но дело в том, что Беларусь никогда не будет счастливой и никогда не будет свободной. И детям нашим негде вообще, негде счастье получать, потому что, потому что негде. Вот при таком образе. Коли ви кажете люди міра, на кого перш за все, от ви кого перш за все маєте на увазі? Хто може допомогти білорусам? Яким чином може допомогти? Что это может быть? Я не знаю. Возможно, те люди, которые хотят отдать приказ, чтобы ввести войска на подавление демонстрантов. Я очень рассчитываю, что они отдадут этот приказ. И тем же войскам они дадут совсем другой приказ. Наказать виновных, наказать всех до единого. Всех, кто отдавал приказы, всех, кто убивал людей, наказать. Прошу вас, то есть снимите до конца. Мы слухаем вас уважливо, ласочка, кажите. То есть наказать всех до единого, отдать приказ войскам. То есть сменить приказ на подавить демонстрантов на приказ наказать фашистов и тех, кто убивал и применял насилие. Я думаю, это все. Вы, наверное, я так понимаю, работаете. Дякую велике. Ми працюємо у живому ефірі, тому ми не можемо довго затримлюватися. Ми мусимо уділяти увагу многим тут людям присутнім. Дякую вам за ваше міркування. Я думаю, что і вашу позицію так само. Ви передадите все, кому следует. Дякую велике. Дякую. Рухаємося далі. Бачимо тут шмат молоді, яка застається на площі. В основному молоді люди, я так розумію, що які прийшли сюди з колоною. Поразмовляем еще с ними. Добрый день. Скажите, ласочка, вы сюда с колонной шли? Да, так. Мы были во главе. Ваши ураження от сегодняшнего дня, от сегодняшней акции?
На самом деле было очень классно, потому что не ожидали ничего такого. Определенная усталость есть уже в белорусском обществе, наверное, и думала, что сегодня будет такая акция мирных белорусочек, как обычно у нас придет человек 200-300. Вот. А когда мы уже там поворачивали и шли по проспекту, это было заметно, что колонна просто нескончаемая. И это на самом деле очень дает много сил. Я надеюсь, что фотографии, видео с сегодняшнего мероприятия дадут вдохновение и силы людям завтра прийти. Что вы думаете про вот эту активность и нестомляемость людей, да? При всей стомленности пришла немалая колькость людей. Сегодня суббота, выходный день. Я думаю, это очень важно, и нужно понимать, что людям все-таки нужно иногда отдыхать, и если мы видим, что в какой-то день чуть меньше активность, нужно все равно понимать, что люди просто копят силы, и они готовы делать это завтра или послезавтра. Поэтому, когда вам кажется, вот у нас вчера такое с Ксюшей было, что мы уже вот просто были, нам кажется, на финишной прямой, мы уже чуть ли не сдавались, но мы отдохнули, и сегодня с новыми силами пошли делать хорошие дела. Дякую вам, Лікі, дякую. Так само бачимо ще молодих людей, які так само тут присіли, стамившися, напевно. Добрий день. Дозволите вам питання. Ви так само, напевно, прийшли сюди з колонною з Комаровки, правильно? Да. Не отважились идти назад уже чому? На Комаровку? Да. Ну, не ведаю, бо тут засталіся. Ну, добре, стаміліся, да? Да, стаміліся. Які ваші ураження? Ці ви перший раз приймали уділ в такій акції, ці вже раніше удільничали? Я не першая. 9 жнивня ми вже... А що ви згадаєте про 9 жнивня? Ну, нейкий страх опанаваў. Что вы бачили? Где вы были? Ну, я была дома, але у мяне шматпавярховы будынак, я жыву, і я чула гэтыя выстрелы, выбухі, і была вайна. Каля стэлы была вайна. Было вельмі страшна. І мне там быў старэйшы сын мой. І ён званіў, і я яго чакала каля 3 гадзін, толькі звярнуўся домой, калі уже разагналі. Ці баяліся за яго, ці было страшна за яго? Вельмі. А потым назаўтра, 10 жніўня, вайна прыйшла да нашай хаты. Мы жывём на Прытыцкага, і я ўсё бачыла з сваімі другімі. У меня 3 дзяцей, малалетнія, 6 і 9 гадоў дзяўчынкі, і яны лічылі аўтазакі, яны бачылі гэтыя шчыты, якія шлі, яны бачылі ці выбухі, прям зрываліся возле нашых пад'ездаў. І стралялі са стрэльбаў, і калі падалі гільзы, глуха было, бо ўсе разбегліся, але яны падымалі гэтыя гільзы, гэтыя амапаўцы. Просто заехалі к нам во двор людзі на машынах, каб перасядзець, але яны хадзілі, свяцілі фонарикам, яны даставалі гэтых хлапчукоў з машын, мужчын, яны збівалі, яны трацілі прытулак гэтыя мужчыны. Я крычала, яны мне крычалі, эти амапаўцы, закрый свой рот, падла. Ну, і вельмі было страшно даже крычаць з 14-го паверха. І вось калі яны зачышчалі Прытыцкага, ну хай вы зачышчаеце, хай вы ідзеце этими шчытамі, ну чаму вы разбягаецеся, як тыя тараканы па дварам, чаму вы лупіце народ, які проста хоча адсядзецца і пайсці да хаты? Я гэта не разумею вообще. Скажите, что вы переживали ў той момант? Што дзеці ваши бачылі? Якія ў іх уражанні застануцца пра краіну, пра ўладу? У вас, у дзяцей ваших? Моя маленькая 6-гадовая дачка сказала, што у нас ёсць 2 праблемы: коронавірус і аўтазакі. Але мама, аўтазакі зараз страшней. Яе ніхто не вучыў. І ім сняцца пасля 10 жніўня сны, што мяне забіраюць у аўтазак. І яны мне, вот зараз яны ў ратамцы, мама тэлефануюць мне кожныя паўгадзіны, бо яны вельмі баяцца. Дзе я, і такога раней не было. Зараз мы пастаянна тэлефануем адзін аднаму, і першае пытанне: дзе ты? Ніхто не злуецца, все спакойна адказваюць, дзе яны, потому што ведаюць, што гэта непросто. Што вы думаеце, ці вы калі-небудзь такое уяўлялі, што тут у мірны час людзі будуць баяцца адзін за аднаго? Што гэта такое? Як гэта можна ўсё пракаментаваць, расцаніць? Бачыце, мне 46 гадоў. Я гэту ўладу ведаю. Я ведаю, што прападалі ўсе 26 гадоў людзі. І я ведаю, што так наш
прэзідэнт сказаў з трыбуны, што будзе кроў, што ён будзе біць людзей. Я цвяроза ацэньвала гэта, але я все равно не чакала пра такія зверствы ў Акрэсціне. Я не чакала, што так будуць насілаваць людзей. Я все равно это не чакала. Ці не баяліся вы выходзіць на гэтыя акцыі вот сёння і ў мінулыя дні? Чаму вы выходзіце? Не, я не баюся. Я готова до всяго ўжо. Я не баюся ні аўтазаку. Чаму для вас это важна? Чаму вы гатовы? Бо мне вельмі цяжка гэтыя 2 тыдні, цяжка сядзець у кватэры, мне лепш тут сярод людзей, і я не баюся. Не баюся ні дубінак, нічога. У мяне столькі ўжо нейкай злосці, што яна мне дапамагае. Ці верыце ў лепшае будучыню бліжэйшую? Да, я веру, бо так аб'ядналіся беларусы. Это ніколі не было за 26 ні, за всю гісторыю сучаснай Беларусі такога не было аб'яднання. Я толькі гавару, што за часы праўлення Лукашенка мы вырасцілі такую моладзь, такое пакаленне, якое яго звергне. Дзякуй моладзі. Дзякуй вялікі. Што моладзь скажа на такія добрыя словы? Ну, мы тоже спадзяемся. Мы уже выросли при этой власти, мне 29 лет, из них 26 он правит. Я не помню никого, кроме него, и мы не надеялись уже, но мы ездим по миру, мы учимся, у меня 2 образования, у меня очень много молодежи, которые тоже очень образованные, читающие, умные люди. Мы хотим развиваться, мы хотим лучшего будущего, и мы боимся, но мы все очень верим, мы не теряем надежду, и вот последние дни просто у меня большая гордость за наш народ. Мы все проживаем, вот все согласятся, что мы все не можем есть, спать, мы просто живем всем этим, мы переживаем за каждого нашего мальчика, мужчину, за девчонок. Мы все единые, мы как единый организм. Мы ждем продолжения толпы на переходе, мы все вместе. Мне кажется, что мы должны победить и должны выйти на наш вот какой-то будущий более светлый путь, и мы сможем дальше. Мы сможем дальше более свободными и более смелыми дальше продолжать. Дзякуй вам вялікі. Вот так завяршаецца гэта сённяшняя акцыя «Жанчыны ў белым», якая распачалася больш за 3 гадзіны таму яшчэ на плошчы каля Камароўскага рынка. Яна там і завершыцца, бо большасць людзей пайшла туды, але бачыце, удзельнікі застаюцца тут, і вось такога яны меркавання трымаюцца. Яны сведчаць пра тое, што адбылося, яны пратэстуюць не на пустой глебе, яны ведаюць, чаго яны хочуць. Ну, на гэтую хвіліну мы перапынем свой эфір. Я яшчэ нагадаю, што тут на плошчы Незалежнасці штовечар адбываюцца акцыі салідарнасці і пратэсту, яны працягнуцца, а мы на гэтую хвіліну развітваемся, перадаем слова нашим калегам у студыю. Мы гаспадарства працягваем сваю працу ў жывым эфіры. Белсат працягвае збіраць інфармацыю па ўсёй краіне. Для тых, хто далучаецца да нас, у студыі працуюць Вітаўт Сеўчык і Сергей Падсасонны. І ўжо зараз таксама маем на сувязі з намі Александр Ярашук, старшыня Кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Спадар Александр, добрый вечар. Так, хорошо. Спадар Александр, ці чуваць нас добра? Я вас чую, добра чую. Спадар Александр, уласна, вось пытанне з гэтымі страйкамі на прадпрыемствах улады запужваюць, што ўсё гэта незаконна, нават звальняюць, а Лукашенко абяцае закрыць заводы, на якіх бастуюць. Як гэта ўвогуле можна ўспрымаць? Ну, адно гэта ўжо паказвае, які абаронца правоў працоўных, галоўны абаронца насамрэч, калі ён сам пагражае закрыццём прадпрыемстваў. Вось, і што датычыць таго, што пужаюць увесь час, і пужаюць і звальненнямі, і звальняюць, дарэчы, гэта кажа пра тое, што насамрэч наколькі тыя, хто сёння ўжо нельга казаць улада, а тыя, хто захапіў уладу,
Лукашенка, який силовим способом захопив владу і організував кривавий терор, наколькі яны бояться рабочих і, передусім, конечно, організованих рабочих. Ось, тому що коли ўсё ж таки рабочие самоорганізуюцца, калі ўсё ж таки яны выйдуць на страйкі, і калі ўсё ж таки створаць страйкамы і нацыянальны страйкам, то я думаю, што пытанне транзіту ўлады ад тых, хто банкрутаваў, тых, хто сфальсифікаваў выборы і арганізаваў гэты разбой гвалт над людзьмі, такім чынам менавіта рабочыя будуць спрыяць таму, каб яны проста зашлі. Вось. І, напэўна, таму мы і чуем гэтыя пагрозы ад Лукашэнкі, і я думаю, што трэба на іх адпаведна ставіцца. Хай зачыняюць усе. Калі усе, без выключэння прадпрыемства краіны, будуць страйкаваць, то такім самым і вырашыцца пытанне агульнанацыянальнага страйку. Вось. Таму што ніякая ўлада доўга існаваць не будзе, ніякі узурпатар гэтай ўлады доўга не можа сядзець на сваім месцы. Калі спыніцца эканоміка, будзе поўнасцю паралізаваная. І гэта якраз будзе рух у тым напрамку, які сёння патрэбен. Можа, сам гаспадар Лукашенка сёння і спрыяе гэтаму працэсу, каб нарэшце лёс краіны, лёс транзіту ўлады і выхад Беларусі з вострага палітычнага крызісу быў вырашаны. Спадар Александр, але Александр Лукашенко рэагуе досыць агрэсіўна. Улады дзейнічаюць выключна страхам, запужваннем, пужаюць звальненнямі, таксама рознымі іншымі рэчамі. І бачна, што вось гэтае пытанне агульнанацыянальнага страйку усцяж застаецца пад пытаннем, скажу так тавталагічна. То бок, як вы бачыце гэтыя настроі? Ці ўсё ж такі беларускія працоўныя гатовыя пайсці да канца, бо на іх хіба галоўная надзея цяпер? Ведаеце, я пачатку асцярожна ставіўся да магчымасці агульнанацыянальнага страйку, таму, можа, вы і бачылі, што мы не бралі на сябе адказнасці, не рабілі выклікаў, не рабілі нейкіх пазоваў працоўных да страйкаў, таму што для нас відавочна было, што не было той гатоўнасці. А потым, калі ўсё грамадства прыйшло ў рух, стварылася пэўная эйфарыя ад таго, што калі яшчэ і аб'явім страйкі, абвесім страйкі, яны былі абвешчаны. І гэта ўсё мела месца на тле, скажем, гэтых масавых маніфестацый, пік якіх прыйшоўся на мінулую нядзелю. І многім здалося так, што калі людзі выйшлі, а людзі выйшлі там і за прахадную выйшлі на гэтыя ўсе мерапрыемствы, пра якія я кажу, пра шэсці, здалося, што насамрэч ужо ўсё пытанне вырашана, што гэта ёсць агульнанацыянальны страйк, а пытанне, конечно, не было вырашана, потому что у рабочих не было уявления, что такое страйк, яким чынам яго ажыццявіць, і калі іх пачалі збіваць з панталыку там мясцовай адміністрацыі, улады з іх ідэолагамі аб тым, што трэба ісці праз законную працэдуру, многія ў разгубленасці спыніліся. Мы, конечно, спрабавалі тлумачыць, таму што мы бачылі, што працэс пайшоў і трэба, конечно, усяляк дапамагаць рабочым ўсё ж такі самаарганізавацца і уцягнуцца належным чынам у страйкі і ствараць страйкамі. Мы спрабавалі патлумачыць ім, што ніякай законнай працэдуры тут зараз быць не можа.
Справа ў тым, што спадар Лукашенко разбурыў заканадаўства сваім гвалтам, сваім сілавым захопам улады і сваімі фальсіфікацыямі выбараў, знішчыў прававое поле. Таму, калі улады гэта зрабілі, вы тады павінны усведамляць, што ніхто ніяк не павінен вас кіроўваць у бок законнай працэдуры. Это па-першае. Па-другое, у нас по законодавству не прадугледжаны, забаронены наогул палітычны страйк. Размова ідзе пра тое, што калі адбыўся сілавы захоп улады і калі учыняецца гвалт над народам, то народ, які з'яўляецца адзінай крыніцай дзяржаўнай улады ў краіне, мае усе падставы для таго, каб узурпатара звергнуць і каб вярнуць краіну у законодаўчае поле, узнавіць законнасць і дзейнасць Конституцыі. Ён мае права на любыя дзеянні, якія палічыць неабходнымі, і гэта прадугледжана таксама дэкларацыяй агульных правоў чалавека. І якраз у гэтым рэчышчы, што датычыць любых дзеянняў, ляжыць і агульнанацыянальны страйк, ці страйк на прадпрыемстве. І мы казалі, не зважайце ні на якую працэдуру, абвесілі страйк. Калі сёння абсалютная большасць людзей, і в тым ліку працоўных на кожным прадпрыемстве падтрымлівае нас, то ідзіце до конца, інфармуйце і наймальніка, адміністрацыю мясцовую, і мясцовы орган улады, і страйкуйце до таго часу, бестэрміновы страйк, пакуль гэтая ўлада не зыдзе. Насамрэч, мы бачым, што людзі не былі гатовыя, не толькі не ведалі працэдуру, мы за мінулы тыдзень тут з вельмі многімі прадстаўнікамі працоўных калектываў, прадпрыемстваў, перадусім стратэгічных, Мазан, ТЗ, завод колавых цягачоў, БелАЗ, Белшина, Беларускалі і мноства іншых кантактавалі, бачылі, што насамрэч і гатоўнасць такой адпаведнай няма. Хаця нельга казаць, што людзі, скажем так, ужо гатовыя здацца і выйсці на працу, але і не было разумення, якім чынам ім самаарганізавацца. Што датычыць таго, што надалей будзе? Мой прагноз, што хутчэй за ўсё такой масавай хвалі страйкаў не будзе. Наколькі вядома, парадку 25 прадпрыемстваў, сур'ёзных, у тым ліку стратэгічных прадпрыемстваў, аб'явілі аб страйках і аб стварэнні страйкамаў. Хто там яшчэ прыяднаецца, паглядзім, але відавочна, што гэтыя запалохванні і звальненні ўжо, рэпрэсіі, якія зараз зачыняюцца там, і пагрозы, мы ведаем, што адбываецца са страйкамам на Беларускалі, яны, канешне, сваю ролю адыгрываюць. І так ці інакш гэтыя запалохванні спрацоўваюць. І як мне падаецца, зараз чым надалей, тым больш, паколькі гэты патэнцыял пратэсны нікуды не знік і не знікне, я вам адказна кажу, чым далей, тым больш ён будзе заходзіць на тое, што гэтыя страйкі будуць трансфармавацца у такія формы, як італьянскі страйк, калі людзі прыходзяць на працу, нічога не робяць, у саботаж, у ігнараванне указанняў, у тым ліку чынавенствам. І гэта наогул адпавядае нацыянальнаму менталітэту беларусаў, гэта, будем так казаць, цяга да партызаншчыны, таму што вы ведаеце, што наша нацыя, драматычна яе лёс некалькі стагоддзяў пад знешняй акупацыяй выжывала. Зараз у нас унутраная акупацыя, і яна ўсё будзе рабіць для таго, каб гэты унутраны акупант нарэшце прыйшоў. Канешне, гэта не вельмі пажадана, таму што будзе патрабаваць
часу. Мы вельми сподівалися, що ось зараз менавіта такий момент узнеслого підйому волі і праги беларуса до свободи, і він спрацює. Насамрэч, Прага засталася, і узнесла засталася, але відавочна, що проблема вельми для нас складаная, і що датычыць ролі рабочих у вырашэнні гэтай праблемы набыцця краінай і народам свабоды, то відавочна, што гэта займе больш часу, чым мы спадзяваліся. Дзякуй вялікі за каментар. Спадар Александр Ярашук, старшыня Кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў, быў з намі на сувязі тэлефоннай. Між тым, спадарства, людзі працягваюць выходзіць супраць Александра Лукашэнкі абсалютна ў розных мясцовасцях Беларусі. Сёння, напрыклад, у Ваўкавыску, у горадзе, дзе жыве 40 тысячаў жыхароў, прайшоў чарговы пратэст. Адметна, што ў калоне пратэстоўцаў нават з'явіўся чырвона-зялёны сцяг побач з нацыянальным, і нават балонікі былі ў гэтых колерах. Вашай увазе кароткае відэа. Офигеть! Я говорю, что у нас похлеще. Офигеть! Я говорю, что у нас похлеще. Не ведаю, ці ёсць сэнс ўсё ж такі насіць такую сімволіку на такія пратэсты. Ўсё ж такі чырвона-зялёны сцяг, асабліва ў апошнія тыдні, стаў сімвалам катаванняў і здзекаў з беларускага народу. Гэты сцяг развіваецца нават над аўтазакамі цяпер. Так, але з іншага боку, усе мы беларусы, і гэта таксама сімвал таго, што усе мы разам і разам супраць адной асобы. Не супраць Беларусі, не супраць міру, не супраць захаду, не супраць усходу, а супраць толькі адной асобы, якая узурпавала ўладу і робіць сваю справу у тым кірунку, якім мы увесь час можам назіраць. Сёння Александр Лукашенко цынічна заявіў, што усе тыя фотаздымкі, альбо 60%, так, фотаздымкаў, дакладна, якія мы бачым збітых людзей, гэта фоташоп, як аказваецца. Вось тут наша глядачка піша, што пры такіх сцягах, калі іх некалькі, ну, міліцыя таксама не можа разабрацца, хто тут за каго. Ну, на жаль, як мы ведаем, іх нічога не стрымлівае. Было такое славутае відэа, такое, якое паказвалі мы ў першыя дні пратэстаў, як чалавек крычыць на вуліцы: «Ребята, ребята, я галасаваў за Лукашенка», а яго ўсё роўна цягне ў аўтазак. Таксама наша глядачка з Катару піша да нас, што ў шоку ад таго, што адбываецца, назіраюць усе разам за сітуацыяй, жадаюць міра, але таксама кажа наша глядачка, што вы смелыя, гордыя, вы лучшы народ міра, я гаржусь вамі, весь мір гордзіцца вамі. Сапраўды, вось гэты момант нацыі беларусаў, якую заўважыў увесь свет, гэта хіба самае галоўнае, што адбылося цягам гэтых 2 тыдняў. Абсалютна, і цяпер Беларусь асацыюецца з такім уздымам, з паўстаннем, можна так сказаць, за свае правы. Практычна ў кожнай краіне ў навінах Беларусь займае пачэснае месца, і людзі, калі чуюць Беларусь, то асацыююць менавіта нас як народ барацьбітоў за свае правы. Таксама вось ёсць такое СМС-паведамленне, што «Зачем вы врете в эфире, приводите непроверенные факты, за экраном озвучивает одна баба сказала, вы являетесь первыми врагами Беларуси, откуда с глухого села и фото вы озвучиваете, сколько получаете в месяц, чтобы простой человек узнал, за что вы работаете. Безопасность страны оценивает руководство, а не корреспондент в эфире. Народ Беларуси умный и пойдет в правильным путем. Мы с вами, белорусы, не ведите передачи с кухни». Вот такое меркаванне украинский тут нумар. Як бачыце, спадарства, мы читаем усе паведамленні, поэтому працуем без цензуры,
са сваёй кухні, як вы кажаце. Можаце, безумоўна, нас абражаць, але падаецца, што беларусы ўжо зрабілі свой выбар. Ну што ж, але мы не баімся любых меркаванняў, і, як кажа Сергей, усё агучваем, і спадарства, зноў-такі вяртаючыся да таго, што Лукашенко гаварыў у горадні, быў таксама такі своеасаблівы наезд на супольнасці рэлігійныя. Лукашенко сказаў, што цэрквы і касцёлы яны не для палітыкі, што, праўда, сам Лукашенко ўвесь час на рэлігійныя святы заязджае, ці то праваслаўную царкву, раней таксама і ў касцёл заязджаў, і часта нават і выступаў з такімі прамовамі супраць палітычных апанентаў. Сёння Александр Лукашенко апрануў вайсковую форму і ўжо збіраецца весці вайну. Цвердзіць, што пагроза ідзе з захаду, цвердзіць, што гарадзеншчыну хочуць атабраць. Ужо Літва, літоўскі прэзідэнт заявіў, што ніякіх пагрозаў ён Беларусі не нясе. Таксама чакаем мы заявы польскага прэзідэнта ўжо неўзабаве. Мяркуем, што ўся інфармацыя будзе такая ж. Ніхто не нясе ніякай пагрозы Беларусі і беларусам, апроч самога Александра Лукашэнкі. А на гарадзеншчыне змяніўся кіраўнік. Уладзімір Краўцоў быў, але хіба зашмат дазволіў ліберальнасцяў, і цяпер будзе Уладзімір, але Каранік. Той чалавек, які Лукашенко сказаў, што калі ласка, дапамажыце гарадзеншчыне, так ён звярнуўся да Караніка. Пытанне толькі ў тым, як гэты чалавек дапаможа. Ён ужо дапамог з каронавірусам, і гэта, дарэчы, як азначалі палітолагі, адна з такіх прычынаў, чаму у Лукашэнкі настолькі прасеў рэйтынг і чаму такое велізарнае незадавальненне ўладай Лукашэнкі з-за гэтага цынізму, які адбываўся з боку дзяржаўных структураў падчас эпідэміі каронавіруса, калі лекарам грамадства збірала грошы на элементарныя сродкі абароны, і ўсё роўна ім не хапала, а часам мясцовыя ўлады нават забаранялі лекарам прымаць дапамогу ад валанцёраў. У той час, як калі пачалі разганяць мірных пратэстоўцаў, аказалася, што ў нас на складах велізарная колькасць светашумовых гранатаў, гумовых куляў, а ўсе міліцыянты, як з іголачкі, апранутыя ў даражэзнае абсталяванне. Владимир Каранік таксама на пытанні медыкаў пра параненых на пратэстах, мірных пратэстах, казаў пра тое, што нікога ён такога параненага не бачыў. Потым раптам параненыя знайшліся, нават знайшліся людзі, якія знаходзіліся ў рэанімацыі ў цяжкім стане. Пачалі пратэстоўцы валтузаць, цягаць міністра Караніка за піджак. І скончылася гэта тым, што не ведаюць, гэта павышэнне ці паніжэнне. Гэта пытанне, якое цяпер узнікае, што Каранік вылечыў Беларусь ад каронавіруса, цяпер вылечыць гарадзеншчыну. Чалавек, які ківаў Лукашэнку, калі той распавядаў пра метады барацьбы з каронавірусам, хаця ён нібыта лекар, і слухаў увесь гэты абсурд, які Лукашенко заяўляў месяцамі з экрану, кожны дзень знаходзячы новыя лекі. Чалавек, які вось так ківаў, цікава, а як яму ўвогуле хтосьці будзе падпарадкоўвацца ў аблвыканкаме? Ну і таксама невыпадкова гарадзеншчына тут фігуруе, бо Александр Лукашенко перацягвае войскі з месца на месца, рыхтуецца да абароны, невядома ад каго, не ведаю, ці ён чуе галасы, ці чуе стрэлы ўжо ў ягонай галаве. Але Андрэй Паротнікаў, вядомы вайсковы аглядальнік, пракаментаваў нам вось гэтыя заявы Александра Лукашэнкі. Давайте паслухаем. Нічога незвычайнага тут няма, гэта ягоная традыцыйная песня яшчэ з сярэдзіны 90-х, проста апошні, можа, гадоў 5 пасля пачатку расійска-украінскай вайны мы трохі падзабылі пра гэта, якія ягоныя погляды насамрэч у адносінах да захада. І зараз мы, у прынцыпе, вяртаемся да старой рыторыкі. Гэтая рыторыка мае асноўнай задачай адцягнуць увагу ад унутрыпалітычнага крызісу, прыдаўшы яму такія штучна прыдаўшы яму прыкметы знешнепалітычнага інспіраванага з-за межаў Беларусі. Другі вельмі важны момант – гэта спроба запалохаць тую частку беларускага грамадства, якая, скажем так, займае нейтральную пазіцыю адносна таго, што адбываецца. То бок, звычайна, гэта людзі не вельмі абазнаныя ў палітыкі, асноўны імператыў паводзінаў якіх абы не было горш. Вось ён ім паказвае, што без яго ім будзе горш, і такім чынам ён спрабуе іх кансалідаваць вакол сабе, гэта беларускае балота электаральнае. Ну і трэці вельмі важны момант, гэта мэсадж Крэмлю, спроба ўцягнуць яго ў
гэты крызіс на баку афіцыйнага Менску, і шмат у чым гэтая рыторыка, яна фактычна паўтарае рыторыку расійскіх ястрыбаў у адносінах да Захаду. Яны таксама лічаць, што Захад інспіруе каляровыя рэвалюцыі на постсавецкай прасторы, мае нейкія планы адносна разбурэння Расіі і гэтак далей, і гэтак далей. То бок, гэта ўсё чаканае. Чаму менавіта горадня? Таму што трэба стварыць нейкую кропку напружання, паказаць, што вораг не проста недзе далёка, а вось ён ужо, маўляў, пранік унутр Беларуси. Гарадзеншчына даволі актыўна выступіла падчас гэтай, можна сказаць, жнівеньскага паўстання беларускага, і не толькі ў плане грамадзянскай супольнасці, не толькі ў плане звычайных жыхароў гэтага рэгіёна, але таксама і рэлігійная іерархія, і праваслаўная каталіцкая адрэагавала. Таму гэта спроба такая і запужаць вось менавіта канкрэтна жыхароў гэтага горада і гэтага рэгіёна. Ну і тут жа да гэтага змяняецца і кіраўніцтва в вобласці. Гэта ў прынцыпе ў такім выпадку сапраўды сігнал аб тым, што ў элітах на рэгіянальным узроўні адбыўся раскол. І гэты раскол вельмі заўважаны, калі спатрэбілася хутка мяняць кіраўнікоў гарадзенскай вобласці на чалавека з Менску, які падчас гэтых ковідных справаў і падчас падаўлення паўстання ў Менску ён даказаў сваю абсалютную лаяльнасць і гатоўнасць выконваць любы загад Александра Лукашэнкі і хаваць любую інфармацыю ці падрабляць любую інфармацыю. І ўжо зараз на сувязі з намі наш калега Алексей Кайрыс з горадні, дзе сёння і прыязджаў Лукашенко. Алексей, добрый вечар табе. Распавядзі, калі ласка, што ты бачыў у каралеўскім горадзе, што адбывалася? Вітаю, калегі, добрый дзень, шановныя гледачы. Самае найважнейшае, хіба што адбылося сёння, гэта кадравыя перастаноўкі на гарадзеншчыне. Ужо былы міністр аховы здароўя спадар Каранік быў прызначаны кіраўніком гарадзенскай вобласці. Таксама вельмі важна адзначыць, што Александр Лукашенко сёння на сустрэчы на плошчы Леніна даў загад КДБ навесці парадак на гарадзенскіх вуліцах. Яшчэ одна вельмі важная яго заява была наконт таго, што ўсе бастуючыя прадпрыемствы павінны быць зачынены. Як ён сказаў, павесіць на іх дзверы замок. Такім чынам мы фактычна можам чакаць хіба закручвання гаек далей. Алексей, распавядзі, калі ласка, вось ты кажаш пра закручванне гаек, але ці ўдаецца сілавікам здушыць грамадзянскую супольнасць у горадні? Пакуль яшчэ не. Я учора ўжо паведамляў, што было складзена некалькі пратаколаў на самых актыўных прадстаўнікоў з горадні, на актывістаў. Сёння быў вельмі непрыемны выпадак, калі затрымалі нашу калегу, гэта Ірына Новік. Яна працавала на плошчы Леніна, была дастаўлена ў Раус, але ўсё добра абышлося, з ёй правялі прафілактычную гутарку, зараз яна знаходзіцца дома. Ці, Алексей, вядома яшчэ пра нейкіх затрыманых, бо сапраўды Ірына Новік, горадня Гродна Лайф, і было вядома, што нібыта скралі дрон таксама ў Гродна Лайфа. Ці гэта інфармацыя таксама можа быць пацверджаная? Яго не скралі, гэты дрон папросту, які Ірына Новік, як это смешна бы не гучала, быў затрыманы, відэа з дрона было выдалена, дрон вярнулі ўладальніцы, на дадзены момант усё ў парадку. Таксама хачу адзначыць, што сёння выйшлі жанчыны горадні пад турму, яны стаялі з кветкамі, ім сігналізавалі аўтамабілі, але было без затрыманняў. Наконт 19-й гадзіны, наконт выхада на плошчу гарадзенцаў пакуль яшчэ невядома, я буду назіраць за гэтай сітуацыяй. Алексей, сёння на плошчы таксама быў Лукашенко. Хацеў запытацца ў сувязі з гэтым, якія нязручнасці былі ў гарадзенцаў у цэнтры гораду? Па-першае, з учорашняга яшчэ вечара была цалкам ачэплена плошча Леніна. Сёння гарадзенцы не маглі патрапіць нармалёва ў цэнтр горадні, а таксама вельмі цікавы выпадак, каля вайсковай часткі на Полюшы эвакуатарамі звозілі самаходы, которые перашкаджалі хадзе картежа. Што гэта быў за картеж, невядома, яго суправаджалі даі.
наконт самаходаў ці вярнулі іх уладальнікам таксама яшчэ пакуль не дазнаўся, але трымаю руку на пульсе, адсочваю інфармацыю. Алексей, таксама з'яўлялася такая інфармацыя, што вось на гэтую сустрэчу Александра Лукашэнкі, зрэшты, як і на многія іншыя, прывозяцца гастралёры, прывозяцца выпадковыя людзі, зусім не гарадзенцы. Ці штосьці пра гэта вядома? У твар кожнага не ведаю гарадзенца, таму не магу адказваць, але дакладна ведаю, што там былі прадстаўнікі НОТ, як паведамляюць ужо карыстальнікі інтэрнэта, которым удалося ўжо ідэнтыфікаваць гэтых прысутных, што яны бывалі раней і ў Менску, і іншых беларускіх гарадах. Дзякуем за гэтую інфармацыю. Алексей Кайрыс з горадні, дзе сёння Александр Лукашенко страшыў, змяніў кіраўніка. Ну і чакае амаль што вайны з гэтага гораду, але гаспадарства, мы ўсе яднаемся. Вы таксама пішаце, што вось тое, што мы паказалі ў эфіры, гэтыя акцыю з 2 сцягамі, што гэта не фоташоп, Калінкавічы, тая ж шляпа, пішаце вы, каб не было раскола. Таксама яшчэ адзін наш глядач піша: ребята, а ведь это хорошая тема з 2 флагамі. Мы один народ. Сапраўды, галоўнае, каб толькі пад другім сцягам ніхто нікога не збіваў і не забіваў. Гаспадарства тым часам Міністэрства ўнутраных справаў заяўляе, што аператыўнікі затрымалі чалавека, які фінансаваў вулічныя пратэсты, прынамсі аднаго з каардынатараў. Як доказ, міліцыянты апублікавалі відэакаментар удзельніка злачыннай схемы, але ўся гэтая спецаперацыя выглядае як відавочны фейк і не проста падробка, а да таго ж халтурная. Чаму, распавядзе наш калега Ярослаў Сцешак. У Менску міліцыянты затрымалі аднаго з каардынатараў незаконных вулічных акцыяў. Заявілі ў суботу падначаленыя Юрыя Караева. Нібыта 34-гадовы Мінчук вербаваў удзельнікаў вулічных пратэстаў за грошы. Каб даказаць гэта, прэс-служба МУС апублікавала паказанні вось гэтага чалавека, нібыта ўжо завербаванага проста ў краме за 60 рублёў, які нібыта здаў крыніцы фінансавання. Ко мне подошел человек лет 35, с рыжей бородой, рыжий сам. У него флаг был завернут, бело-красно-белый. Не знаю, там еще какие-то были люди сзади, с ним они были, нет. То есть начал собираться уже масса. Мы разговорились, то есть вот я ему рассказал, что освободился сюда. Он говорит, вот тебе надо как-то адаптироваться в новое общество, тебе надо помощь. В концовке он мне говорит, а где ты там не горелым? Я говорю, ну как бы поселок один. Он говорит, может там, говорит, как ты, судимый, ты же там общаешься? Я говорю, ну общаюсь, конечно. Он говорит, человек 10-12, может, соберешь там. Я говорю, в смысле соберешь? Я говорю, на делюгу. Говорит, нет, ну вот чтобы приезжали сюда на площадь. Я говорю, так а они приедут? Я говорю, они же просто так, говорю, ну не поедут. Он говорит, я вот тебе 60 рублей дам. Может быть, это самое сейчас даже, вот побудь на митинге, меня найдешь всегда в центре, возле центрального универсама, мы там тусуемся, то есть Октябрьская площадь, центральный универсам. Як доказ удзелу затрыманага ў мітынгах, міліцыянты апублікавалі вось такое відэа, дзе мужчына ў спартовым касцюме падыходзіць да людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі і пра штосьці з імі размаўляе. Вот тебе 60 рублей, вот тебе толпа, бери, набирай, вот тебе будет водка, вот тебе будет все. Если бы я сказал, что я хочу уколоться, то есть, мне кажется, на Западе, на точке в лесах возле ТЭС, где закладки они разлаживают, кстати, наверное, они и зарабатывают этим же, ну, то и нашли бы мне и уколоться. Апроч тэзісаў пра наркаманаў, алкаголікаў, былы зэк распавядае, што беларускі АМАП у калоніі нікога не б'е. Я говорю, я не на аресте был, я говорю, я в колонии был. А сколько там привозили, избивают ли ОМОН? Скажи, что избивают, говори на камеру. Я говорю, да я не слышал, что избивает ОМОН. И ОМОНа вообще, говорю, в Волковыске не было. Больше вот этих девок, я их видел и дальше на площади, когда пишут, там больше на наркоманов похоже, вот ей-богу. Я их видел и в тюрьме просто, и эти, собака так называемая, Кристалл или как там у них. То есть вот эта собачница это и есть. Вот эти вот, они нормальные и дебилы ревут потом. Вот это вот, а за собаку, за чек, вот это действительно пойдет, там не надо 60 рублей платить. Это таким, как я, может, еще, он видит, что-то там в мозгах есть, организованный не наркоман. Чтобы скандировали, там, Лукашенко, уходи, или что они там хотят, чтобы я кричал. А за собаку, мне кажется, они не только будут флагами махать, а таких, мне кажется, там не один десяток. Это точно, это точно.
Паводле прэс-службы МУС аператыўнікі спынілі сустрэчу ўдзельнікаў зговару, запланаваную на 19 жніўня. Цяпер ідзе праверка. Але гэтая версія лёгка зняпраўджваецца. Вось гэтага мужчыну на мітынгах заўважылі і ўдзельнікі, і журналісты. Ён прыставаў да людзей з пытаннямі «Што ты тут робіш?», потым адыходзіў да міліцыянтаў і зноўку вяртаўся да людей. Як бачым, тут той жа спартовы костюм и татуировки на руках. Функции собираться на площади, выкрикивать «Уходи», выкрикивать, то есть лозунги и повторять за ними лозунги. «Живе Беларусь», ну и так далее. А цяпер паслухаем яго без міліцэйскай рэтушы. Менавіта 20 жніўня ўвечары гэты мужчына прасіў даць яму выказацца ў эфіры на плошчы Незалежнасці. Хаця паводле міліцыянтаў ён уже цэлы дзень мусіў знаходзіцца за кратамі. Вы хотели с нами поговорить? Мы ведем живой эфир. Вы живые эфиры. Какой канал? Белсат. Белсат. Хорошо. Что хотели спросить? Мы запытываем у людей, чаму яны сюды прыйшлі, колькі павінен трываць пратэст, каб быў нейкі вынік. Ну, протест, тем не менее, выражается в том, что, допустим, я освободился, да? Вы были на Крестина, так? Нет, я вообще был в тюрьме, как бы говорится. Вы были в тюрьме. Как бы говорится, человек независимый, да? По нейкіх іншых, так. Магчыма, мы з вами пазней паговорым, дзякуй вялікі. Але журналістка Белсату Кацярына Андрэева адразу адчула міліцэйскага правакатара з крымінальным мінулым і дала слова іншым прысутным. Так што сённяшняя публікацыя падначаленых Юрыя Караева відавочны і неякасны фейк. Ярослаў Сцешык, Белсат. Фейкі, правакатары – гэта тое, што нас можа спаткаць, але вось так гэтыя фейкі выглядаюць, калі журналісты бяруцца за справу. А нам таксама пишут глядачи, сегодня во время марша по Немиге появилась провокаторша, ну или кто ее знает, выходила на проезжую часть под автомостом, бросалась под машины, был перегар, мы вызвали милицию, но она не приехала, мы ее отдали, но ее отпустили. В метро милиция сказала, что охраняет метро и не займаецца вось такими особами. Яшчэ одно смс-поведомление. Спадар Максим пишет до нас: «Дорогие белорусы, вы молодцы, полностью вас поддерживаю, но вы слишком мягко действуете. Когда собралось 500 тысяч, нужно было брать власть в свои руки. Уговорами усатый таракан власть не отдаст». Бачым, што сапраўды ўлады на неякі дыялог ісці не хочуць і хочуць толькі запушваць і страшыць. Спадарства, з намі на сувязі з Гомля знаходзіцца наша калега Ларыса Шчыракова. Прывітанне, Ларыса, распавядзі, калі ласка, што сёння запланавана ў Гомлі? Вітаю. У нас традыцыйна на пляцоўцы ля цырка по вуліцы Савецкая адбываюцца вось гэтыя, я уже не ланцугі, а просто такія дэмакратычныя сходкі з сцягамі, з плакатамі. Але сёння я, напрыклад, толькі прыйшла, каб зноў-такі там асвятляць гэтую акцыю, але гэту пляцоўку ўсё заставілі там нейкая выстава, нейкай вучэльні мастацкай, то вось эту пляцоўку цалкам ужо акупіравалі, там, я не ведаю, наўмысна, каб людзей вышчаміць адтуль, потому что это такое прикормленное место, як кажаце, то есть место традиционное, где збираются ўвечары весь демократично настроенные люди. Вот зараз я на площади, у нас выстава досягнений лукашистской экономики, мазы, комбайны Гомсельмаша, такие лозунги «экономика супраць забастовки». Там на никаких комбайнах такие лозунги. Вот зараз я сижу недалеко от улицы Советской и бачу, что уже каля 30 машин, автомобилей, таких легковых автомобилей с зелено-червонными стягами, вот уже напэўна хвілін 10 идут по улице Советской. Александр Лукашенко шукае на ўсіх фронтах падтрымання, толькі гэта падтрыманне неяк атрымліваецца вымушанае, а нашых журналістаў перашкаджаюць ім працаваць, затрымліваюць. Ларыса, ці штосьці вядома пра Яўгена Меркіса, бо таксама была інфармацыя, што нашага гомельскага калегу затрымалі.
Так, яго 100% затрымалі. Ён акурат, вось, калі я казала про эту пляцоўку, на якой адбываецца вот, для цырка ўздоўж Савецкай, дзе адбываюцца мітынгі, просто такая тусовка дэмакратычная. І яго акурат ён ішоў пасля чарговай акцыі з гэтай пляцоўкі, і яго затрымалі. Ну, прыкладна, гэта было 9-10 вечара. І зараз ён знаходзіцца ў ізалятары часовага трымання, і, наверное, што ў панядзелак зноў будзе нейкі суд. Я просто хочу нагадаць, што мне падаецца, што яго затрымалі ўжо не як журналіста, а все ж таки як грамадскага актывіста, таму што ён быў адзін з стваральнікаў і чальцоў так званай координацыйнай рады, вось такога медыятара паміж уладаю і народам. Координацыйная рада, яны сфармулявалі патрабаванні да ўлады, 6 патрабаванняў, гэта і вызваленне ўсіх палітзняволеных і крымінальная справа, узбуджэнне крымінальных справ супраць тых, хто там збіваў, незаконна затрымліваў, збіваў, пытаў людзей. Ну и, конечно, проведение справедливых и сумленных выборов. Видать, влада просто напалохалася, что есть уже некий такі координацыйны центр, які нешта координуе, які там арганізоўвае у тым ліку і мітынгі, нейкія прамовы ладзяць. Хутчэй за ўсё вось за гэта яго затрымалі, вось не за журналісцкую хутчэй дзейнасць, а вот менавіта за гэту, за спробу не каардынаваць гэтыя пратэсты і агучваць патрабаванне пратэстоўцаў ад імя, ну, вось, дзейнічаць ад імя гэтых пратэстоўцаў і размаўляць з уладай. Таму што я еще нагадаю, што у турме знаходзяцца прэвентыўна затрыманыя давераныя асобы. Светлана Тихановская, гэта Татьяна Каневская, Юрий Уласов, Александр Шабалин. То есть вот это люди, якія арганізоўвалі агітацыйныя мерапрыемствы за Тихановскую, якія рабілі гэта бліскучыя прамоўцы. І таму яны зараз сядзяць, каб не... Ведаеце, каб гэта лідары меркавання, людзі, якія эфектыўна працуюць у агітацыі, у пратэстах, каб яны не арганізоўвалі нічога тут. Ларыса, падчас перадвыбарчай кампаніі Гомель таксама азначаўся масавым мітынгам у падтрыманні яшчэ Святланы Тихановскай кандыдата ў прэзідэнты. Аднак вось цяпер ці можна казаць пра нейкае такое зацішша, што ў Гомлі не адбываецца такіх вельмі масавых акцыяў у параўнанні з іншымі гарадамі Беларусі? Дакладна. Гомель насамрэч тут у аутсайдерах. Ну, вось адзінае, вось гэта асяродак пратэстоўцаў, дэмакратаў, так, гэта вось эта пляцоўка, про якую я сказала, яны ладзяць шэсця, яны, была там сустрэча на ганку аблвыканкама з Геннадзем Салавём, старшынёю аблвыканкама, то есть яны дамагліся. І прыкладна, ну, бывае зусім мала там людзей, некалькі сотен, бывае там 500 чалавек. Ну, самое массовое, это было это 6 свободы, ось, было 10 тысяч человек, так. Ну, але так, штодня, конечно, небагато людей. Вот, нават я сегодня телефоновала, калі рыхтавалася до гэтага уключения, я телефоновала у Светлогорске, мне Светлогорск сказал, что там 500 человек стабильно выходят штодня на протест. То есть, это и митинг, это и шествие. То есть Светлогорск, які там 100 тысяч насельніцтва, а Гомель з яго паўмільённы горад, ну вось крыху больш, чым Светлогорск 100-тысячны. Вось. Дзякуем, Ларыса. Даволі актыўна Мазыр выходзіць, даволі актыўна Мазыр, Калінкавіч, мала людзей зусім урэчыцца. Я вот абтэлефаноўвала актывістаў, журналістаў, каб вам зараз паведаміць. Дзякуем, Ларыса, за гэтую інфармацыю. Ларыса Шчыракова з Гомлю. Безумоўна, будзем сачыць за гэтым рэгіёнам таксама. І вось ёсць ужо заява кіраўніка рэзідэнцыі Польшчы. Калі ласка, заява на польскай мове нам даслалі, я паспрабую яе адразу перакласці, што Польшча гэта дзяржава, якая заўсёды стаяла на міжнароднай арэне і старалася выказвацца за права перад усім у міжнародных стасунках. Таксама сачыць за тым, каб права
гэтае было перадусім на міжнароднай арэне, гэта галоўная задача і перакананне гэтай дзяржавы, бо падставай з'яўляецца мір на свеце. Таксама фундаментам права ёсць у дадзеным выпадку правіла незалежнасці, інтэгральнасці тэрытарыяльнай дзяржаваў. Польшча сцеражэ гэтага ўсяго, гэтага правіла на міжнароднай арэне ААН і рэалізуе яе ў сваёй замежнай палітыцы, абараняючы дзяржавы нашага рэгіёну перад імперыялізмам і агрэсіяй, якая парушае гэтае правіла. Чаму для нас такая навіна з'яўляецца сумнай і дзіўнай, што улады Беларусі гавораць пра тое, што Польшча нібыта мае нейкія намеры нарушыць інтэгральнасць тэрытарыяльную гэтай дзяржавы. Польшча не мае і не мела такіх замераў, нічога такога не будзе, планаў, нічога такога не плануе рабіць, а наадварот. Тут зусім іншае, і Польшча у гэтым кірунку працуе у групе вышаградскай таксама і заклікае усе дзяржавы да непарушэння незалежнасці Беларусі і у якой-кольвічы форме, то бок гэта абсалютна немагчыма. Вось, спадарства, тое, што ўжо цяпер апошняя заява, якая толькі з'явілася, адразу мы яе падаем, безумоўна, яшчэ гэта будзе гучаць у эфіры, тое, што Александр Лукашенко гаварыў пра Гарадзеншчыну, нібыта яна пад пагрозай з захаду. Так, это акурат, я думаю, як рэакцыя на словы чалавека ў зялёнай форме, які там ходзіць зараз па ваенных палігонах і распавядае пра тое, што ўпершыню за гісторыю яго кіравання такую даўжэзную яму давялося ледзьве не па трывозе падняць усе войскі і кінуць на заходні кірунак. Між тым, вось наша калега з расійскамоўнай праграмы «Вот так ТВ» паразмаўляла з грамадзянкай Расіі Алесяй Стогавай, якая была ў Менску 9 жніўня і трапіла ў изолятор на Крэсціна, дзе мела дачыненне з абразамі, здзекамі. За яе нават не заступіліся ў расійскай амбасадзе. Інтэрв'ю вашай увазе. Скажите, как вас задержали в Минске на акции протеста? 9 числа мы после выборов, после того, как мы проголосовал, мы пошли погулять по городу, шли по проспекту Независимости, Незалежности. И в какой-то момент мы заметили, что стоит некий такой кордон из милиции. Они как бы стояли на пешеходной зоне. И я, как россиянка, не испугалась и решила спросить, почему нельзя проходить. Я подошла и спросила, говорю, туда можно пройти? Они говорят, нет. А я спросила, почему? А после этого милиционеры вот так расступились, ручкой показали, проходите, если хотите. Мы обрадовались, думаю, отлично. Не успели мы сделать 1-2 шага, как они со спины на нас напали, стали толкать, тащить в сторону дома, рядом стоял, и там автобус обычный пассажирский. И полетели сразу дубинки по нам. Запихали нас в этот автобус, я увидела, что у мужчины были звездочки, и я поняла, что он капитан. Я к нему обратилась, я говорю, что вы знаете, я гражданка Российской Федерации, если мы задержаны, давайте я позвоню в посольство, и мы как-то вопрос решим. Он сказал, не беспокойтесь, мы вас скоро, скорее всего, отпустим. Но нас никто не пустил. В 3 ночи подъехал автозак, и нас туда всех грубо посадили. Камеры, я не знаю, метр на метр, железный просто ящик, без окон, без всего. Там жуткая клаустрофобия начинается, даже если ею не болеешь. Потом я уже поняла, что нас привезли в ЦИП, это я уже в камере узнала. Так, конечно, мне никто не сказал, куда меня везут. Какие условия содержания были в Окрестино? Я вышла из автозака и сразу сказала, я гражданка Российской Федерации, меня нельзя трогать. За что подошел ко мне ОМОНовец, вывернул мне руку, на спине вниз прогнул меня и с матом, не знаю, может быть, нельзя мат, с грубым матом начал меня бить под колено ногой. В коридоре они наставили к стенке, лицом в стенку, руки назад, ноги широко максимально расставить, и то есть ты в таком положении, согнутым стоишь. И должен снимать с себя личные вещи, золотые ценные вещи, личные вещи, шнурки снимать. Я опять же сказала, что я гражданка Российской Федерации, я прошу вызвать меня какое-то посольство или консула, что меня нельзя трогать, не надо меня трогать. Ко мне подошел один из этих сотрудников тюрьмы, схватил меня за шкирку, так за шею, и хорошенько меня приложил лицом об стенку. И сказал,
я тебе сейчас объясню, как здесь стоять, как здесь качать свои права, ты у меня тут сейчас будешь кровью ссать. Спросил, с какого я города, после того, как он меня ударил, я сказала, Санкт-Петербург, он сказал, ой, я эту, типа, суку не буду трогать, и, типа, ушел. Я сам, что делать с парнями. Парень стоит в этой позе, которую они сказали, они бьют ему по ногам, он падает, они кричат, типа, сука, вставай, ты неправильно стоишь, бьют ему по рукам, он вообще падает на землю. Я обратился к одному из этих ментов и говорю, ты вообще понимаешь, что делаешь? Ты бьешь человека, за что ты его бьешь? Он тебе сделал. Вот. А он такой, кто бьет? Я бью, и тут же бьет палкой по человеку. И вот пока я там стояла, и они избивали парней, ко мне подошел еще один из этих сотрудников и начал на ухо шептать, что, типа, если ты сейчас, типа, сама себя не снимешь ценные вещи, типа, все не сделаешь, как мы сказали, мы сейчас тебя пустим по кругу, мы тебя посадим на бутылку, отвезем тебя в стакан, будем тебя избивать и портить твою внешность, пока там, типа, не потеряешь человеческий облик. Вот. И после этого с улицы пришел сотрудник ОМОНа. Он ко мне очень уверенно подошел, схватил меня за шкирку, затащил меня в кабинет. А я снова сказала, что мне нужен сотрудник посольства какой-нибудь. И мне кажется, это уже истерическое было, я уже не знала, что говорить на все это. Вот. И он меня на отмашу так ударил по лицу. Он нагнул меня к этой кушетке в такую неудобную позу, вывернул мне руку. Вот, и стал сдирать с меня кольца. Было больно, я ему говорила, что типа мне больно, им было все равно. А потом зашла сотрудник милиции, женщина, и помогла ему снять с меня шнурки. Зашел другой сотрудник милиции, он опять же меня схватил за шкирку, и он меня повел на 3-й этаж, и там открылась камера номер 18, и он меня тут спихнул. Вы содержались в этой камере сколько дней, получается? 4 суток я там пробыла, привели еще девочек, и мы сидели все эти сутки 37 человек. Там нереальная духота, то есть очень глубокое окно с решеткой, то есть створочка слегка открыта, воздух не поступает. Окно в двери, некая кормушка, ее периодически менты закрывали специально, чтобы мы не могли дышать. То есть, все, мы просим и каждый вдох считаем последний. Нас ни разу не кормили. Дважды, когда мы все-таки по каким-то причинам стучались в дверь, что-то там, когда просили кормушку открыть, еще что-то, вот, они нас 2 раза за эти 4 суток выливали из большого ведра воду в камеру. А это очень неприятно, потому что, неприятно, слабо сказано, мы же все на полу. Мы же кто, где, что, духота. Во-первых, поднимается влажность, дышать вообще становится невозможно. То есть ты пытаешься вздохнуть, а воздух не поступает в легкие, все. Вот. И плюс вода у тебя везде, то есть ты не можешь даже сидеть, у тебя все в воде. Мы видели главные ворота, видели людей, которые подходят к воротам. И нашим спасением было то, что иногда люди выкрикивали, например, время. Они кричали 10 утра. Хоть понимаешь, сколько времени. Угу. Как вам удалось выбраться? В какую-то ночь к нам пришел человек, опять же, в балаклаве, и сказал, что если вы сейчас все правильно скажете и сделаете, мы вас, возможно, отпустим. И нас приводили по 2 девочки в кабинет, где сидели 2 мужчин, они сказали, что они полковники. И нас опрашивали, типа, как, что у вас там было, били вас, кормили, что мы правду говорили. Вот. И после этого нас отвели всех обратно в камеру, и через 2 часа спустили на 1-й этаж, где должны были выдать вещи. Вот. Но вещи девочкам не отдали в тот момент. Но с крыльца спускались еще на территории ЦИПа. Я последний раз крикнула: «Я гражданка Российской Федерации». Вот. И так получилось, что туда заходил замминистра, я не знаю чего, надо вот проверить, не помню, Барсуков. Он услышал мою фразу, он такой: «Что ты сказала?» Я говорю: «Я гражданка Российской Федерации». Он такой: «Так, вот ей вещи отдать». Помогало ли вам как-то посольство России, когда вы находились в изоляторе в Беларуси? Я позвонила им по телефону при адвокате и спросила: вот, я была похищена, и меня выпустили без каких-то документов, без суда, без протоколов. Я просто была вот в какой-то тюрьме непонятной. Я говорю: что мне делать? Они сказали: ну, ты на свободе, радуйся, что ты еще хочешь. Это вот слова посольства, официальные слова. Что вы планируете предпринимать в дальнейшем для восстановления справедливости? Я уже написала письмо, обращение, заявление генпрокурору Минска. Уже написала. Я хочу добиться правосудия, хочу добиться того, чтобы мир узнал и защитил Беларусь. Вельмі шмат сведчанняў з'яўляецца, і яшчэ, напэўна, больш сведчанняў будзе з'яўляцца такога кшталту. Поведомление от глядача. Привет из Минска. Позвольте обратиться к психиатрам. Пожалуйста, соберите консилиум, поставьте диагноз и изолируйте опасного больного, который представляет опасность для общества. Ведь никто не отменял принудительного лечения, а симптомы явно есть. Бледность, повышенная потливость, колоссальная агрессивность, амнезия, деменция и тому подобное, вроде сильной паранойи. Врачи, помогите больному. Сапраўды, психиатры ўжо неяк рабілі гэтыя ўсе дыягназы, ставілі, але не рэагуе. Міністр Каранік, які мог бы адрэагаваць, накіраваны на Гарадзеншчыну. Сапраўды, і нават у нашым эфіры распавядаў, напрыклад, псіхіятр Дмітрый Шчыгельскі аб тым, што сёлета паводзіны Лукашэнкі толькі пацвярджаюць той дыягназ, які быў пастаўлены 20 гадоў таму, яшчэ паводле старой класіфікацыі псіхіятрычнай, гэта мазаічная псіхапатыя. То бок чалавек сапраўды
неадэкватна, і гэта не нейкае то, што мы хочам абразіць там кагосьці, што вось там, напрыклад, Лукашенко не падабаецца нам як палітык, і таму мы хочам яго абразіць, што ён псіхапат. Не, гэта было заключэнне псіхіятраў. Толькі не кажы, што падабаецца. Абсалютна не, але заключэнне псіхіятраў было навуковым, без нейкага палітычнага кантэксту. Гэта трэба разумець, што уладу ўсё яшчэ узурпуе чалавек, які психично нездоровый. Спадарства, давайте, можа, перервемся на такі прыемны момант, перанесемся ва Вроцлаў на момант, і Вроцлаўская філармонія, якая салідарная з Беларусю. Артысты заспявалі песню «Муры» па-польску і па-беларуску, а потым вернемся да нас. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Вроцлаўская опера і салідарнасць, а таксама смс-паведамленне ад нашага гледача, што палякі гэта мірны народ, яны ніколі не хацелі чужой зямлі. Спадар Веслаў піша да нас, і гэта ў працяг тэмы, што Александр Лукашенко ўвесь час пагражае, што яму нібыта пагражаюць, Беларусі пагражаюць, толькі ніхто нікому не пагражае, апроч аднаго чалавека. Просто народ не хоча гэтага чалавека бачыць ва ўладзе, а ён ці то прыдурваецца і не хоча зразумець гэтага, ці то сам сябе супакойвае, што вось гэта ўсё знешнія сілы, ворагі, і абсалютна не разумее сітуацыю. Ворагаў Александр Лукашенко і ягоныя апрычнікі шукаюць паўсюль. Таксама пагрозы прыйшлі да вядомага беларускага мастака Владзіміра Цэслера, і ён вымушаны быў з'ехаць з Беларусі, дзе цяпер спадар Владзімір, гэта пакуль застаецца пад пытаннем. Маем слайды ягоных працаў, ужо цяпер нам іх можна будзе паказаць. Вось, спадарства, гэтыя працы, якія і зрабіліся такой нагодай для пагрозаў, не разумеюць гумару ўлады. Тут і гумар, і ўвогуле гэта нармальна, што мастак каментуе грамадскія справы, каментуе жыццё, бо дзеля чаго тады мастацтва, калі не паказваць у нейкіх такіх алегорыях, параўнаннях тое, што ўсім баліць. Гэта тое мастацтва, якое не прадаецца, якое не купляецца, гэта мастацтва, якое сапраўднае, а не тое, якое раздаюць у аўтобусах вось на гэтыя акцыі, дзе за Александра Лукашенко, дзе завучваюцца нейкія слоганы, даюцца канкрэтныя таблічкі, якія трэба трымаць. Вось на вуліцах менскіх гарадоў, на гэтых акцыях салідарнасці, на акцыях незалежнасці, гэта тыя плакаты, якія ніхто нікому не пісаў. Людзі самі напісалі і выйшлі. Яны унікальныя. Часта нават маркерамі ад рукі нават не паспелі паехаць, каб гэта раздрукаваць, то бок сапраўды тое, што людзям баліць, тое і выходзіць. І паглядзіце, спадарства, што ўсе лідары, традыцыйныя лідары пратэсту, яны практычна з пачатку лета знаходзяцца ў турме. Аднак людзі выходзяць нават без іхных заклікаў. Зрэшты, ці маеш нейкі свой улюбёны лозунг, які пабачыў на акцыях? Хацеў бы, можа, яго агучыць. Спадабаўся мне лозунг «Run, run, таракан».
можа быць не вельмі, скажем так, і культурны, аднак улічваючы той гвалт, які прымяняе кіраўнік краіны, то мне падаецца, можна сабе дазволіць такое гучасць. Мне асабіста вельмі весяліў у гэтай ўсёй невясёлай зусім гісторыі такі плакат «Куплю наркотыкі, якія спажываюць і кураць, паляць сёстры Груздзевы». Вось гэта хіба таксама досыць цікава. А вяртаючыся да спадара Цеслера, наш калега Дзяніс Шпігаў паразмаўляў са спадаром Уладзімірам пра ягоны ад'езд з Беларусі, а таксама пра пратэсты, якія працягваюцца ў нашай краіне ўжо 2 тыдні. Давайте послушаем. Владимир, вы выехали, покинули Беларусь. Расскажите о причинах вашего решения. Ну, лично у меня причин не было никаких, но учитывая, то есть мои последние посты, мои друзья, не было никаких угроз. Сказали, вот меня так отвезли в такое место, собрали телефон какое-то время и просто помогли выбраться. Ваши друзья вам посоветовали? Да. Да. Это с 10 странных звонков просто просили и умоляли, чтобы я это сделал. Они как-то мотивировали, то есть как бы они чувствовали, что вам что-то угрожает, и что именно могло вам угрожать? Может быть, я не знаю, что это именно было бы. Просто говорили, давай от греха подальше. Пожалуйста. Вы чего-то ожидали, каких-то действий в вашу сторону, в ваш адрес? Я ничего не ожидал, но в том числе ничего хорошего. Владимир, как вы оцениваете происходящее сейчас в Беларуси? Все люди выиграли, но он не проиграл. То есть вот он все равно он не уйдет никуда. Он считает, что он законный президент, и отсюда все, соответственно, все действия направленные, вот. Он не уйдет. Если не произойдет какое-то чудо, я не знаю, например, вдруг его осенит, что надо будет уйти. Ну, что-то я не верю, что он уйдет. То, что сейчас происходит на улицах белорусских городов, для многих стало неожиданностью. Вы ожидали такого вот взрыва? Нет, я не ожидал такого взрыва, потому что я удивился, я шел по городу, вот был большой митинг на площади, и я просто такое ощущение, идут люди с нормальными лицами, вот, у всех праздник. И, единственное, мне жалко, что это такая эйфория, чтобы она не прошла. Вы являетесь членом Координационного совета. Каких действий ожидаете со стороны власти в сторону Координационного совета? Никаких. То есть власть ничего не будет предпринимать, по вашему мнению? Я думаю, да. То есть она его просто не признает, и все. А вот то, что сейчас происходит, вызовы в Следственный комитет, и беседы... Власть остается, она работает. Владимир, такой вопрос последний. Когда вернетесь в Беларусь? Как только. Я так надолго не могу уезжать. У меня любая поездка – это стресс, и мне надо быстрее обратно. Я хочу. Владимир Цеслер, які пакінуў Беларусь, а вось цяпер таксама назіраю на тэлеграм-канале Белсату у Гомелі ноу-хау. Мне ў гэтым маім родным горадзе ўзгадваецца такое ноу-хау ўжо калісьці было, калі апазіцыйны мітынг меў адбыцца на плошчы паўстання ў цэнтры, то плошчу ўсю зімой засыпалі снегам, тады звозілі туды яго з усяго гораду і з ваколіцаў, каб ніхто не мог сабрацца. А цяпер цэнтральную плошчу Леніна, дзе збіраліся мітынгоўцы, заставілі сельгазтэхнікай, разгарнулі гандаль, дзіцячыя атракцыёны, выставілі тэхніку і карціны і сказалі, што будуць стаяць да 22-23. Хай стаяць усю ноч з гэтай тэхнікай. Не ведаю, ці ураджай спадарства, падкажыце, ужо сабраны ўсюдах, ва ўсіх рэгіёнах. Калі вы нас глядзіце, дзе яшчэ ўраджай не сабраны, калі ласка, паведаміце, бо можа гэтая тэхніка туды патрэбная. Абсолютно. Лукашенко сказал, что это будет великое глупство, когда мы за политики сгубим урожай. А что тут робят комбайны на площади у Гомлі? Учора ездили так само по Гомлі. Ездили с плакатами «Экономика против забастовки», червоно-зелеными стягами и іншай атрибутикой. Між тым, спадарства, наша калега Діана Радкевіч пабывала на флешмобе супраць гвалту з боку сілавікоў Лукашэнкі, і ўжо зараз хочам вам паказаць відэа менавіта з той акцыі.
Людзі намалявалі простакутнік 4 на 6 метраў. Гэта памер камераў, якіх трымалі людзей на Акрэсцінай не толькі пасля гвалтоўных затрыманняў 9-10 жніўня, нават 11 і пасля таксама. Каля 50 чалавек планавалася, што будуць унутры гэтай такой імправізаванай камеры, метафарычнай камеры каля плошчы Перамогі, сімвалізуючы тое, якія катаванні прыйшлося перажыць людзям на Акрэсціна і у іншых увогуле за кратамі ў гэтыя дні. Давайте паразмаўляем з тымі, хто за гэтым сочыць. Тут сабралося прыкладна 15-20 чалавек, бо тут цяпер адбываецца больш такі нават перформанс, а не флэш-моб. Давайте запытаемся у людзей, што яны пра гэта думаюць. Добрый дзень, гэта телеканал «Белсат», прямы эфир. Расскажите, вы тут выпадково опынуліся? Практически, можно сказать, да. Но мы шли в цепи солидарности с девушками. Вот знакомая сказала, что будет флешмоб. Мы просто остановились, решили подождать, посмотреть. Ці вы разумеете идею флешмобу, як яна вам? Да, разумею, мне нравится. Люди, допустим, кто еще не слышал про это, все услышали и как-то прочувствовали более-менее все, что происходило с теми, кого задерживали. Какие у вас теперь эмоции от того, что отбывается тут? У меня эмоции постоянно меняются. То есть это я уже не в первый раз все и слышу, и вижу, конечно. Но сегодня у меня хорошее настроение. Сегодня у меня надежда все-таки есть. И я думаю, что мы победим все равно. Есть сярод ваших знакомых, магчыма, вы сами, не дай бог, затрыманные? Были, ну уже выпустили девочки, да, были затрыманы, были пострадавшие, которых просто избили, но не затрымали ребята. Добре, дякую вам. Дякую. Вибачайте, ласка, ці можна з вами порозмовляти? Прямий ефір Белсату. Скажите, ласка, ці ви випадково тут опинулися? Проходили мимо, ці ведали, що буде тут флешмоб? Проезжали мимо. Вы решили спиниться, чему? Потому что такие акции нужно поддерживать, и я думаю, что люди должны знать, что произошло. Все должны знать, потому что реакция у некоторых неадекватная. Они говорят, что этого не было, мы не видели, и это неправда. Поэтому я думаю, что такие вещи нужно освещать максимально в средствах массовой информации, картинках, для тех, у кого нет интернета, потому что я знаю, что вас вроде бы уже заблокировали снова. Люди должны знать, что происходит. Только вместе мы сможем положить этому конец. Только вместе. Які у вас зараз ад флешмобу менавіта эмоцыі? Гэта вас моцна кранае? Наколькі моцна? Да, это очень трогает, потому что, я так полагаю, это очерченная камера, и насколько много людей было в одном месте, и я знаю, что у нас есть один знакомый мальчик, его задержали, он говорил, что у них в камере было 120 человек одновременно, то есть они там стояли просто как селедки в бочке. Но ему повезло, его забрали в больницу, потому что у него начала гноиться нога. У камеры такого ж померу? Да, в камере 5 на 5 у них был, да, размера 5 на 5, было 120 человек, и вот его забрали в больницу еще, оказалось, он теперь болен коронавирусом добавочно. Ну, то есть вот так. Добре, дякую вам, що розповіли історію. Сапраўды, прикладна такая колькасць, нават тут яшчэ мало людей стаіць у камеры. Вось толькі што нам распавялі, што можа колькасць дайсці нават до 120 чалавек. Мы ведаем пра такія гісторыі. Давайте яшчэ раз пытаем у людзей, якія тут сабраліся. Акурат вось вы папаліся под руку. Добрый дзень, гэта прамы эфір Белсату. Раскажыце, чаму вы тут, ці давно? Недавно. Вы проходили мимо? Да. Чому вас зацікавив гэты флешмоб? Плакаты. Які у вас эмоцыі ёсць наконт гэта? Вам пакуль што цяжка размаўляць пра гэта, так? Добра, выбачайце.
Цяжка пра штосьці казаць, слёзы так у гэтай сітуацыі. Гаспадарства, апошняя інфармацыя. У панядзелак намеснік дзяржсакратара Злучаных Штатаў Стывен Біган мае сустрэцца са Святланай Ціхановскай у Вільні, а таксама ён мае накіравацца ў Маскву. Пры гэтым Александр Лукашенко пагражаў сёння, што ў панядзелак усё скончыцца. Цікава, ці гэта таксама мае сувязь. Лукашенко пагражаў, здаецца, у сераду, што трэба ачысціць вуліцы ад маніфестантаў, пакуль гэта нічога не ўдаецца, не ведаю, ці сабатуюць проста указы Лукашэнкі сілавікі, што адбываецца. Гаспадарства, мы тым часам накіроўваемся ў Жодзіна, дзе працуе наша калега Кацярына Андрэева. Кацярына, табе слова. Вітаю гледачоў Белсату. Мы знаходзімся ў Жодзіне, ў цэнтры гораду, дзе цяпер сабраліся людзі на сустрэчу з сябрай прэзідыуму каардынацыйнай рады Марыяй Калеснікавай. Яна прыехала сюды ў горад, і вось цяпер людзі яе абступілі шчыльным колам, каб з ёй пагаварыць. Меркавалася, што яна выступіць з прамовай на гэтай плошчы. Аднак, як стала вядома нядаўна, электрычнасць знікла, і праз гэта няма магчымасці усталяваць гукаўзмацняльную апаратуру. Таксама ў гэты ж момант тут сабраліся і прыхільнікі дзейнай улады, удзельнікі праўладнага мітынгу, якія таксама скандуюць свае лозунгі, і адбыліся такія невялікія перапалкі з тымі, хто прыйшоў да Калеснікавай. Пожалуйста, берегите друг друга, помогайте друг другу и только вперед, не сдаваться. Вместе победим! Марыя, вітаю, Белсат, вядзем жывы эфір. Хацелі некалькі пытанняў вам задаць. Лукашенко паабяцаў разабрацца з сітуацыяй, з пратэстамі ў бліжэйшыя дні. Ці думаеце вы, што чакае Беларусь новая хваля рэпрэсіяў? Они обязаны разобраться с убийствами людей и с фактами насилия против мирного населения. Мы подали заявление на возбуждение уголовного дела в Генпрокуратуру, и они обязаны разбираться со смертями людей. Пока этого не произойдет, он может запугивать нас как угодно, но белорусский народ не будет мириться с тем насилием, которое проявляет государство за наши собственные налоги. Вядома, што супраць каардынацыйнай рады распачалі крымінальную справу. Ці няма вось у вас такога апасення, што могуць затрымаць вас асабіста? Ці баіцеся вы цяпер арышту? У 9 миллионов белорусов есть опасения, что нас всех могут в любой момент задержать, избить, покалечить и убить. Это нас не остановит. Мы знаем, что мы большинство, мы знаем, что мы достойны нового свободного будущего. Скажите, что теперь планует рабіць каардынацыйная рада, якія далейшыя крокі будзе прадпрымаць? Мы ежедневно проводим встречи, мы работаем. К нам уже присоединилось еще несколько новых сотен членов. Мы будем расширяться, мы будем работать с регионами. Мы точно знаем, что именно вот эти шаги, которые сейчас, они самые правильные, самые верные, мы будем работать дальше. Очень важно сейчас консолидировать все общество для достижения цели новых выборов, трансфера власти и всего остального, того, что мы заявляли вот на нашей пресс-конференции, нашем открытии. Вядома, што Святлана Ціхановская заклікала беларусаў далучацца да маршу Новай Беларусі, які адбудзецца заўтра у Менску. Які ваш прагноз датычна гэтага маршу? Ці атрымаецца сабраць больш людзей, чым у мінулую нядзелю? Я думаю, что сейчас речь идет не о количестве людей, которые приходят, а о людях, которые действительно желают и хотят изменить будущее в Беларуси. И вот эта воля народа, которую невозможно фальсифицировать. Мы видим ежедневно акции, они не останавливаются, они проходят каждый день. Сейчас очень важно, чтобы мы друг друга поддерживали и не сдавались, продолжали показывать свое сопротивление. Была інфармацыя, што вы выступіце на прахадной Белазу, але вось нешта не атрымалася. У нас такая інфармацыя, што нібыта электрычнасць адключылі ці нешта такое, каб вы не маглі выступіць.
На самом деле, я не знаю, по какой причине мы там не можем выступить, но вот то, что вы сейчас видите, вот большое количество людей, которое пришло для встречи, и которым я очень искренне благодарна за эту поддержку, нас невозможно остановить, нас невозможно испугать. Когда мы все вместе, нам не страшно, и мы знаем, что мы сила. С чым вы приехали ў Жодзіна сёння? Я приехала повидать людей, выказать им свою поддержку и просто быть вместе. Мне это очень важно. Дзякуй вялікі за гэтае невялікае інтэрв'ю. Людзі сустракаюць авацыямі Марыю Калеснікаву. Цяпер з ёй размаўляюць замежныя журналісты. Адбываецца гэта ўсё, я нагадаю, на адной з цэнтральных пляцовак у парку Жодзіна. Людзі прынеслі шмат чырвона-белых сцягоў, як вы бачыце. Тут дакладна больш за 100 чалавек на гэты момант з таго, што мы бачым. І ў гэты ж самы час побач з гэтым сходам сабраліся ўдзельнікі праўладнага мітынгу. І калі тут людзі скандуюць «Жыве Беларусь», то там людзі скандуюць проста «Беларусь». Давайте, магчыма, падыдзем да іх. А тут мы бачым вось такую цікавую карціну. Людзі трымаюць чырвона-белы сцяг і побач трымаюць дзяржаўны. Давайте, калі ласка, пагаворым. Дазвольце. Так, вітаю, Белсат, вядзем... Не хочуць людзі размаўляць. Давайте, магчыма, з вами. Вітаю, Белсат. Не? Добра. Добрый дзень, Белсат, вядзем жывы эфір. Можна з вами пагаварыць, калі ласка? Вітаю, телеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Скажыце, калі ласка, што вы думаеце вось пра гэтую сустрэчу з удзельнікамі праўладнага мітынгу? Я думаю про то, что это тоже белорусы, просто они немного потерялись. И, надо помочь им найти правильный путь, который выведет нас к общему, так скажем, благосостоянию, к богатству страны, потому что, просто люди, понимаете, не ведают, что творят, к сожалению, глубокому. Тем более, смотрите, очень много пенсионеров, и плохо то, что мертвые показывают дорогу живым. Это плохо. Вітаю, телеканал Белсат. Хотели бы с вами поговорить, калі ласка. Чему вы сегодня пришли сюда? Посмотреть. Я пришла посмотреть и пришла посмотреть, сколько наших людей еще не сошли с ума. Сколько людей не сошли с ума. Вот это вот слева, это Ор-Орда. Это Орда, которая сама не знает чего, потому что эта Орда получает определенные суммы денег. Вот она там и прыгает. Вы чье телевидение? Хто менавіта атрымлівае грошы? Что вы говорите? Хто менавіта атрымлівае грошы? Хто атрымлівае грошы? Все, кто здесь бегает. Вот все, кто здесь бегает, отрымливает грошы. Откуль вы ведаете? Это естественно. Я почти 8 лет жила на Украине. Знаете теперь, что с Украиной? Не раньше, когда я была Украина, Украина. А сейчас у меня вот эти несколько дней, мне плохо настолько, что хочется просто... Пробачьте, что такое? У чем справа? идет? Хочет снять меня, это КГБ. Вы удзельнічаеце ў мітынгу, так? Да я просто пришла. Вы просто прыйшлі, так? А хто гэты чалавек, які вас здымае цяпер вось там на тэлефон?
Он меня хочет снять, он сыну сначала. Скажите, калі ласка, а что отбывается? Давайте с вами поговорим, Максима. Что вы робите? А что вы робите? Пробачьте, вы кто? Я вас снимаю. А вы кто? Мне просто интересно. А можете назваться, калі ласка? Не может человек назваться, але ну вось працягвае здымаць чамусьці. Давайте тым часам поговорим з удзельнікамі іншай сустрэчы. Вітаю, телеканал Белсат. Хотели б з вами поговорить. Вам есть 18 гадоў, так? Конечно. Добра, то тады скажите, калі ласка, чаму вы сёння сюды прыйшлі і увогуле як ацэньваеце, што адбываецца ў гэты момант? Такое сутыкненне двух поглядаў тут. Ну, да, мы вообще не ожидали, что такое произойдет, хотя это, в принципе, наверное, было как-то немного предсказуемо. Сюда мы пришли для того, чтобы поддержать всех людей, потому что в этот момент мы очень все сплотились, и мы на самом деле хотим перемен. Мы все работаем, мы все учимся, нам никто не платит, потому что мы устали от вранья, мы устали от насилия. Наши мужья, парни, подруги, дочки, которые были задержаны и избиты, это чересчур. Это просто до такой степени человечно, и единственный вариант — это просто сплотиться и выходить всем вместе, показывать то, что мы на самом деле очень мирный народ, мы очень мирные люди, которые не хотят ничего подобного. Вот, поэтому мы здесь вышли в поддержку всех людей. Дякую велике. Вітаю, телеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Скажыце, калі ласка, ці адчуваецца нейкая агрэсія з боку вось гэтых удзельнікаў праўладных? Абсолютно. Одну и ту же песню крутят, стоят, непонятно, для чего они здесь собрались, вообще, что они кому хотят доказать. Вот, непонятно. Говорят, что они там против фашизма, хотя их, скажем так, их президент, да, за которого они вышли, откровенно устроил в 2020 году фашизм. Вот. То, что происходит в стране, ну, если не фашизм, то это, 37-й, то есть сталинизм. Разницы особой между этим нету, но вот, эти люди поддерживают это. Скажите нам, калі ласка, а что это за сцяг, вось акрамя дзяржаўнага, такі ў трох колерах? Это герб города Борисова, насколько я знаю. А при чем тут Борисов? Ну, видимо, их из Борисова сюда пригнали. Они приехали з Борисова. Видимо, а да. чому ви упевнені, що менавіта пригнали? Чому ви не думаете, что люди по властным желаниям? Может, и по своему желанию, я не отрицаю. Может, кому-то заплатили, потому что была такая информация, что людям платят по 60 рублей, кому-то отгулы предоставляют, еще что-то. Я думаю, в основном здесь люди из администрации собрались, поэтому... А вось нейкі чалавек тут ходзіць і здымае ўсіх на тэлефон. Знімаеце. Гэта міліцыя ці хто? Не ведаеце яго, не? Добра, дзякуй вялікі за гэтую размову. Вітаю, вам есть 18 гадоў? Ёсць. Добра, то скажите нам, вось вы выгукваеце пазор, то бок ганьба. Чаму менавіта так? Чаму менавіта гэтае слово цяпер падаецца вам? Я буду на русском, потому что сложно сейчас ориентироваться на белорусский. Конечно. Да. Во-первых, когда они проводят свои митинги, им никто не мешает, никто не провоцирует, никто не включает громкую музыку, чтобы они друг друга услышали, порадовались своему президенту там. А мы пришли услышать главу штаба. Мы хотели с ней поговорить, а они нам помешали это сделать. Соответственно, они не заслуживают ничего, кроме ганьбы. Скажите, калі ласка, а вось яны кажуць, што тут праплачаныя нібыта удзельнікі, іх апаненты, ці адкуль такая інфармацыя ў іх? Ага, конечно. Я вот уже с 9 числа хожу на митинги, и что-то я еще не наблюдаю у себя ни копейки за то, что я тут хожу. Может быть, не знаю, у меня какой-то счет в банке уже открыт или... Не знаю, платят им, у меня даже мама в саду работает, ходит к воспитателям, предлагают по 30 рублей за то, чтобы они сюда приехали. Сапраўды? Да. По 30 рублёў, так? По 30 рублей ранее было 50, 100, наверное, уже бюджет. Так, вот хотела запытать, а в залежности от чего это варьируется? Видимо, деньги уже кончаются у государства. Наши налоги.
Вот. Дякую за гэтую размову. Бачым, што цяпер усе некуды ідуць. Вітаю, тэлеканал Белсат. Скажыце, калі ласка, куды цяпер ідуць усе? У які бок? Ідуць разам у бок свабоды, сумлення і незалежнасці і праўды. Выдатна, а геаграфічна? Мы просто не Жодзіна. На пляцоўку, дзе мы звычайна збіраемся, каля Грына, я так спадзяюся. Каля Грына, гэта далёка адсюль? Гэта не так далёка, гэта вось квартал адзін прайсці трэба. Дзякуй вялікі. Вось такая цяпер карцінка, частка удзельнікаў сходу пайшла у бок іншай пляцоўкі з чырвона-белымі сцягамі, а тым часам удзельнікі праўладнага мітынгу застаюцца на месцы, яны для сябе гэтую тэрыторыю як бы занялі, хаця тут была прызначаная сустрэча з Марыяй Калеснікавай, цяпер яна ўжо адсюль сышла пасля кароткай размовы з жыхарамі Жодзіна, і тут адбываецца вось што, можаце паглядзець. Добрый день, телеканал Белсат. Можно? Добрый день, телеканал Белсат. Хотели с вами поговорить. Саня останется с нами, все будет хоккей. Добре, скажите, калі ласка, вы вырашили прийти сюда по своим жаданиям, правильно? Своему. Чему вы подтримливаете политику Александра Лукашенко? Это мой выбор. Чистота, спокойствие, мои дети спокойны. Вы из БРСМ, так? Вы с БРСМ. Останется с нами, все будет хоккей. Вы с БРСМ, правильно? До свидания. Идите. За батьку! Мы хотели с вами поговорить. Я не хочу с тобой поговорить. За батьку! Добрый день, телеканал Белсат. Телеканал Белсат, хотели с вами поговорить. Телеканал Белсат. Я с ними не работаю, не хочу. Не хочу с Белсатом, ничего общего не имею. Разумею. Добрый день. Не даю интервью. Чему? Нет. Вы пришли сюда, бо подтримливаете политику Александра Лукашенко, правильно? Я за Беларусь, я белорусская, я родилась вот под этим флагом, и я хочу с ним прожить свою жизнь. Я хочу, чтобы под этим флагом росли в мире мои дети. С каждой стороны есть и пострадавшие, и, скажем так, всех били, всех хватали. Но вот это мой флаг, и это моя родина. Поэтому я вышла сюда. Але пацярпелыя, яны ж пацярпелі не просто так, яны пацярпелі ад дзеянняў міліцыі, ад дзеянняў сілавікоў. Скажем так, лес рубят, щепки летят. Хіба чалавек гэта шчэпка? Человек, умный человек, он знает, куда он идет. И он знает, что он делает. Почему вы не говорите о тех силовиках, которые пострадали от камней, которые кидали в них? Вы говорите только о своей стороне, но и с нашей стороны силовики пострадали. Не надо врать. Я на іншым боку, я журналіст. Я просто хочу запытаць у вас, вы з сынам сёння прыйшлі, правильно? Нет, гэта... с мужем. Выбачайце, так, з мужем. Ну вось чалавек быў абсалютна бяззбройны, прыкладна ўзросту вашага мужа, які ішоў у бок калоны сілавікоў. Александр Тарайкоўскі, без зброі, з паднятымі рукамі, і ў яго стрэлілі ў гэты момант. Як вы думаете, гэта нормально? Я хочу сказать, что почему из моих знакомых никто не пострадал? Ходили на митинги. У меня старшему сыну 25 лет. Он ходил на митинги. Он сейчас там. У нас разделились взгляды. Но никто из моих близких, из моих друзей, из моих родственников не пострадал. Поэтому на этот вопрос скажите сами ответ. Вашего сына не затрымливали? Нет. Не задерживали, ничего. Он приходил на митинги, он отдал свой голос за Тихановскую, то есть никаких к нему претензий ни у кого никогда не было. А у вас дома возникают конфликты, просто это правда? Нет. Я приняла его выбор, он принял мой, мы этот вопрос не комментируем. Дякую велике за эту размову. Добрый день, телеканал Белсат, хотели с вами поговорить, калі ласка. А что вы робите? Навошта? На память. Добре, давайте тогда мы с вами на память поговорим. Скажите, калі ласка, вы пришли сегодня чему сюда? Я не желаю с вами разговаривать. Чему? Не хочу.
Ну, вось неяк так это выглядае. Давайте яшчэ паспрабуем одну спробу зрабіць і потым будзем імаверна ісці ў нейкі іншы бок. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі б з вами пагаварыць, калі ласка. Можна? Я не размаўляю на беларускай. А вы давайте на расейскай. Давайте. Чаму вы прыйшлі сёння сюды? Потому что это моя страна. Выдатна. А скажите, вы як бы супрацьстаіце нейкім сілам, ці вы тут просто самовыражаецеся? Я просто самовыражаюсь. Ага. Вы за Александра Лукашенко, правильно? Чаму? Што вам падабаецца ў ягонай палітыцы? Потому что это мой президент. Назовите 3 галоўныя дасягненні Александра Лукашенко за апошні тэрмін. Спокойствие в стране, тишина вокруг и никаких проблем нет в стране вообще. Але вось людзі, якія выйшлі на пратэсты, супраць чаго яны пратэстуюць, вы разумееце? Просто выходят, выражают свое мнение. Але ну вось чаму такое меркаванне? Што іх абурае? Давайте паспрабуем зразумець іншы бок. Ну, Што вы іх видите, абурае? что происходит в стране? Что происходит? Вы сами можете сказать, Чаму что людзі абурыліся? Я не знаю. Возмутились? Не знаю. Не могу сказать на То это. бок нават здагадак няма. Нет. Просто ім захацелася. Да. Все я сказал. Зразумела. Ну вось неяк так цяпер выглядае праўладны мітынг. Можам вам яшчэ паказаць плакаты, якія трымаюць маладыя людзі. Там Добрый день, телеканал Белсат. Хотели с вами поговорить. Вы с БРСМ, правильно? Да. Скажите, чему вы вырашили прийти сегодня сюда? Ну, тому що я за свободну і процвітаючу країну, яку я кохаю усім серцем. І все, на гэтым все. А вы підтримуєте політику Олександра Лукашенки, правильно? Да. Чому він подобається вам як політик? Тому що при ми живемо у добрій і красивій країні. І це заслуга виключно ягоная? Нет, это заслуга народа. Потому что он дал нам шанс стать людьми после того, что произошло с людьми в 90-х годах. И он нас поднял, так сказать. Что отбылось с людьми в 90-х? Ну, вы же сами знаете, что происходило в те годы, когда развалился Советский Союз, и что из себя представляла сама в себе Беларусь. Ну, глядите, я народилась у 93-м году, а вы у яким? Я родился в 2000 году. Так коли вы народились у 2000-м, откуда вы можете Я ведать? это все прекрасно знаю, просто я изучал историю хорошо и знаю от своих родителей, от своих предков, что происходило в то время. И все, и как бы разница здесь существенная. Какая страна была тогда и какая сейчас. Вы сами можете посмотреть. Скажите, а спокой – это самое главное для краины? Спокой и тишина? Думаю, да. Все-таки да. Потому что лучше ходить на улицу, ничего не боясь, пойти спокойно погулять с девушкой или с детьми, родителям, нежели вот так вот выходить и каждый раз подвергать себя какой-то опасности со стороны оппонентов, которые именно оппоненты самой страны, самой власти. Скажите, а гэтыя оппоненты нешта вам зрабілі кепскае? Можа, яны на вас нападали? Нет, просто они создают угрозу. Чым? Угрозу для самого общества. Чым? Своими действиями, своей политикой. Напрыклад, ну вось людзі са сцягамі просто стаяць гэтак жа, як і вы, просто з іншымі сцягамі. У чым пагроза? Ну, можете посмотреть, что было в 9 числе, 9 августа, 11 августа, что происходило в областных городах особенно. Я нават стаяла у Менску і ля Стэлы, і ля Пушкінскай, таму я ўсё бачыла на ўласныя вочы. Так. Я тоже там Але был. вы таксама там былі, так? А што вы там рабілі? Я там присутствовал с таким же флагом, как и сейчас, потому что я все время был за свою страну, за своего президента, с которым я живу всю жизнь, и мне прям хорошо живется. Я получаю хорошие деньги, работаю на хорошей работе. А добрыя грошы гэта якія? Ну, это те, за которые ты можешь себе позволить прожить, куда-то съездить, путешествовать с каждой зарплаты. А калі не сакрэт, з кім вы працуеце і колькі зарабляеце, раз на то пашло? Секрет. Чаму? Секрет, потому что не актуально, не интересно будет вам. Не, нашим гледачам вельмі цікава, што такое добрыя грошы, дзе іх можна зарабіць. Не, я не хочу давать такую информацию. Сакрэт. Да. Добра, то давайте тады мы з вами апошняе пытанне. Вы бачылі, што адбывалася 9-10 ў Менску, раз вы там былі. Чаму, адкуль пачаўся гвалт? То бок, у адказ на што люди спрабавалі даць адпор? На что? Скорее на агрессию.
на агрессию со стороны и общества, и со стороны силовых структур. Як ви оцінюєте діяння МАПу? Як ви оцінюєте діяння МАПу? Сказали, сходять, так? А давайте з вами то може поговоримо ще, коли є хвилинка. Добре, як ви оцінюєте діяння АМАПу у Менську і в інших городах? Людей збивали, вельми моцно калечили. Девушка по-русски. Да, кажите по-русски. Давайте по-русски, как вы оцениваете? За счет того, что избивали? Так. Там никто никого, по сути, не избивал, можно сказать так. Вы не бачили фотоздымки людей покалеченных? А вы ведаете, что мужчин гвалтили у постарунках? Нет. А можно и без камеры, и я просто не хочу. На вялікі жаль, вы не ведаеце гэтага, так? На вялікі жаль, вы не ведаеце, што адбывалася з людзьмі, і, магчыма, гэта вось якраз праз брак інфармацыі, праз брак вось гэтых звестак. Людзі проста некаторыя не цікавіліся і раней палітыкай, і цяпер яны не сочаць за навінамі, таму не ведаюць. Але калі б пабачылі, калі б гэтыя фотаздымкі дайшлі да іх, то і іншая была б рэакцыя магчыма. Ну а я тым часам нагадаю, што мы знаходзімся ў Жодзіна, і гэта мітынг праўладных сіл, якія сюды прыйшлі падчас сустрэчы Марыі Калеснікавай з жодзінцамі. А цяпер мы паступова будзем перамяшчацца ў іншы бок, дзе адбываецца мітынг іхных апанентаў, куды пайшлі людзі з чырвона-белымі сцягамі. Таму я перадаю слова маім калегам. Передаю слово моим коллегам, а мы будем перасоўвацца на іншую пляцоўку. Дзякуй, Каця. Кацярына Андрэева працуе ў Жодзіне і размаўляла з удзельнікамі як мітынгу супраць узурпацыі ўлады, гэтак і мітынгу людзей, якія выступаюць за ўладу Александра Лукашенка. Таксама бачна, хто прыходзіць на гэтыя мітынгі, як толькі была дадзеная адмашка на праўладным мітынгу сыходзіць, так адразу гэты сыход пачаўся, звярнулі і лозунгі, і сцягі, і таксама вось гэта адна і тая ж песня. Нічога новага, Саня астанецца з намі, так спяваюць і танчаць. Песню ўжо 10 гадоў, нават не напісалі нічага новага спецыяльна пад гэтую кампанію, толькі круцяць яе і круцяць, хаця мне падаецца, што песня сама па сабе нейкі мае здзеклівы больш характар. Іранічны характар мела ад самага пачатку, ну але раптам набывае прапагандысцкага сэнсу. Паведамленне ад нашага гледача. Белсат, зачитайте мое сообщение. Читаем, шановный господар. Сегодня видел митинг в Жлобине, но, честно, я нейтральный человек. Почему этот усатый таракан сталкивает людей? Сапраўды, вот это головное пытание. Я против него. На митинге за таракана собирают каких-то, ну не будем ображать, кого там збираюць, они даже не могут поговорить с журналистами. Но вот с нами некоторые размаўлялі с нашей журналисткой у Жодзіна. Живе Беларусь, Европа и США и Россия. Давайте вместе помогите нам убрать этого больного человека. Пишите вы и таксама дзякуеце нам за працу. Сапраўды, вось гэтыя падзелы беларусаў на сваіх і чужых, гэта тое, чым увесь час займаецца прапаганда, і тое, чым увесь час займаецца Александр Лукашенко, который шукае ворагаў паўсюль і сёння заявіў нават пра тое, што ёсць пагроза з захаду, перакідвае войскі, апрануў вайсковую форму. І Літва, і Польшча, прэзідэнты гэтых краінаў зрабілі заяву з рэзідэнцыяў так, што ніхто нікому не пагражае, і Літва, і Польшча, і Вільня, і Варшава трымаюцца незалежнай Беларусі. Гэта самае галоўнае, гэта прыярытэт. Пагэтаму дзе тыя ворагі? Вядома, што мір у Еўропе увогуле дэмакратычныя краіны між сабой ніколі не ваююць, і мір у Еўропе на тым і трымаецца пасля другой сусветнай вайны, што ўсе краіны трымаюцца вось гэтага верхавенства права, дэмакратыі, свабоды і супрацоўнічаюць на гэтых падставах. І усе мы і беларусы таксама хочам, каб проста выконвалася заканадаўства, каб наша краіна сапраўды была дэмакратычнай і прававой дзяржавай. Заканадаўства гэта тое, чаго б усім хацелася, але атрымліваецца, што сёння таксама казалі людзі, якіх пыталася наша журналістка хіба Галя Бакунчык у Менску, вось гэты пратэст, белы пратэст жанчынаў з кветкамі ў руках, якія казалі пра тое, што для адных права працуе заканадаўства, для іншых яно не працуе. І вось тут таксама пытанне, так, чаму так адбываецца і адкуль гэтыя ўсе пратэсты, чаму адным усё можна, а іншым нельга нічога. Між тым, вось нашыя калегі з Радыё Свабода паведамляюць, што ў Магілёве затрымалі
Прынамсі 3 удзельнікаў 6 супраць гвалту. Паводле відавочцаў, на месцы збору удзельнікаў было шмат міліцыі, якая спачатку толькі назірала за падрыхтоўкай 6, а потым з'явіліся, цытата, крыклівыя пажылыя жанчыны, якія заяўлялі, што пратэстоўцы перашкаджаюць ім жыць. І вось на іхны лямант прыехала міліцыя, жанчыны паказалі нібыта пальцам на людзей, на мужчынаў, і мужчынаў пасадзілі ў машыну, даставілі ў кастрычніцкі аддзел міліцыі. Вядома, імя толькі аднаго затрыманага, гэта Мікалай Пундзік. Шановное гаспадарства, будьце, калі ласка, асцярожныя, бо вельмі шмат правакацыяў таксама. З'яўляюцца правакатары. На шчасце, вы ўжо распазнаеце многія, што гэта правакатары, людзі, якія паводзяць сябе дзіўна, могуць быць п'янымі таксама. Не трэба рэагаваць, бо гэта ўсё, што патрэбна гэтым правакатарам. Таксама пішыце вы, смотрим репортаж Катерины Жодиной и понимаем, что это именно тот народ, который достоин самозванца. Вось, сапраўды, калі глядзіш, ну, чаму людзі разбягаюцца, не адказваюць на хотя б на пытанні журналісткі альбо хамяць, просто тыкаюць. Ну, Александр Лукашенко таксама тыкае ўсім. Але ведаеце, народ гэта і нацыя, гэта палітычная супольнасць, і калі гэта палітычная супольнасць мае свае мэты, людзі выходзяць добраахвотна, бо яны нечага хочуць. А калі людзям даюць адмашку, ідзём, і яны сыходзяць, як гэта было перад вашымі вачыма, шаноўныя тэлегледачы, то гэта ўсё ж такі можам казаць пра нейкую частку народу, а не народ. Ведаеце, калі глядзіш на вось гэта без монтажа, без усякіх нарэзак, так, усё пакідаем так, калі у такую кольцом одна и та ж песня «Саня останется с нами» гучыць там гадзіну, і потым людзі разыходзяцца, бачна адсутнасць нейкай агульнай ідэі ў гэтым усім. Сказалі прыйсці, прыйшлі, памахалі. А тым часам Беларусь-Калию всему Солигорску привет, вы отважные, смелые, мужественные люди. Мы все вас поддерживаем, переживаем за вас. Держитесь, братцы. Гэта было смс-паведамленне з Польшчы. А тут таксама пытанне, почему Катя у юнца в Жодина не спросила, дзе бацькі працуюць. Гэта важна таксама. Ну там таямніца была працы і заробкаў. Казаў малады чалавек, што ён быў 9 жніўня ў Менску каля стэлы у падтрымку кіраўніка. Нібыта з дзяржаўным сцягам, як казаў. Ну вось, а пакуль у Беларусі збіраюцца акцыі пратэсту, у суседняй Літве дзесяткі тысячаў чалавек праз інтэрнэт пацвердзілі свой удзел у жывым ланцугу ад Вільні да беларускай мяжы. Агулам гэта каля 40 кіламетраў. Маштабная акцыя ў знак салідарнасці з беларусамі адбудзецца заўтра о 19 гадзіне па віленскім і менскім часе. Наш калега Ярослаў Сцешык падрабязней. У літоўскіх тэкстыльных фірмах незвычайная нагрузка. Рэзка вырас попыт на бел-чырвона-белыя нацыянальныя сцягі Беларусі. Вось гэты 15-метровы сцяг залунае на літоўска-беларускай мяжы. Яго падымуць на паветраным шары, каб было бачна здалёк абодвум народам і перадусім удзельнікам жывога ланцуга акцыі салідарнасці з Беларуссю. Мы постараемся прорвать информационную блокаду ў Беларусі, каб там ведалі пра жывы ланцуг. Гэта сімвалічны шлях свабоды. Мы загарэліся гэтай ідэяй і прыемна бачыць, як яна вандруе па свеце. І цяпер 17-18 гарадоў у Еўропе і свеце сінхранізаваліся з намі сваімі жывымі ланцугамі. У Вашынгтоне, у Лондоне, Берліне, Парыжы, а 19-й па літоўскім часе. Гэта сімвалічны час арыгінальнага балтыйскага шляху, які адбыўся 31 год таму. 23 жніўня 89 года жыхары Літвы, Латвіі ды Эстоніі сталі ў неперарыўны жывы ланцуг на 670 кіламетраў. Чвэрць усяго насельніцтва злучыла Таллін, Рыгу і Вільню, каб паказаць, што людзі хочуць жыць самастойна і незалежна ў дэмакратычных і заможных краінах. Цяпер ёсць шанец паўтарыць гэтую акцыю. Гэта пасланне і нам самім і нашым дзецям, маладому пакаленню, якое не магло прысутнічаць на балтыйскім шляху. Гэта іх гістарычны шанец зноўку сабрацца разам і ўзяцца за рукі старым і маладым, прэзідэнтам і школьнікам, і паказаць, што мы ўжо знайшлі свой шлях, і мы, як грамадзяне дзяржавы, можам паказаць яго іншым. Людзі вышыхтуюцца ад катэдральнай плошчы ў Вільні да Медніцкага замку ў Медзінінкай. Тое, што адбываецца ў Менску, вельмі важна. Вызначаецца лёс Беларусі. І мы, як горад, выказваем салідарнасць з людзьмі, якія хочуць свабоды, справядлівасці і праўды.
Мэрыя Вільні, якая падсвечвае знакавыя месцы сталіцы ў бел-чырвона-белыя колеры, раздасць больш за 20 тысяч нацыянальных сцягоў усім ахвотным. Людзей просяць адзецца ў белае, гэта колер беларускіх мірных акцыяў, і прынесці гладыёлусы, як 31 год таму. Але таксама не забываць пра маскі, сацыяльнае дыстанцыяванне і дэзінфекцыю рук. Я магу сказаць скептыкам, што каронавірусная рызыка вельмі малая, бо людзі расцягнуцца на вялікую адлегласць. Гэта не будуць вялікія групы людзей у адным месцы. Колеры беларускага сцяга дадалі ў свой лагатып літоўскае нацыянальнае тэлебачанне і радыё, якія будуць асвятляць і каардынаваць акцыю. Роля радыё тут вельмі вялікая, каб скіраваць усіх у адпаведны момант узяцца за рукі, паслухаць наш гімн і такім чынам адзначыць балтыйскі шлях. Александр Лукашенко ўжо заявіў, што абмяркоўваў пагрозу ланцуга салідарнасці з Уладзімірам Пуціным і загадаў Міністэрству абароны, міліцыі ды спецслужбам не дапусціць нічога падобнага ў Беларусі. Нам предложили ланцуг. Нам предложили цепь от Вильнюса до Киева. Мы туда поставим больше 300 тысяч наших людей. Это ланцуг, санитарный кордон, который мы разрушили в середине 90-х. И за что так ненавидят нас на Западе. Мы не должны стать санитарной зоной между Востоком и Западом. Мы не должны стать отхожим местом для Европы. У жывым ланцугу салідарнасці з Беларуссю будуць удзельнічаць цяперашні прэзідэнт Гітанас Наўседа, а таксама ягоныя папярэднікі Даля Грыбаўскайце і Валдас Адамкус. Чакаецца, што далучыцца і удзельніца прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі Святлана Ціханоўская, якую вывезлі ў Літву беларускія спецслужбы. Ярослав Стешек, Белсат. Я б яшчэ сказаў, што неафіцыйная пераможца выбараў у Беларусі, а не толькі удзельніца гэтых выбараў. Святлана Ціханоўская сама ў інтэрв'ю заявіла, што не збіраецца абвяшчаць сябе новаабраным прэзідэнтам Беларусі, і адзінае, чаго яна дамагаецца, гэта каб былі вольныя, сапраўдныя, сумленныя выбары, каб Беларусь мела магчымасць выбраць сабе легітымнага прэзідэнта і каб ні ў кого не было сумневаў, што ён легітымны. Паведамленне ад нашага гледача. Вы пытаетесь, чаму наша трансляция вядзецца толькі по-беларуску? Разве Беларусь не русскоязычное государство, или это сленг оппозиции говорить на белорусском языке? Национализм, который несет оппозиция, не примет большинство людей Беларуси, поэтому и не будет у вас успеха, пишете вы. Шановны спадар, дзве мовы з'яўляюцца дзяржаўнай, і кожны размаўляе на той мове, на якой яму бліжэй, жадае. Святлана Ціханоўская у нас сёння ў эфіры гаварыла і па-беларуску, і па-расейску. Калі вы размаўляеце па-расейску, калі ласка, але тое, што Беларусь рускаязычная, ну, Беларусь гэта Беларусь, і там беларусы размаўляюць на той мове, на якой ім хочацца, бо гэта вольная краіна перадусім, пагэтаму давайце не будаваць муроў, а іх разбураць. І на нацыянальнай глебе у тым ліку. Тут яшчэ таксама такое пытанне, калі мы не будзем гаварыць па-беларуску, то хто будзе гаварыць? Якое тэлебачанне будзе вяшчаць на роднай беларускай мове, калі не мы? Таму гэта прынцыповая наша пазіцыя. Зрэшты, у нас ёсць і расійскамоўныя праграмы, вот так ТВ, напрыклад, дзе ёсць магчымасць наша інтэрнэт-старонка ўвогуле хіба на 6 мовах працуе, пагэтаму, калі ласка, кожны можа чытаць на сваёй мове, на якой жадае. Яшчэ одно паведамленне ад спадара Рышарда Альшанскага зачитаю. Беларусь всегда была в Европе, люди цивилизованно протестуют, даже белорусские флаги в Варшаве приветствуются, пишете вы. Бачылі мы ў сюжэце акурат як у Літве на, напрыклад, грамадскім радыё альбо на нейкіх такіх будынках ці знакавых месцах у Вільні ёсць беларускія сцягі, беларускія нацыянальныя колеры. У Варшаве таксама, напрыклад, асвятлялі палац культуры, гэта велізарны такі хмарачосы цэнтр горада у бел-чырвона-белым сцягу. Суседзі выказваюць салідарнасць, і думаю, што таксама многія цешацца, што сапраўдныя беларускія сцягі з'яўляюцца на беларускіх вуліцах. А ўжо зараз пераносімся ў Жодзіна, дзе працуе наша калега Кацярына Андрэева. І альтэрнатыўны мітынг, аддаем ёй слова.
Зноў вітаю вас у Жодзіна. Марыя Калеснікава тым часам пакінула горад, а людзі сабраліся на адной з цэнтральных пляцовак гораду. Кажуць, што цэнтральнай плошчы як такой тут няма. Але вось тут каля гіпермаркету Грын збіраюцца на ўсе пратэсты людзі звычайна. Нам таксама паступіла інфармацыя, што калі Марыя Калеснікава з'язджала з Жодзіна, нейкі невядомы чалавек кінуў у бок ейнай машыны ці то яйка, ці то яблык, але нейкі вось такі прадмет. Нам пра гэта паведамілі мясцовыя жыхары, якія сталі відавочцамі інцыдэнту. Давайте падыдзем да групы маладых, так, да групы людзей. Маладых вітаю. Скажыце, калі ласка, вось вы з чырвона-белым сцягам прыйшлі сёння, так? Кажуць вашы апаненты, што нібыта гэты сцяг нейкі не такі няправільны, прыводзяць нейкія няўдалыя прыклады з гісторыі. Што вы пра гэта думаеце? Я думаю, это просто пропаганда государственного телевидения, просто, которая пытается очернить истинный флаг Беларуси, который был до того, как его просто поменял тот, кто захватил власть. На вот то, что мы сейчас видим. В 1994 году Александр Григорьевич принимал именно присягу под этим флагом. И что теперь он говорит, что он нацистский? Как это может быть? Вот задайте себе этот вопрос. Вось бачым, што вы з дзяржаўным сцягам прыйшлі сёння. Можа, нам патлумачыце, чаму абралі менавіта яго? Ну, потому что всегда говорят, что мы фашисты, мы собираемся под флагом ВЧБ. Я просто этим хочу показать, что мы все за мир, что мы все один народ. И не важно, какой флаг, мы все хотим мира и свободы. Вось літаральна ў кіламетры адсюль стаяць людзі з такімі ж сцягамі, з дзяржаўнай сімволікай, якія выступаюць за Александра Лукашэнку. І кажуць, што тут нібыта ўсе праплочаныя і ўсе прыйшлі сюды за грошы. Што вы пра гэта думаеце? Ну, как бы уже 2 месяца говорят, что оппозиция ходит за деньги. Это, конечно же, не так. Ну, что я могу сказать? А тым людзям плацяць, як вам падаецца? Возможно. Хотя они говорят, что за идею идут. Ну, не могу на этот вопрос как бы даже и ответить. Мы вось пагаварылі з адным з жыхароў Жодзіна, і нам чалавек сказаў, што ён не ведае нічога пра збіцці, пра затрыманні брутальныя, пра тое, што людзей калечылі амапаўцы. Як магчыма вось пра гэта не ведаць, жывучы ў Жодзіна? Не знаю. Ну, мы сами из Борисова приехали в Жодино просто на митинг. Я ездила к Жодинскому СИЗО и просто смотрела, какие выходят люди. Даже говорят, что как бы в Жодинское СИЗО это рай по сравнению с Окрестино. Я разговаривала с людьми, которые по 4 суток не могли найти своих родственников, детей, мужей, жен. И, ну, в общем, это было страшно. Я не забуду девочку, которая вышла в платьице с синими ногами и плакала. Это было действительно страшно. Я не могла после этого даже спать. Яе так сбивали моцно. Ну, возможно, ноги были синие. 2 синяка вместо ног. Вот. Дзякуй, што распавялі нам. Насамрэч жудасным катаванням падвяргаліся ўдзельнікі мірных пратэстаў. Кажуць, што самыя брутальныя былі на Акрэсціна, але і тут у ізалятары ў Жодзіна таксама утрымлівалі затрыманых, і пад сценамі ізалятару шмат людзей збіралася, каб даведацца пра лёс сваіх блізкіх і каб даведацца, як можна перадаць ім перадачу. Давайце яшчэ распытаем жыхароў Жодзіна пра гэта. Вітаю, тэлеканал Белсат. Скажыце, вы з Жодзіна? Да, я з Жодзіна. Так, вось ведаем, што ў ізалятары вельмі шмат людзей было, там на тысячы ішоў лік на мінулым тыдні. Ці хтосьці з вашых знаёмых, альбо нават, магчыма, вы траплялі? На шчасце, не. Мне не давялося туды трапляць, і мои знаёмыя там не былі, але ўсе мы ведаем, як там было дрэнна і як там здзякаваліся над людзьмі. І гэта цёмнае пятно на гісторыі і нашага горада у тым ліку, я лічу. Калі раньше Жодзіна, яно как-то... Сейчас. Вот когда вспоминали Жодзіна, люди думали, что это вот Белас, там, может, Світанок,
что это чистый ухоженный город, а сейчас мы на всю страну прославились как хозяевы такой тюрьмы, в которой издеваются над народом, и я считаю, что это очень дурная слава для нашего города. Нам один з удзельнікаў праўладнага мітынгу сказаў, што не ведае нічога пра здзекі, такой інфармацыі не бачыў. Гэта ўвогуле магчыма, вось не ведаць і не бачыць, не чуць тое, што адбывалася на мінулым тыдні. Я считаю, что это отрицание просто фактов, либо люди действительно просто не просвещены. До сих пор есть люди, которые не зарегистрированы в Телеграме, к примеру, они смотрят только телевидение и верят ему, то есть это люди, которых сложилось какое-то доверие к телевидению, и они его превозносят над всем остальным. Я, возможно, так считаю. Дякую вялікі. Тым часам людзі скандуюць свабоду. Вітаю, телеканал Белсат. Хацелі у вас запытаць, ці блізка свабода? Вось людзі выгукваюць свабоду. Калі яна наступіць для жодзінцаў? Думаю, при моей жизни дождусь. Дождусь все-таки. Я верю. Я верю в светлое будущее. Верю, что Беларусь победит. И пиявка отвалится, она насосется крови, когда-нибудь лопнет и отвалится, и все. Я знаю... Что трэба рабіць беларусам, каб перамены хутчэй наступілі? Мы терпели уже 26 лет. Надо уже браться за голову. И, ну, что-то делать, хотя бы вот таким мирным митингом. Но показывать, что мы против данной ситуации. Мы очень верим, что все люди, которые с нами солидарны, они в конце концов придут к этому мнению. Спасибо. Дякую вам. Так, давайте. Я бы сказала вот что от всех. Прежде всего, это честные выборы. И тогда вопросы все будут решены. И обязательно к ответу за те зверства, избиения и за гибель наших людей, наших детей, нашего народа должны ответить виновные. Вот что мы требуем. И мы не за то, чтобы разъединить Беларусь. Мы не за то, чтобы она была нестабильная. Именно мы за то, чтобы Беларусь наша была стабильная и процветала. Кого, на вашу думку, варто притягнуть до отказности в первую чергу? Ну, наверное, тот, кто управляет этим всем. Вот они должны прежде всего и отказывать. Я так считаю. Той, кто отдает загады. Конечно, конечно. Очень жаль, что армия молчит. Очень жаль, что наша милиция не поддерживает народ. Поэтому силы не равны, я считаю. Поэтому мы все-таки надеемся, что и наши солдаты не будут стрелять в своих матерей, своих братьев, своих сестер, понимаете? И милиция все-таки покажет человеческое лицо. Мы надеемся на это. Дякую за ваш комментарий. Так, конечно. Что вы хотели сказать? Я человек абсолютно непринужденный. Вот пришла. И вы знаете, что могу сейчас сказать по поводу нашей акции? Я не знаю, акция это или как, собирает народ. Просто мы дружный народ. Вы знаете, что такое? Я никогда не была внутримысленно как-то в политике, да, вот я не понимала, что такое политика, когда-то я вообще не вникала даже в это. Ну и хорошо. Но сейчас, на данный момент, меня это очень в 33 года очень сильно повлияло на то, я работаю сейчас в структуре той, что я понимаю, что людей заставляют приходить и стоять на митинге. Я не тот человек. Я за то, что у меня сердце лежит, чтобы мы были свободны. В конце концов, да сколько же этому Лукашенко, Александру, можно править? Не наворовался еще, ничего не сделал. Да в конце концов, сколько можно людей обманывать, говорить, что он царь? Он не царь, он не герой. Верите? Он говорит, вы посмотрите, послушайте, как он... я вам дал. Что ты нам дал? Да ничего он нам не дал. Мы сами всего добились. Наш белорусский, крепкий, здоровый народ. Скажите, калі ласка, як на вашем предприемстве примушают людей ходить на митинг за Лукашенко? Я могу сказать, примушают в том, что пиши заявление на увольнение, если ты не пойдешь. Калі не секрет, якая установа? Да. Что значит не секрет? Секрет. Я не буду это говорить. Я в Жозино переехала недавно, и я работаю в структуре той, который, как говорится, ну сами вы понимаете все, наверное, какие структуры у нас ходят за Лукашенко.
Спадарства, гэты стрым працягваецца на нашым YouTube-канале. Калі ласка, яго можна глядзець. Жодзіна ўжо цяпер, і наша журналістка Кацярына Андрэева. У эфіры пра спадарожнік мы пакуль ставім кропку. Вітаў Сеўчык. І Сергей Пацасонны. Сёння мы для вас працавалі ў студыі. Пабачымся ў наступных эфірах. Дзякуй за сёння. Я в шоке. Я знаю, что в Минске. Спасибо вам. Дякую вам вялікі за гэты каментар. Ой, спасибо. Добрый день. Добрый дзень. Так, бачым, што людзі бачаць журналістаў і самі падыходзяць, каб пагаварыць. Вельмі даўно гляжу, шмат гадоў гляжу Белсат. Вельмі вялікае дзякуй вам ад усіх нас. І хочу прачытаць верш. Добра, давайце. Супраць гвалту, насілля, знявагі беларускі народ паўстаў. І свой сцяг бел-чырвона-белы над галовамі ён узняў. Дык давайте ж не будем спыняцца. Хай наперад на сцяг вядзе. Нам народам трэба назвацца. Не пакінем нікога ў бядзе. У нас няма ўжо кропкі вяртання. Толькі ўперад ідзі народ. І нам нельга спыніць змагання, каб не знішчылі ўвесь наш род. Дзякуй вялікі вам за гэты верш. Вам таксама дзякуй. І дзякуй за тое, што цэніце нашу працу. Глядзіце Белсат. Мы працуем для вас і для ўсіх нашых гледачоў. Тым часам бачым, што людзі не разыходзяцца, а нават працягваюць яшчэ збірацца на гэтай пляцоўцы каля гіпермаркету Грын у Жодзіна, у цэнтры Жодзіна. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, вы часам не на Белазе працуеце? Да, на Белазе працую. Что с забастовкой на Белазе? Была вельмі супярэчлівая информация. Забастовка, и люди будут бастовать. Пока этот не уйдет, люди будут бастовать. Але як выглядае гэта забастовка? Наколькі яна масавая? Менавіта на Белазе. На Белазе, не знаю, у нас цеха позакрывали, людей не выпускают. Не выпускае кіраўніцтва, начальники? Да, ну, начальники, конечно. А что кажуць? Ничего не кажут, просто закрыли цеха и ничего не кажут. А люди як на гэта реагуют? Спрабуюць выйсці, абураюцца? Вот люди, вот, стоят. Что вам еще сказать? Ну, нас цікавіла вось забастовка менавіта на прадпрыемстве. Бачым, што няма нейкай дакладнай інфармацыі пра сам ход забастовкі, але як паўсюдна на прадпрыемствах сцвярджаюць пра ціск з боку кіраўніцтва, кажуць пра то, што людзей закрываюць у цехах, не даюць ім выходзіць. Вітаю, тэлеканал Белсат, хацелі б з вами пагаварыць, калі можна. Так, чаму вы вырашылі сёння прыйсці сюды і ці вы раней таксама выходзілі? Мы выходим всегда для того, чтобы показать, что мы есть, что нас немало, и что нас будет с каждым днем все больше и больше. Як вам падаецца, каго ў Жодзіна жыве больш? Прыхільнікаў дзейнай улады альбо прыхільнікаў пераменаў? Я думаю, что вторых, которые хотят перемен. Але вось там это люди видно, стоят. Это видно, и там стоят, и здесь стоят. Ну, совсем разные люди. Здесь стоят люди гордые, независимые, красивые, и молодые, и не очень молодые. Ну, там люди без эмоций, просто ходят по кругу, как зайцы. Мне кажется, там было вельмі эмоцыйна. Яны кричали песни, там спявали, скакали. Ну да. Уже привезли. Эй, дубинушка, ухнем, подернем, еще раз и еще раз. Кажуць, што тут былі вельмі брутальныя затрыманні ў Жодзіне, вось менавіта на гэтай пляцоўцы. Ці вам пра гэта вядома нешта? Можа, вы былі відавочцамі? Нет, мы не были очевидцами. Ну, это всем известно. Шило в мешке не утаишь. Поэтому все знают, что людей били, что людей задерживали. Все знают. Ну, правда, по государственному телевидению это не покажут. Тут быў вялікі такі валанцёрскі лагер каля ізалятару. Там людзі аказвалі і псіхалагічную дапамогу сваякам затрыманых, і прывозілі рэчы. Як горад перажыў вось тыя дні, калі сюды свозілі тысячамі просто з усёй краіны? Ну, наверное, время как-то лечит. Люди сильные, люди переживут. Дякую вялікі за гэтыя словы. А мы до вас.
Белсат, вядзем жывы эфір, хацелі б з вами пагаварыць, калі дазволіце. Як горад перажыў мінулы тыдзень? Ведаю, што быў тут вялікі такі лагер валанцёрскі, шмат сваякоў затрыманых, карціна была проста неверагодна сумная, калі людзі чакалі сваіх сваякоў, не маглі даведацца пра іх нічога. Як горад перажыў гэта? Ну, я скажу вам, что город до гэтых пор переживая вельмі цяжка гэту трагедыю, которая з намі ўсімі адбываецца. І я хочу ад усіх наших гаражан падтрымаць усе сем'і, которые зараз страцілі сваіх родных. І яны, я думаю, што чакаюць, і мы ўсе іх дачакаемся, што яны, мы спадзяёмся, што яны вернуцца дадому. Мы хочам сказаць, што мы з імі плачам, мы з імі не спім начамі. Нам вельмі сумна. Мы не перасталі яшчэ перажываць, і я думаю, што да гэтых пор мы будзем сумаваць і чакаць іх. Мы хочам, каб людзі, которые зараз ляжаць у шпіталях, сталі на ногі і выйшлі са шпіталёў. Дзякуй вялікі. Скажыце, калі ласка, на вашу думку, гэтыя пратэсты зменяць штосьці ў краіне нашай? Надеюсь, должны изменить, потому что все люди возмущены, что украли их голоса. Вот. А если хочешь быть свободным, надо быть рабом закона. А наш закон растоптали. Конституцию растоптали. Все возмущены, все вот здесь поэтому. Вот. Я вообще-то учитель, но я 9 вечером сюда вышел, тут мои ученики, которых они награждали одной рукой, а другой рукой они с дубинками их били. Меня это возмутило, и я вот с 9 как на работу хожу сюда. Скажите, вас уключали ранее в списы комиссий выборчих? Меня нет. Николи. Потому что никогда я бы не подписал, они знают, кого включать. И я бы сказал, что некоторые члены комиссии бывшие, они очень угнетены, очень ходят такие смурные, прячут глаза, а некоторые летают, смеются. Так что я бы сказал, Лукашенко своими действиями разделил общество на две части. С одной стороны люди, а с другой стороны лукашисты. Дзякуй за каментар. І мы хацелі ў вас таксама запытацца. Я вось гаварыла з маладым чалавекам на мітынгу праўладным толькі што там была, і ён кажа, што Лукашенко нібыта падняў краіну у параўнанні з 90-мі, стала значна лепей, што ў 90-е, правда, малады чалавек у 2000-м нарадзіўся, але ён кажа, што ў 90-е было жудасна, і толькі дзякуючы Лукашэнке ўсё аднавілася. Вы згодны с этим? Насамрэч было настолько жахливо в 90-е? Нет, вы замечательный вопрос задали. В 90-е годы я был студентом, я помню эту свободную страну, я помню эти родные флаги, я помню это студенчество. Мы не голодали, не было такого. Мы тогда стипендию измеряли в походах в ресторан. Так вот, в те годы стипендии хватало на 3,5 ресторана. То есть, я поступил в 91-м, да, заканчивал в 97-м, потому что в армии служил и так далее. В 97-й стипендии уже хватало на 1,5 ресторана. Не потому, что наши студенческие аппетиты выросли, а потому что жизнь такая. Не было плохо. Да, у людей, может быть, где-то было с работой напряженка, где-то неуверенность в завтрашнем дне, но люди были свободны. А что дает свобода? Она давала свободу как-то зарабатывать, как-то крутиться. Не было дурацких законов, не было бумаг. Даже студент мог в любое время подзаработать и иметь средства к существованию. Я не скажу, что мы жили прям плохо. В магазинах все было, все, что необходимо для жизни. Конечно, может быть, не такое изобилие, как сейчас, но это вовсе не заслуга президента. Это рынок. Он пришел сюда и все. Причем здесь президент? Но, как говорят, зарплата в $30, вы извините, я когда начинал работать в 98 году, я мечтал, чтобы я зарабатывал в день хотя бы $5 в день. И я считал, это будет жизнь просто сказка, потому что $1 уходил на еду и там на сигареты, на пиво, что надо было 1,5, а 3,5 можно было отложить. Итого в месяц там, да, получалось 150. За 2 года можно было собрать на однокомнатную квартиру. Вот о чем. Вот такая была жизнь. Поэтому $30 тогда
и $30 сейчас. Не надо путать. На $30 тогда можно было накрыть праздничный Конечно, стол. Конечно. И это, я не знаю, честно, я всегда задаю вопрос людям. Ребят, а в чем заслуга? Ну, я не знаю. Я не знаю. Тихо, спокойно, так мы сами тихие, спокойные. Мы ни на кого не нападаем, на нас никто нападать не будет, никогда не будет нападать, потому что белорусы мирная нация. Сапраўды, дзякуй вялікі за гэты каментар. Моладзь спявае цяпер песню «Тры чарапахі». Ты не чакай, не было Галилея и Боба Марлея, не было Сальватора Дали. Не Ленина, не Каролинея, никакие чарапахи были. Вітаю, телеканал «Белсат». Хотели запытать у вас, ці хутка перемены в Беларуси? Ну, мы очень надеемся на это, не зря мы сюда собираемся. Нас немало, нас не 10%, не 20%, нас скорее 80% как минимум. Мы надеемся, что все будет лучше. Жодинцы каждый вечер выходят на мирный Мы протест. сами с Борисова, мы сейчас сюда приехали поддержать жодинцев. Сначала мы были у нас, ходили на митинги, теперь в Жодино. Дякую вялікі. Ну вось таким чынам выглядае цяпер атмасфера у Жодзіна на мітынгу, на мірным пратэсце. Людзі з чырвона-белымі сцягамі, некалькі сотняў дакладна тут ёсць. І я перадаю слова маім калегам. Дзякуй, што глядзіце эфір Белсату.